Ева Вежнавец. Шлях дробнай сволачы. Читае Святлана Тимохина. Адзін дзень з жыцця Евы Вежнавец, трактаванай як абсалют. Ева Вежнавец сядзела на балконе сваёй прыгараднай вілы. Ногі яна мела загорнутыя ў плед, руку абвітую вакол келіха з віном. Стан штамп, але ж і стан дасканаласць. Ева Вежнавец неадрыўна глядзела на поўнач. Увесь сённяшні дзень яна прымала візітантаў. Зранку да Евы Вежнавец прыходзіла пакаёўка. Ева Вежнавец заўсёды марыла пра пакаёўку. І таму, як толькі яна завяла сабе віллу, яна завяла сабе і пакаёўку. Пакаёўка ў доме не жыла. Яна прыходзіла ўранку і сыходзіла пасля абеду. Пакаёўка прайшлася па доме з пыласосам, пасля з шчоткай пухнаткай, зацятай сціраючы пыл, з дробязяў раскіданых па камінных паліцах і журнальных століках, значках ТБМ і пагонях, бэджыку прэса, журналіста радыё «Свабода» і цацках са штучнага футра жлобінскай фабрыкі, з падшывак газет «Наша Ніва» і стосіках часопісу «Архе». Пакаёўка, якая паходзіла з цэнтральнай Афрыкі, нават не разумела, што водзіць пухнаткай па кірыліцы. З парцалянавых статуэтак, што выяўлялі людзей у белых з нейкім арнаментам этнічных строях, па срэбных праваслаўных крыжыках, пагнутых жалезных конаўках і лілёвых жэтонах на метро. Усё, што Ева Вежнавец ніколі б у жыцці не трымала ў месцы, дзе жыла, але, трактаваная як абсалют, была змушаная трываць гэта ў сваім доме і ў сваім сэрцы. Потым да Евы Вежнавец прыходзілі мужчыны. Ева прымала іх здзекліва. На кухні. «У чым наша праблема?» – спыталіся мужчыны. Ева нічога не адказала. Яна частавала мужчынаў гарэлкай і цыгарэтамі і гутарыла з імі пра актуальную палітычную сітуацыю ў Польшчы. Потым да Евы Вежнавец прыходзілі феміністкі. Яны назвалі Еву іконай беларускага літаратурнага фемінізму і запрашалі зладзіць вечарыны ў іх дыскусійным клубе пры гендэрным цэнтры. Ева Вежнавец феміністак выгнала. Потым да Евы Вежнавец прыходзілі эмансіпаваныя студэнткі філфаку. «Мы захапляемся вамі, вашым бездакорным пачуццём стылю, навізной моўнай плыні, трапнасцю метафараў, дбайнасцю псіхалагічных партрэтаў, эліптычнасцю і афарыстычнасцю наратыву, уяўнай антынароднасцю патасу. Ваша проза чытэльная, выжывая», – сказалі студэнткі. Студэнтак Ева вырашыла не выганяць і нават пагадзілася пакінуць ім аўтографы на канспектах па гістарычнай граматыцы. Потым да Евы Вежнавец прыходзіў масавы чытач. «Чаму ты такая злая?» – запытаўся масавы чытач. «Затое таленавітыя», – азваліся эмансіпаваныя студэнткі філфаку, якія выйшлі папаліць на ганак. Потым да Евы Вежнавец прыйшоў супрацоўнік дэпартаменту па грамадзянстве і міграцыі МУС РБ. «Ты ледзь не ў кожным сказе згадваеш пра кагосьці, хто хоча з'ехаць з, так бы мовіць, няўтульнай радзімы. Гэтыя дадзеныя значна разыходзяцца з афіцыйнай статыстыкай». «Я пішу пра тое, што бачу ў вачах людзей. Калі я бачу ў гэтых вачах, што чалавек хоча з'ехаць, я пішу аб гэтым. Я бачыла гэтыя вочы на мяжы. Я часта бываю на мяжы. Я сама з'ехала. Мне цябе шкада. Кожны чалавек носіць свой саван з сабою», – сказаў супрацоўнік. «Мне цябе таксама. У неба няма кішэняў», – сказала Ева Вежнавец. Потым да Евы Вежнавец прыходзіла Яўгенія Янішчыц. Заляцела на ейны балькон, як тая птушачка ў сад беларускай паэзіі, склала рукавы і сказала: «Ева». «Женя, ты малайцом, Ева. Ты вельмі моцна пішаш пра сучасную беларускую жанчыну.
пра яе адчай, беспрытульнасць, самоту, адрынутасць. Я пішу не пра жанчыну, я пішу пра чалавека. Хай так. Яшчэ мне падабаецца, што ты не забываеш пра свае карані. Своеасаблівым моцным голасам крычыш пра заняпад беларускай правінцыі. Але навошта ты называеш свой народ быдлам, радзіму балотам, дурдомам, сваёй траўмай? Да цябе тут была прыходзіла Пашкевічаўна цётка, ёй дык і ўсё нармальна. Але калі разабрацца, вы ўвогуле не маеце права да мяне прыходзіць. Я сама па сабе. Мы не парадыгма. Хай так, але я казала і буду казаць, што ўсё пачынаецца з любові, а жывіцца нянавісцю. Потым да Евы Віжнавец прыходзіў амбасадар Беларускай Народнай Рэспублікі ў каралеўстве Антарктыда. Я хачу ўручыць вашай мосці ордэн Беларускай Народнай Рэспублікі за праўдзівае апісанне парушэння дыктатарскімі ўладамі правоў чалавека, выкрыццё сацыяльнай несправядлівасці, за апяванне сапраўдных рыцараў адраджэння і нацыянальнай сімволікі, неабыякавасць да лёсу нашай мовы і культуры, няўмольнасць да ворагаў беларушчыны, за адважны, даставерны рэпартаж з чырвона-зялёнай пятлёй на шыі. Свят, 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 сказала Ева Віжнавец. Ты тут першы, хто мне мроецца. Апошняй да Евы Віжнавец прыходзіла Святлана Курс. Як справа на радыё? Запыталася Ева Віжнавец. Працую. Сын расце, не хварэе? Дзякуй Богу. Я чула, замуж выйшла. Было. Віншую. Навошта прыйшла? Як заўсёды, узяць інтэрв'ю? Яшчэ чаго. Я, відаць, адзіна ўсведамляю, што так напраўду цябе не існуе. І не тое, што інтэрв'ю браць, цябе ўвогуле трэба хаваць ад людзей. Хай так, калі дадому? У Менск? У вёску. Я пайду. Ідзі. А Хохлік і Цмок не прыходзілі да Евы Віжнавец. Яны з самага пачатку былі з ёю. У файле с твоей книгой слишком много орфографических ошибок, сказал Хохлік. Змяні мову. Вылучшы ўсё і тыцні ў наладках паміж баскскаю і бенгальскай, сказала Ева. Адказ у тваім духу. Гэтак жа, як і ў тваім духу вынесці слова «сволач» на вокладку кнігі. Чаму ты такая злая? Зато я таленавітая. Гэта была рэпліка Цмока. Але Цмок не сказаў нічога. Як і Ева, ён глядзеў на поўнач. Ева глядзела на поўнач, таму што быў вечар, і глядзець на захад было банальна. А на ўсходзе заўсёды была Беларусь. Але, гледзячы на поўнач, Ева заўсёды магла незаўважна бачыць Беларусь бакавым зрокам. Менавіта правае вока ў яе было ў гэтым пляне найбольш развітае. Цмок, не адрываючыся, глядзеў на поўнач і не мог бачыць Еву нават бакавым зрокам. У Цмокаў яго проста няма. Цмок ніколі не глядзеў Еве ў твар, не таму, што не ведаў сваіх бацькоў і не мог быць упэўнены, што ніхто з іх не быў Васіліскам, а таму, што ён кахаў Еву. А закаханыя, як вядома, глядзяць не адно на аднога, а ў адзін бок. Ева выгадавала яго, возячы з сабой у пацертым заплечніку, поючы цягніковай гарбатай і гарачым парашковым малаком. Вырасшы і акрылеўшы, Цмок часта лятаў паміж Евай Віжнавец і Беларуссю. Менавіта ён, надоечы, прынёс ёй навіну, што валік друкарскага станка ўжо скрануўся з месца, а гэта значыць,
Ева Віжнавец імкліва пачала пакідаць касту прызнаных пісьменнікаў без выдадзеных кніжак. Недзе злева зайшло сонца. Ева Віжнавец, трактаваная мною як абсалют, ціха заснула на паўночным бальконе сваёй вілы. Марыя Мартысевіч. Мы два хохлікі. Каханы, дару вам мой утвор літарацкі. Гэта плод нашага кахання. Не сярдуйце, што крывабокі. Каханне таксама было аднабаковым. Забірайце гэтага бастарда. Л. Ш. Частка першая. А 5:00 раніцы пайшлі тралейбусы. Суседка ляскае аб тоўстай дзверы металёвым ключом. Я не сплю ўжо гадзіны 2. Брыдкі смак ад учорашняе гарэлкі ў роце. Я часта, вельмі часта выпіваю. Устаю. Рукі калоцяцца. Баліць галава. Забыты на лядоўні сок мае прысмак. Сапсаваўся за ноч. Усё псуецца. Мне 26 гадоў. Як гераіням Себастьяна Жепрезо. Мне трэба разабрацца, што рабіць далей. Я дайшла да кропкі. Калі ўсе ідуць на працу, я кладуся спаць. Уначы выпаўзаю паглядзець на зоры. Плазуючы між акопамі, з якіх страляюць адзін у аднога шматлікія прыхільнікі жыцця, я спрабую, аднак, уцялесніцца. І заўжды не стае матывацыі. Мае справы і каханні, як бясплоцевыя хуткія цені. Спрэчкі, думкі, творы, ўчынкі выклікаюць ува мне слабае, недасканалае водгулле, лёгкае здзіўленне. Таму што я сплю. Гэта празрыстая, напоўненая паветрам непрытомнасць. Я не прытом. У мяне няма працы, дома, сям'і, нават маёмасці ніякай няма. Я здымаю пакой у бараку для рабочых парцалянавага заводу. У мяне гара кніжак і плітак, адзенне на цвіках і стары тэлевізар. Ложак і лядоўня, якія ўзвышаюцца над гармідарам, бы манументы. Я скончыла школу і гістфак, сышла ад бацькоў, працавала ў газеце. Насамрэч мяне цікавіла нямногае, ці баіцёся смерці. А больш даводзілася задаваць пытанні, як параслі буракі, або якія вашыя творчыя пляны. Потым прагналі, бо я адпетая нацыяналістка. Мае мужчыны. Цэлая галерэя тыпаў, якія, аднак, застаюцца да мяне недачыннымі. Жыццё ёсць сном. Сёння я выйшла з дому раней, чым звычайна. Хацела аджыць, пашукаць якой халтуры. Дома няма чаго есці. У аўтобусе зашмат людзей. За вокнамі бушуе яркі сонечны пыл. Гэта невыносна. Брудная вопратка, цяжкі пляцак, жоўтая марынарка, блакітныя джинсы, паўчаравікі і шэрыя мужчынскія шкарпэты, сутулая постаць і танныя акуляры на носе. Вось мой партрэт. Я цела ад цела гэтага народу. Еду, назіраю. Спрабую змірыцца са сваёй чужой выродлівасцю. У пляцаку пустыя слоікі. Народ мой прыземісты, сутулкаваты, нязграбны, смярдзючы, спажаваную скурую на тварах, нікому не патрэбны, па-хамску тлусты, рыззё ды жалезныя зубы. Лепшага нікога няма. З кожнай раніцай мае сківіцы ўсё драбней і слабей бразгаюць аб конаўку. Алкагалізм.
І цяпер млосць блудзіць у крыві. А таз пачынаю завальвацца на бок. «Девушке плохо!» Я апынаюся на сядзенні. Страціўшы пільнасць, кажу «дзякуй». Перада мной стаіць гарылападобны зарослы тыпус. Вочы з чырвонымі бялкамі глядзяць спачувальна. Гаворыць мне таксама па-беларуску. «Можна вас правесці?» Мы выходзім на гарадскім вале і вяла крочым у бок праспекту. «Піва?» – пытаецца ён. «О, – адказваю я, і мы набываем 2 буслоў, лімон і пачак печыва. Тут у мяне майстэрня». Ён глядзіць умольна. «Я мастак. Тая белая вежа насупроць КДБ моя». Мы падымаемся ўгару па сходах і ўваходзім у белую паўкруглую вежу. На вышыні 4 метраў прасторныя паўкруглыя вокны глядзяць у неба. Да іх прыстаўленыя драбіны. Мой гаспадар слынны мастак Ша. Ён малюе бледныя, ледзь відочныя пейзажы. Я ўзгадваю ляжаць на гары, яблыньку, танец 7 відмаў. Мы п'ем гарэлку і доўга гаворым пра Селешчука. Цямнее. Прыходзіць нейкі жвававокі суб'ект у белай кашулі з кароткім рукавом, кепатцы і з дыпляматам. Прыносіць пляшку каньяку. Ша дастае прыхаваны лімон. Выяўляецца, што гэта Саша з дому насупраць. Мы ўтраіх лезем на драбінкі глядзець на кулямёт, які паводле Сашавых словаў устаноўлен акурат на вышыні вокнаў Ша і пільнуе дэманстрацыі. Я ніякага кулямёта не бачу і выказваюся скептычна. Злазім на дол. Саша выводзіць мяне ў цёмны калідорчык, дастае з дыплямата нейкі пісталет і пасведчанне і тыцкае імі мне ў нос. Я ўцякаю ад яго ў цёмны калідор, бягу па ім і натыкаюся на ланцуг, які аблытвае калідор упоперак, як цяжкія павуты. На ланцугу вісіць замочак з вусікамі. Частка 2. Я пачала бразгаць ланцугом, і ў глыбіні калідору адчыніліся дзверы з надпісам «Не влезай, уб'ёт». Адтуль выйшаў Алоўнікаў. Я ніколі не забуду ягонага выхаду, бо на твару яго была надзетая чырвоная вязаная шапка з дзіркамі для вачэй і рота. Алоўнікаў прасунуў пад ланцуг пальцы, дакрануўся да вусікаў замка, і канцы ланцуга бразнуліся на дол. «Заходзьце», – сказаў Алоўнікаў. «Вы ад Ша?» «Так». «Ад яго часта хто залятае. Я адчыняю рэдка. Але сёння мне спатрэбіцца партнерка». Пакой быў прыхільна асветлены. Сярод каравых ад фарбы ануч, якімі Алоўнікаў выціраў рукі і якія горбіліся на падлозе, як збітыя гнёзды, былі параскіданыя пліткі. На сценах вісеў абутак. Красоўкі, зграбныя жаночыя туфлікі, мужчынскія чаравікі з рудой і зялёныя скуры. Абутак быў дарагі. У цэнтры вялікаватага пакоя ляжаў камель дрэва, на якім сядзелі 2 вялікія лялькі дзіўнага выгляду. Алоўнікаў адышоўся да малога століка ў куце, на якім свяціліся слязою колькі пляшак гарэлкі, і ляжала апараная гародніна, бульба, морква і вялікі разлезлы бурак. Падаючы мне шклянку з гарэлкай, Алоўнікаў распавёў, што замок на ланцугу павешаны ад нязваных гасцей і даўно сапсуўся. Слухаецца ён толькі пальцаў Алоўнікава. Асаблівай тактыльнай камбінацыяй я дакранаюся да вусікаў, і ланцуг падае. Але калі я ў запоі, пальцы мяне не слухаюць, і іншыя не могуць мяне адчыніць. Тады я рыкаю сваім бярлогу, пакуль не адыду. А суседзі, міліцыя ці пажарныя з аўтагенам? Што ў мяне з імі супольнага? А нашто вам была партнерка?
Вып'ем. Мы будзем граць спектакль. Алоўнікаў падаў мне ляльку, сам узяў другую і сказаў, што кожнай ночы забаўляецца мроямі. Абсталёнак просты: лялькі, гарэлка і люстра. П'еса завецца «Два хохлікі». Мы выпілі яшчэ, і дзея пачалася. Алоўнікаў узяў чорную ляльку. Мроя першая. Уладак гарачка. Вецер гоніць паперкі па пустым пляцы і хмары ў пустым небе. У пакоі стаіць жанчына і пазірае праз вакно на пляц. Худы твар, трывожны пагляд. Раптам яна кладзе рукі на раму вакна. У кватэру зараз уварвуцца. У тым жа горадзе на вуліцы спіць хлопчык, абапершыся аб мур. У руках аўтамат, на галаве крацястая бяретка. Доўгія ногі раскінутыя. Ля іх валяецца ранет. Уладак гарачка адпіў піва і глянуў на манітор. Па маніторы ўчэпістымі кручкамі беглі ягоныя уладкавы літары, на якія ён збяёдаў 2 гады жыцця, а можа і 20, бо цяпер, пасля невідомай вайны, уладак чуўся 40гадовым, а было яму 19, і ён яшчэ не меў кабеты. Затое меў і зелянкавы твар, упалыя грудзі, бо быў паводле слыннага выразу Джона Дона эпітафіяй сусветных бедаў. Ён быў сучасным мніхам, летапісцам беларускіх крыўдаў, нябачным аўтарам слыннай невідомай вайны, хронікі знішчэння беларускай культуры. Усе, хто меў выхад у кампутарную павуціну, маглі чытаць гэтую хроніку і думалі, што тут працуе цэлае кубло шкоднікаў. А гэта быў толькі кампутарны партызан Уладзька, супрацоўнік сціплай адвакацкай канторы. Нябачная вайна Масквы супроць Літвы вялася на маленькай уладкавай тэрыторыі, і гэтая вайна, як і усялякая іншая, забрала Уладзькава юнацтва. За мільганнем літарак уладак бачыў бязлітасны твар ворага, тую кашчавую руку на ўласным горле, якую лічыў за руку Масквы. Дні ягоныя былі перапоўненыя адчаем і нянавісцю. Ён лічыў кожную зачыненую школу, кожнае славянскае мурло, заўважаў выявы багатыря, што ў вусцішным азіяцкім строі рэкламаваў піва крыніцы, бачыў новыя, падобныя да папоўскіх лысін цыбуліны на гарадскім скайлайне. Апошнім часам уладак заўважыў, што мінулае змяняецца ў ягоных вачах. За мінулым змяняецца сучаснасць. Дрыгвяністая Масква прыйшла. І аднойчы змучаны уладак выключае кампутар. Вайна скончылася. Бабкі падбітыя. Што значыць бабкі падбітыя? Пытаюся я. Схадзі, зірні ў люстэрка. Я бачу непрытульную кантору. Супрацоўнікі даўно сышлі, пакінуўшы нямытыя філіжанкі з-пад кавы. Святло выключанае, адно гарыць сіняваты манітор кампутара. Нікога няма. Я не бачу яго. 21 жніўня уладак гарачка павесіўся, гаворыць Алоўнікаў, беручы белую ляльку. Мроя другая. Пані С. Пані С. перарабляла свае тэксты пад Тарашкевіцу. Уведваючы пра ўсё новыя зверствы бальшавікоў, учыненыя над альфабетам, сінтаксам ці фанетыкаю, пані С. ледзь не даставала паралюшу, бо ёй здавалася, што гэта ёй выкруцілі рукі і ногі, ператварыўшы ў нейкага гамункулюса. Пані С. мусіла аджывіць свае тэксты. Апошнія паўгода яна ламала брыдкі ёй сінтакс і перапісвала вершы на лацінку. Справа ішла марудна, давялося кінуць работу. Пані С. здавала пляшкі, патрохі спрадавала рэчы, выходзіла адно на мітынгі, якія яе натхнялі.
Аднак дом яе заставаўся утульным. Яна ўмела стварыць утульнасць з нічога. Таму і дзіўна, што менавіта ядвабаносная пані С скончыла сваё жыццё ў недабудаванай цэментовай адрыне, дзе было так няўтульна, нярадасна і пахла сцюхамі. З'еў пані С дзяржынскі раус, пашча пекла, дзе камандуе майор Гіль. Пані С узялі пасля мітынгу. У якасці неўраўнаважанай асобы яна скакала па прыступках лесвіцы з пляцу волі на нямігу, прыгаворваючы Пакістан, Нігерыя, Руанда, Казахстан. Як ачулася ў руках двух здаравющых мянтоў у блакітных камбінезонах. Яны ішлі за ёй назіркам з самага праспекту. Мянты пад рукі завялі пані С у мармуровы скляпок у метро, якраз за люстэркам, куды глядзяцца цягнікі. Там знаходзіўся пастарунак метрапалітэну, і было поўна стракатых мянтоў. Пані С не разбірала іх, усіх называла АМОН. У торбачцы яе дакументаў не было. Былі леташні праязны, хустачка, люстэрка, адна пальчатка, ключы і грошы, скручаныя ў трубачку. Асоба сваю пані С назвала ахвотна, сказала, што нідзе не працуе, што пашпарту ў яе часова няма, а пасведчанне пра нараджэнне яна згубіла. У пастарунак правялі з мітынгу двух задзірыстых маладых хлапцоў. Доўга білі іх на вачах у пані С, пасля чаго павезлі яе быццам в участак. Заехалі, аднак, у глухія кусты за белпластам і прапанавалі задаволіць іхныя размаітыя прагненні. Пані С лёгка засмяялася. Яна засвоіла з дзіцячага садка, што прыкрае яе не тычыцца. Ні кроў, ні лаянка, ні бруд, ні смурод, якія суправаджаюць тут жыццё чалавека, не даставалі пані С. Яна глядзела на такія рэчы, не бачачы. Лёгка ішло яе жыццё. Мянты з іхнымі прагненнямі былі чымсь у родзе таго ж смуроду. І яна ведала, хто напускае гэты смурод. Яна паслала іх з нечаканым веданнем справы. Высокім, нясцерпна манерным голасам казала ім пра тое, што яны тупыя і нахабныя забойцы, тварі, вымагальнікі і злодзеі. Прытым пані С правяла ў прыклад колькі жыццёвых гісторыяў пра мянтоў і грамадзянаў, праяўляючы абазнанасць, якая прарэзала імідж летуценніцы, як нож мешкавіну. А вы думалі, што гэтага ніхто не ведае? Пасадзілі, адбілі ныркі, вымылі рукі і дадому, да яснавокіх дзетак і жонкі галубіцы. А хваля, што вы паднялі, не накрые кормленых дзетак з галавой. Няўжо жонка вашая жыве ў крыштальным доме на месяцы? Заплоцяць за вашыя грахі, і ёсць закон вяртання зла. Будуць вашыя дзеткі алкашамі, наркаманамі, прастытуткамі, інвалідамі. Хваробы там, аборты, раней смерць. Хіба не вы кармілі іх бруднымі грашыма? Хто ім насіў гаўно ў дзюбе? Кожны з вас патрапіў у бяду з той самай секунды, як забралі мяне і як дазволілі мне гаварыць. Галасок змоўк. На твары з'явілася салодкая, сытая усмешка, якую пані С заканчвала ўсе удалыя скетчы. Малады бялявы АМОН ударам зваліў яе на зямлю. Міліцыянты пачалі біць пані С. Кожны стараўся моўчкі, сапучы, як быццам знішчалі, тапталі змяю. Потым гвалцілі яе гэтак жа моўчкі, па чарзе. Адзін з іх узяў дубінку, пачаў гвалціць дубінкай. Астатнія, стаўшы кружком, залівалі яе твар спэрмаю. Пані С
маўчала. Раптам Амон страшна вылаяўся, выцягваючы дубінку, за якой цягнулася нейкая слізкая сукровіца. Пані С была нежывая. Відаць, прапаролі наскрозь. Цела яе знайшлі праз колькі дзён у тым жа закінутым корпусе. Адкрылі справу. Разборкі цягнуцца ўжо год. «Усе твои гульні канчаюцца смерцю», — заўважыла я. «Мне гэта зусім не падабаецца. Што ты хочаш гэтым сказаць?» «Вып'ем і пагуляем яшчэ». Мроя 3. Травень і піяністка М. Deus ex machina. Травень. Хлуслівы голас, адцягнены выгляд, поўная аж да абыякавасці натуральнасць у паводзінах. Абыходзіць людзей душкаю, лавіруючы ў натоўпе. Так анёл аблятае свой шэры панадворак. Піяністка і травень жывуць разам у яе кватэры. Яна працуе ў філармоніі, ён паэт, якога даўно не друкуюць. Мэбля дабітая, ежа не бывае па некалькі дзён, траўня таксама. Ён блытаецца па мінскіх салонах, прытонах і майстэрнях, з'яўляецца дадому ў чужых кашулях. Яна патроху старэе, чакае. Ён співаецца. Нядаўна згубіў свой адзіны зборнік у тралейбусе. Яна ж набірала яго па начох. Усё змарнавана. Ён гаворыць бліскучымі парадоксамі. Бах-шпах-шалях. Ягоныя парадоксы лопаюцца ў паветры, як балонікі. Яна маўчыць. Усе дары рассыпаюцца ўжо ў ягоных руках, не пераходзячы да яе. Бо час, які існуе для ягонага цела, і час для яе маюць жудасную, непераадольную розніцу. Гэтая розніца ўсе рэчы ператварае ў пыл. Яна толькі паспявае заўважыць яго мяккі шолах побач, а ён ужо спявае. «Мечта завьет меня вперед» і знікае, бо ягоны час — секунда, а яе — вечнасць. Я ніколі не ведаю, што адчувае ён. Што ўвогуле адчуваюць эгаісты, калі бачаць, як мы, простыя людзі, плазуем пад іхным п'едэсталам, цалуем граніты халодныя пальчыкі ног. Ці саграюцца яны калі ў промнях нашай гарачай навязлівай любові? Я не ведаю, Денасьен Альфонс Франсуа. Зялёныя азёрныя вочы плешчуцца ў пясчаныя доўгія вейкі. Выраз празрыстасці і неўразумеласці. Ах, я зусім кахаю яго. Яго цела сады Саламонавы, блакітныя, пекныя, як першы сон караля Міракля, як твар Афеліі сярод лілей, блакітнае мройнае цела. Я безліч разоў назірала, як ён сыходзіць, і ніколі не адчувала расчаравання. Ён ідзе шукаць прыгоду ў горадзе, а я ў вузкіх цяснінах уласнага я. Мы так і не выберамся адзін да аднаго з гэтых краёў. Я блізкая да вынішчэння. Як? Ну як можна патрабаваць, каб я не старэла і дорага апраналася? Ні лёс, ні Бог не рабілі мяне ўпрыгажэннем сусвету. І я нязграбная, з завялым тварам, змучаная. Незапатрабаваная папялушка? Так, хай. Але паважайце мой выбар. Нягоды, нястача і залежнасць загубілі мяне. Але я не здаюся. Не ў тым сэнсе, што ваюю, а так, вы, што ўмееце жыць, запускаць кіпцюры ў пер'я. Адкасніцеся, на мне не праедзеш, што тваё каханне больш узнёслае, а твой дом надзейнейшы, а твая дачка ўладкаваная, а Пушкін лепей вершы пісаў. Пляваць, я ў трантах.
Дык дайце ж мне грошай, а са сваёй навукай кіруйцеся ад мяне прэч. Вуліца Разінская. Глухое лето. Моцна пахне свежаспечаным хлебам, парашком ад суботняй сціркі. Пажарная частка, акружаная вялізнай лужынай, у якой пялёгкаюцца качкі. А сотавы і качыны пух. Піяністка зайшла ў крамку з нейкай паблажлівай агідай да ўсяго, размовы дзвюх мажных прадаўшчыц. «У цябе мо дзецкія майкі, ё? Дзецям надо, а я ўсё пааддавала». «Нема, мо на чардаку ёсць, але я не палезу». «Чаго?» «Нема як». Абедзве рагочуць. Сонца, мухі, на паліцах між нясвежых бялявых пернікаў і пляшак крэм-соды спіць котка, рука ў кропельках тлустай вады соўгае анучую па блакітным прылаўку. Крошкі хлеба ляцяць на падлогу. Жанчыны ізноў смяюцца, ім усё лянота. «Сталіца мае радзімы», думае піяністка. «Адыдзі на кола далей мястэчкі ды бязбожныя сёлы. Тыя ўвогуле ахутаныя цішай. Самае рухомае — дровы ў сціртах ды гарбузы на градах. Яшчэ далей чыстае поле і могілкі ў ім. Я хворая, я слабая, я сонная. Вызнаю сваю паразу. Задзіраю лапкі. Дайце паспаць». Піяністка купіла суроваткі ды мукі і выйшла. І дзе ж выйсце для піяністкі? «Выпі, яшчэ не з'явіўся Deus Ex Machina». Дык значыць, піяністка выйшла са смярдзючае крамы з намерам вярнуцца да хаты і напячы бліноў. На прыпынку спынілася, чытаючы аб'явы. Адна з іх прывабіла ўвагу. Немецкая семья ищет горничную, женщину не моложе 28 лет, желательно с высшим образованием. Піяністка аддзерла папяровы хвосцік аб'явы. Сям'я складалася з рудога 37гадовага немца і яго 12гадовай дачкі, Дерек Стэфан Пінсент, і стаўся варатоўцам. У размовах з ім расейская мова страчвала сваё джала. Гэта не таю парох алкаголю здань, што білася пад маімі рукамі ледзь чутным лятучым сэрцам. Я знайшла мужчыну, з якім буду мець дом, дзяцей, сабаку на лузе, салому на даху, з якім буду спаць. Ён дасць мне імя. Фрау Пінцент. Толькі вар'ят, толькі мазахіст можа тут жыць, існаваць зданню ў тваёй твані, Беларусь, сярод тваіх пачвараў. Тут стаюцца ваўкалакамі, анёламі, хохлікамі, бо людзьмі тут не выжыць. Я не хачу жывіцца прывідным каханнем, прывіднай культурай, прывіднай мовай, прывіднымі стравамі на прывідных сподах. Разбудзіце мяне. Дагнівай, моя краіна. Ich will schlafen nicht. Што сталася з траўнем? Алоўнікаў паглядзеў на белую ляльку. Схадзіў у мастацкі сквер на пляцы Волі. Ён заўсёды сядзіць на крайняй лаўцы і чытае вершы выпадковым субутэльнікам. Пазней плунаем анёламі. Жыццё адбываецца сёння. Ідзі на сустрэчу з жыццём. Не думай пра вобразы. Рэчы абмацай. Ёсць час і прастора, і цеплыня. Ачніся. Выплюнь сусала мараў. Окей, кажу я, смерць ці эміграцыя. Што ты скажаш наконт кахання? Давай вып'ем. І адыграем апошнюю мрою. Мроя чацвертая. Каханне мёртвае. У маленькім мокрым падлеску, што абкружае глухую вёску, халодным залатым падвячоркам старая кабета гоніць 3 чорных свіней. Яна абгоніць іх вакол вёскі
і заўтра ў вёсцы пачнецца чума. На нашай вёскі ўвосень не глянеш празмройліва. Тут дапамог бы скафандр або адсутнасць цела. Але пры адсутнасці цела ўжо ведаеш гэтую загадку, загадку нашых прастораў. Я намалюю вяселле таго, хто пагодзіцца вянчацца ў чыстым полі адвячоркам над нерухомым быльнягом, што тырчыць, як сабачыя вушы. Паразважайце пра героя і фон. Ці не існуе хтось няпэўны ля вокнаў? Ён слізгануў па брудных бураках, зашалахцеў сланечнікам на ўзмежжы. Так ён прыбіраўся полем. Што ён уяўляў сабой? Малады, зеленавокі. Са мной яму хутка рабілася сумна, і ён сыходзіў. Да я ведала, што ён вернецца з чарговыя пагулянкі. Ветер бавіцца табой, каханы свеце, ветер бавіцца імжой і ніклым веццем. Гэта наш апошні шанец. І ён ацэньвае так. Сэнс нашай вандроўкі і зберажэння. О, кажа няўпэўнена, і ён ужо не са мной. Свежа, як у траўні, свежая трава і сохлае лісце ў ёй. Калі нешта зрабіць, калі застацца на самоце і добра падумаць, напружыць мазгі, я ўсё выратую. Калі нешта здзейсніць з целам і застацца на самоце, жывакосці заквітнее, і ажына ажыве. Цяпер мой дом стаіць сярод густога саду. Сівы ён узімку, а летам хмельна-зялёны. Я буду тут жыць. Дом, дом, дом. Пад плотам расце крапівіна. Я састарэю, паглядаючы, як яна то шарэе, то зелянее. Я буду хадзіць паўз яе паслівы. А поўдні я буду насіць паўз яе ваду. Увечары буду назіраць, як на яе нанізваецца чырвонае сонца. Я буду мыцца ля яе і зліваць мыльную ваду. Калі я памру, то перамянюся ў гэтую крапіву і назаўсёды застануся тут. Майго сябра забілі, і я ніколі яго не ўбачу. Я не вінавачу нікога, ні Бога, ні ляснічага. Я бядую, чакаю. Магдзя ў даліне. Паступова ў яе вачах з'яўлялася адценне радасці, якое затапіла страх. На небе з'явіліся караваны зіходкіх паваў, складзеных з зораў. Гэта быў вырай. І яна ўзгадала сініх мятлушак, віючых у вачах белага ваўжынца. Так халоднай зімой 1998 году замерзла Магдзя ў даліне. Калі прыйдзеш на святое летанне. Ёсць такія рэчы, перад якімі блякнуць пустоты зіходкія. І як ваўжынец доўгі лён, і як ваўжынец цёмны мох, і як ваўжынец Божы воўк. Белая чорная лялька раскланяліся. Гарэлка скончылася. А што будзе са мной? Падыдзі да люстэрка. Я падышла да люстэрка. На мяне глядзелі халодныя вочы Алоўнікава. Марудна-марудна я нацягнула на твар плеценую чырвоную шапку з дзіркамі для вачэй і рота. Лінан Шэнан. 1997. Лялечка-балетніца, каралева-сплетніца. Мачанка. Ветрык вее, насенне сее. Што за насенне ветрык сее? 1943 год.
23 траўня. Свет цесны, і ў ім варочаецца навальніца. Яна прачынаецца. Неба насунулася на зямлю. Макраватае, зялёнае голле запляло прастору. Немцы паляць вёскі Задоўба, Пераходы, Фадзеўку, Жылінброд, Беразінец, Адамоў, Краснае, Пярэвалака, Дудкаўка, Палікараўка і Крушнік. Сырое гарыць кепска, але немцам не терпіцца. Іх дадзелі партызаны атрадаў Овад і Фрунзе. Усе рускія, скінутыя парашутам. Цяпер Овад і Фрунзе назіраюць з лесу. На ўскраіне Адамова мітусіцца дзяўчына. Гэта Стэфа. Яна хоча ўратавацца. На ёй ужо тлее адзенне. Па вуліцы бегаюць немцы, усіх забіваюць і кідаюць у хаты. 4 хлопчыкаў Анціка вечара ляжаць гуртком у Стэфы на дарозе. Схавацца пад целамі? Не, спаляць. Паміж хлявамі цвіркі і зэлькі, зробленае перакрыццё з жэрдзя і картафляніку, атрымаўся катушок, на дне якога тарфяная лужына. Стэфка падае туды і ляжыць. Неўзабаве загарэўся і зэлька ў хлеў. Страшна зараўла карова і, высадзіўшы дзверы, паляцела ў поле, грозная, як бык. За ёй, страляючы, бяжыць немец. Агонь тым часам падбіраецца да Стэфкі. Яна роспачна азіраецца і бачыць, што недалёка па ўтравелай сцяжынцы марудна сунецца кабета з кубкам у руках. «Добра хоць, што і ты згарыш», — радуецца Стэфа, пазнаўшы ведзьму-мачанку, што загубіла паўсяла. Аднак немцы мачанкі не бачаць. Яна кіруецца да шула, што ацалела ад цівірка зэлькавага памежжа, ставіць на шула кубак. Вада, плескануўшы з кубка, паўзе па стрэсканым дрэве. Агонь сціхае. Ва ўсіх 11 вёсках сціхае агонь. Аднак Стэфа змушка ляжыць у лужыне да вечара. 4 дні пазней, бадзяючыся ў лесе, яна знайшла павешанага тутэйшымі Стася Вялічку, партызанскага сувязнога. Ён вісеў на апаленым дрэве, нахіліўшы спакойны авальны твар. Ён адзіны заплаціў за смерць 11 вёсак. Стэфа знайшла і параненую зэлькаву карову. Адкапала на сваім папялішчы куфар зерня. Зерне сыпала. У куфар пазбірала парэшткі мачыхі і сясцёр, зноў закапала на гародзе. Ужо 30 год яна жыве на тым самым селішчы. Мае 2 дачок. У хляве вядуцца нашчадкі зэлькавай каровы. На шуле ля весніцаў заўжды стаіць кубак з вадою. На сценах хаты плазуюць і бязгучна змагаюцца плюшч з дзеразою. Ад іх зялёныя крыві вільгатнеюць сцены. Стэфа верыць, што вада з дзеразою ратуюць ад агню. Хата абароненая абыякавасцю знутры, сырасцю звонку. Што згніе, тое не згарыць, думае Тэрэза, унучка Стэфы. Тэрэза нарадзілася ў 1973 годзе. Каталіцкія імёны ў сям'і адзінае, што засталося ад звычаяў. У касцёл Тэрэзу ніхто не насіў. На пялюшках не вар'яцелі. У доме кіраваліся прынцыпам, абы ніхто не памёр. Тэрэза заўважала, што і бацька, і маці, і бабка запабягаюць словаў «мы» і «сям'я». Калі Тэрэзе было 2 месяцы, мачанка зноў прыйшла. Тэрэза ляжала ў начоўках на грубцы, за сцяною гудзелі запойны яе цёткі. Стэфка пайшла па нешта ў кухню і пабачыла, што ля грубкі стаіць мачанка. «Баба цукерак дала малой», — сказала суседская дзяўчынка, што круцілася тут жа.
Стэфа ўзяла карамельку з дзіцячай лапкі і разгарнула. Унутры быў драўляны цурбалачак, груба сцёсаны чалавечак, абкручаны чорнай ніткаю. «Ідзі адсюль, баба», — сказала яна і кінула пад цурбалак у агонь. Мачанка пайшла, валочачы цяжкія спадніцы. Ніхто яе не папракаў. Баяліся з ёю размаўляць. Ды і праз некаторы час яна памерла. Тэрэза падрастала некампанейскай і панурай. З дзяцінства не залюбіла вяскоўцаў. Працаваць адмовілася раз і назаўжды. Хатнія асаблівага наезду не рабілі. Маці была фельчаркай і прападала ў больніцы. Бацька працаваў абходчыкам, гібеў на паляванні і рыбе. Прыходзіў уначы, а знікаў на раніцу. Рыба, аеры, зялёныя сеткі валяліся ў сенцах мокрай купай. Бацькавым захапленнем былі балотныя птушкі. Ён назіраў за імі, прыносіў дадому яйкі, пярынкі, старыя гнёзды. Кар'еру рабіць адмовіўся, хаця яго і адпраўлялі ў лесатэхнікум. Бацька лётаў нізка, як шлёмка, і ўсё прыглядаўся да зямлі. Тэрэза наадварот, баялася лесу, поля, ракі, пэлькі ў канцы гарода. Яны былі жывыя і пагражалі. Потым гэты страх знік за дзень, калі маці загадала ёй нарэзаць жаўтазеллю свінням. Тэрэза заблудзіла і блукала па палёх, як сабака. Здавалася, мачанка гаварыла з ёй. Той сверняковы вецер, што лётаў па загуменні, насіў кастрыцу і пыл, грыз крыссё кашуляў і варочаўся ў наўлейчках. Тут шалёстаў у травах і складаўся ў цьмяныя хуткасловы. Тэрэза хадзіла, як бацька, угнуўшы голаў і прыглядаючыся да зямлі. Балотным старасценам пазначна, дзе стаяў хутар, жывакостам, дзе былі акопы, з кочкамі пралітая кроў. Шашок пабег полем з курынай галавой у зубох. У кустох кырхаў алень. Праз некалькі гадзінаў туды шусне кручо. Увесь дзень смерць стаяла, кружляла за дрэвамі ў хмызняку і пільнавала Тэрэзу. Гэта была не людская смерць, а дробная, для жывёлаў, і Тэрэза яе не баялася. У гэты дзень яна навучалася стрыманасці і пакоры. Яна спасцігла тую ісціну, што чалавек шчаслівы адзін. Праз некалькі год шкурлат хвоснуўся ў комін і ўпаў у хату. І памерла Стэфа. А Тэрэза развіталася з бацькамі і паехала ў белае места Менск. Ванда Калістовіч. На 3-м курсе славянскай філялогіі Тэрэза сышлася з Вандай Калістовіч, дачкой грашавітага кампазітара. Скончыўшы універсітэт, яны разам вырашылі ўцякаць. Такія пляны яны існавалі вечарамі ў Ванды на лецішчы. Вось 2 цыгаркі гараць у поцемках, цвыркун заводзіць сваю песню, Ванда, зацягваючыся, назірае, як матка на тэрасе закатвае агуркі з аспірынам. За 30 год, што жыве за бацькам, не адвучылася ад бядняцкіх звычак, кажа Ванда. Гэтыя агуркі каштуюць капейкі, а яна іх садзіць, поле, плівае, рве і гэтак далей. І ўсе тут такія. Не маюць розуму, каб даражэй прадаць свой час. Ні ў кога няма прагі да раскошы, толькі сытасць ды тупое рохканне. Пляўкі, тралейбусы, рылы нейкія. Тандета. Брудная сялянская народнасць. Учора нехта кінуў камень у перапоўнены тралейбус. Гегеманьё дзічэе. Праўда, марудна кажа Тэрэза. Мне дык усё харкаюць пад ногі. Ідуць міма і харкнуць. Можа, гэта што значыць па-іхнаму, па-рабочаму? Заляцанне, напрыклад. Наадварот,
Чужое чуюць. Мы поедем у Варшаву. Натуральна, палякі мала чым лепшыя, але там Богша Адзінцэвіч цяпер круціцца. Я ўжо пашпарт сабе зрабіла. Учора і штамп паставіла. Думаю, заўтра буду ад вас далёка, родныя сядзібы. Імперыя для галодных. Смярдзючыя пельмені, мыла з сабачыны. Богша Адзінцэвіч. Мы людзі тутэйшыя, пракаветнікі, а не набраць чужацкая, сказаў інвалід. Посміхнуліся бабкі, што спрадавалі яйкі зяленевай семкі. З-пад хустак посміхнуліся тонкія авальныя твары. Заходзіла сонца. Конь стук капытом. Будзе тутака мой дом. Аднойчы збіраўся Богша ў Менск і чакаў аўтобуса на Рафалаўскай аўтастанцыі. Чытаў ілюстраваную храналогію беларускай гісторыі. У ягонай галаве стракацела ад князскіх імёнаў. Раптам пачуў, як двое прыгорбленых і жаўтазубых хлапцоў з шышкаватымі чарапамі загыгыкалі побач. Храналогія, храналогія. Такія вырадкі замест колішніх гаспадароў, падумаў сабе Богша і заплюшчыў вочы. Ярасць бушавала ў ім, як сонечны пыл. Расплюшчыў вочы праз імгненне ўжо другім чалавекам. Дудуткаць тут з вамі я не збіраюся. Рафалаў сонны ператворыцца ў Рафалаў на 7 вятрох. Пандангаштат. Богша стварыў і ўзначаліў суполку БНФ. Распаўсюджваў улёткі, арганізоўваў выбары, змагаўся з тутэйшым начальствам. Потым зразумеў, што такія метады мала мяняюць нават яго самога. Паступова да яго даходзіла праўда пра 200 год акупацыі. За плыўкай Арэса ён знайшоў камень, ля якога сувораўскія цудаволаты забілі Стэфана Ваўжэцкага. І зразумеў, тая ярасць, што душыць яго, можа знайсці выйсце толькі ў разбурэнні. Калі ён не будзе ламаць звонку, нянавісць самне яго знутры. Богша стаў чытаць начамі пра расейскія набегі на Літву, пра гісторыю каўказскіх войнаў, пра Шын-Фэйн і слуцкі збройны чын. Канчаткова запеклым яго зрабіў Дастаеўскі. Перарасеец, недаліцвін. Душачыся ягонай ліпучай душэўнасцю, Богша і саспеў для тэракту. Ліпеньскай ноччу ён узарваў помнік Сувораву. У горад наехалі людзі з абласнога КГБ. Мясцовых апазіцыянераў цягалі на допыты. Богшу, як чалавека, што адышоў ад справаў і зрабіўся нелюдзімым кніжнікам, не чапалі. Затое арыштавалі Майскага, старшыню суполкі БНФ, і па чутках моцна білі яго, дабіваючыся прызнанняў. Следства вёў капітан Чупахін, хлопец з-пад Кастрамы, які ледзь не згібеў без справаў у цеснаце беларускіх гародчыкаў. Чупахін ездзіў у газіку, набітым пракуратурай і гэбістамі. Людзі пазіралі на газік з-за фіранкаў і платоў. 21 жніўня, як звычайна, газік з ГБ выехаў на вуліцу Дзяржынскага, па-старому Ройста, і пакіраваў на Менск. Калі праязджалі масток над Арэсаю, адбыўся гучны выбух. Друз і косці пасыпаліся ў раку. У горадзе ўвялі каменданцкую гадзіну, а ў мясцовай газеце з'явіліся партрэты ў чорнай аблямоўцы. Чупахін, Ферапошкін і 2 сяржанты. Мосты цяпер яшчэ не адноўлены. У аб'езд едуць грузавікі, вазы і легкавухі, а перад мастом на насыпаным будаўнікамі грудку стырчыць выцвілы чырвоны сцяжок. І расце ўжо бярозка-самасейка, маленькая, як тая, пад якой некалі сканаў у безнадзейнасці касінер Ваўжэцкі. Богша думае пра забытую смерць Стэфана і шумную славу Суворава і радуецца, што тут нарэшце зводзяцца рахункі. Праз некаторы час Богша адчуў, што і ён сядзіць на войстрым дзяржынскім прышчуры.
Таму ён ціхенька з'ехаў у Менск, адтуль у Польшчу і паўгады чакаў, калі Рафалаў ізноў сціхне. Калі Богша вярнуўся, беларуская рэчаіснасць яшчэ больш нагадвала сон хворага. Людзі рухаліся, як амёбы ў расоле. Зануды, страшныя нудоцці. І ў кавярні, дзе ён сядзеў, было ціха. Паволі варушылася біямаса. Ніхто не дзівіўся аўтаматчыкам у камуфляжы, што пілі піва за стойкай. Богша сеў, узяў гарэлкі і парэзаны лімон. Глыток гарэлкі, скрылёк лімону. І так да ўтрапёнасці. Нарэшце Богша напіўся і ўзгадаў, як знаёмая немка, што працавала ў Гомлі ў хоспісе, сказала: «Я змагла б тут жыць толькі як састарэю. У мяне энергія, як у апельсінцы. А тут неверагодна цяжка яе рэалізаваць. Мне не смакуе тое, што цяпер. Не, мне не смакуе». А ноччу яму прысніўся вельмі цяжкі сон. Быццам адкрылася шырокая Беларусь. Былі бачны ўсе травінкі, крыніцы, пелькі і разлогі, замкі і магілы, разлапыя няўклюдныя елкі. Літасцівая прырода, такая літасцівая, вышэй, чым годная. Ніводнай кропкі зла, ані звання. Толькі белы свет, вада, пясок, замглёныя палі, празрысты блакітны туман. Павітні петлямі вісяць з хмызоў. Паветра дзікае, тло для асілкаў. І падалося, што рахманы рыцар раптам выйдзе з-па заплаўных узгоркаў, шукаючы свайго белага шатра. І тут здалягляду з'явілася першая брудная хваля, сапраўдны чорны вал папаўзла па зямлі, заліваючы ўсё. Гасла пад Масквою зямля. Танулі ключыкі, купальнік, гайчанец, начны зельбарнік, грабелькі, атрутная красаўка, шалей, сіні барэт, ранішні свіднік і белы краспак, сонцагляд месяўнік, шалескі, крэсельцы, корнус-яленец, чарвічнік, бажадрэўка, шанда бухматая, гародная, палявая, лугавая, сабачая, птушыная, лесавая, перная, бружмель, бружмель вадаграй, скрыпень, шалібор. Толькі ведзьмы будуць памятаць, што не ўсё зялёная завецца трава, і кожная сцяблінка мела свой шолах, паўтарала сваё імя. Мак ведук расплюшчыў спалоханыя вочы. Мак плюснак заплюшчыўся яшчэ болей. На тоненькіх ножках сабачы грыбок уверх падымае свой жоўты чубок. Цягнецца, вось і чубок накрыла чорная хваля. Глядзі далей, жучкі і смачныя кузуркі, гнёзды і норкі, птахі лапаногія і птахі даўгакрылыя, кірлі, марскія вароны, рыбачкі расхлістаныя, сакол, альсец, балотны партызан, тлустая гусь-загуменніца, крычкай светлакрыл, маленькі стуцька ловіць печкуроў, раплюк, канаплюк, амяловы дрозд, жаўранкі, палявыя дзерлюкі, аляпка і дрозд-півунец, дзяцел вялікі, малы і серадольшы, чорная жаўна і зялёны дзятлік-паўзун, каўкі, крукі, крумкачы, гракі, сінюк чубаты, апалоўнік. Аха-ха-ха, прамахала крыламі хахатва і страпянуў крыламі стрэпет. Двухіменны птах, унісекс. Ніхто, акрамя чараўнікоў, не ўспомніць вашых імёнаў, не прасочыць вашага вешчага палёту. Дзесьці чутныя крыкі, чутны гром, чутныя сабакі, дзесьці страляюць і змагаюцца, а тут шалёстка коціць па зямлі брудная хваля. Тонуць лоска, шацілкі, гарманішкі, тройдзень, слонім, маневіт, вільня, трокі, крэва, ліда. Тонуць месты, агранцы, гасподы, тонуць ціхія хаты. Бруд шугае над буслоўкамі, тонуць крамніцы, клеткі і корчмы.
зялейні, варэльні і лазні, гуты, цукроўні, бровары, крухмальні, гарбарні, паперні, цагельні і крушні. То не тое купелішча, што голуб купаўся, дзе хадзіла слічна панна Марыянна, пані Ян Фабіяні, пасвіў коні на раўдані. Усё залівае бросня, плыўкая Масква, кваква, вогнік, чорная снедзь. Яна шукае людзей. Францішак Весялін здагада, Себасцьян Спадоба, Стэфан Шчодра, Сак Вароніч, Пятрук Калавойша, Юшко Літвін, Рыгор Бліскаўка, Зафея Зелянуха, Каспар Непетушчы, Лаўрын Дзеравянка, Раліна Граўша Алелька, Ждан Заранка, Ігіляр Валкатоп, Радота Мянчук, Геліяш Жаба, Яцына Свіціч, Багуф Валтур, Каледа Станілевіч, Марта Валовіч, Дымінітра Глябовіч, Таміла Чаховіц, Светахна Іллініч, Урбан, Альбін, Фларыян, Стэфан, Ленард, Севярын. Нам вясна патрэбная ўсім. Нам вясна ўсім патрэбная. Студзень, люты, сакавік, марва і мерад, сёмаха, купала, калі ўночы цвіце папараць. Братья, братушки, братья, глытайце ваши імёны з бросней. Адзін толькі Богша бяжыць хутка-хутка, уцякае, уцёк і схаваўся такі ў сваім дамку, засунуўся на засаўкі. Масква, падплыўшы да прызбаў, тлустымі языкамі лежа вокны. Цмокала паскудная. Падбіраецца. Пырскі лепяцца па шыбах чорнымі капейкамі. Богша неяк адразу стаміўся, лёг на дол і стаў чакаць, калі дрыгва заісць усё. Свядомасць літасціва згасла. Прачнуўся Богша перад ранкам. Праз вокны ліло блакітнаватае святло, такое дзіўнае, бледнаватае, што страшна было выглянуць. Вам вядомыя малочныя адліжныя ночы, калі сівое ззянне атачае ўсё, найбольш дрэвы, так, што яны адкрэсленыя чорнай рысай і акружаныя белым флёрам, які свеціцца ад вашых лятарняў. Такою ноччу была і гэта, але замест белай яна была сіняю. Богша так і не асмеліўся вызірнуць. Адчыні в акно, ды зірні на двор, на тваім двары стаіць шацёр, навюсенькі, бялюсенькі. Масква ў дрыгву, дрыгва ў літву. Светлым ранкам клухта засохла, і на двары сапраўды ззяў шацёр. Можаш мне не верыць. Далей я расказваць не буду. Богша стаў рэдактарам падпольнай газеты. У 1 год памежнікі двойчы здымалі з цягніка ягоных інфарматараў і тройчы палілі тыраж на мяжы. На 3-й раз Богша сам прымчаўся на мяжу і стаяў ля вогнішча. Звыклая нянавісць бушавала ў ім. Але раптам Богша зазяў вачыма. Гоп, сеў джып і паднёсся, уздымаючы воблакі пылу. Новай ідэяй было стварэнне падпольнага радыё, якое гучала б у інтэрнэце. Для гэтага ён матляўся, наразаючы кругі вакол краю, як воўк серамашка. Дзяўчаты спыніліся ў Богшы падчас варшаўскага перыяду яго жыцця. Ён якраз зарабляў грошы. Жыў ён у пансіянаце. Праз тыдзень Тэрэза ўжо знемагала ад ягонай гасціннасці. Яна нічога не прымала бясплатна, дабрыня здавалася ёй двухсэнсоўнаю рэччу. Таму яна купіла тэлефонную картку і днямі званіла па аб'явах. Патрабаваліся зборшчыкі калафёраў, абдзіральнікі шпарагі, пакаёўкі і падмятайлы.
Не ведаючы мовы, яна не магла разлічваць на кваліфікаваную працу. Спадзявалася потым узляцець вышэй. Нарэшце яна нанялася ў пакаёўкі да панства Каладзінскіх. У яе абавязкі ўваходзіла прыборка трохпавярховага дому, гатаванне ежы на 3 чалавек 3 разы на дзень. За ўсё гэта ёй давалі $200 на месяц і адкрытую лядоўню. Спачатку Тэрэза цягалася па паверхах з пыласосам, як з дохлым цмокам, і радавалася, што прывучыцца да парадкаў добрага дома, да шыкоўных рэчаў. Але потым сцяміла, што культура ежы і вядзенне размоваў, суворая рэгламентацыя напояў, прыбораў і страваў ніколі яе не зацікавяць. Набываць прафесійныя хваробы служкі, красці гаспадарскі ліквор, строіць вочы садоўніку і пляткарыць суседскай пакаёўкай было нецікава. І Тэрэза зразумела, трэба ісці адсюль. Акрэсленага пляну ў яе не было. Толькі свабода, дарога, нічога збытняга. Атрымаўшы ў месяц у 1,5 разы меней, чым дамаўляліся, Тэрэза сабралася ўцякаць без абвяшчэння вайны. Яна ведала, што з Каладзінскімі ёй не цягацца. Вырвуць кішкі. У іх сківіца на ўзроўні яе жывата. Таму збіралася ў потай. Апранула джинсоўку і дарожныя чаравікі, навесіла пляцак, астатнія рэчы кінула ў смеццярэзку, замкнула дзверы і пайшла па небрукаванай вуліцы Пяхоты Ляновай. Пыл адразу завінуў Дарка з Беатай, ператварыў іх у куколкі на ўзбочыне. Тэрэза назаўжды адсекла тую частку свядомасці, дзе гняздзіліся ўспаміны служкі. Выходзячы на скрыжаванне Пяхоты Ляновай і Падгурскай, яна ледзь не трапіла пад Бохша ў барачковага колеру джып. Бохша з Вандаю ехалі яе адведаць. Адразу ж яны паехалі ў кавярню Арлікіна, потым у Старапольскую, потым у п'янкі паб на Мядовай, нарэшце пілі на вуліцы віно. Потым захацелася спаць. У пансіянат іх не пусцілі, патлумачыўшы, што ўстанова вядомая як ціхі сямейны ставок, што цярпенне скончанае і п'янай распусты тут ніхто не пацерпіць. Бохша, Ванда і Тэрэза вярнуліся на ходнік, падаслаўшы белы Бохша ў плашч, расклаўшы на ім мандарынкі і паставіўшы бусліка. Потым Бохша арандаваў дзвіг, што ехаў зрання на нейкую будоўлю, і таўсматы Мазур завёз іх да гатэлю Юнона, дзе жылі ўкраінскія тарбэшнікі. Па дарозе ўсе трое спявалі дарожныя песні з разнастайнымі падспеўкамі, як «Ехаў Мазур да млына», «Гоп, тыгі, тылі, тыгі, ролі» і «Ехаў жыт па інтарэсе, гойда, гойда, гойда-да». У Юноне Бохша заснуў, а дзяўчаты спаць не пайшлі, а ўзялі ўдзел у п'янцы гурмы украінцаў. Усё ішло паціху патроху, пакуль украінцы разам з Вандаю не выдумалі быццам беларусы, як найлепш надаюцца ў землякопы, пакаёўкі і падкухцікі з-за свае цяглавітасці, упартасці і каровінай пакоры. Разумная арганізацыя працы, розныя інтэнсіфікацыі ды ўдасканаленні беларусы толькі раздражняюць. Лепш тупа праварочаць цэлы дзень, марачы пра мігдалы нябесныя, а потым есці бульбу з лёкам і зіркаць з-пад нізкага ілба, ці не зашмат ядуць дзеці. Тэрэзу, як пакаёўку і беларуску, гэта заела. Яна разлютавалася да непрытомнасці, распачала бойку, біла апанентаў цяжкімі дарожнымі ботамі. Новы ясны дзень змушка сустрэла у цэментовым пастарунку, дзе выявілася, што яе дэпартуюць. Змушка стаяла за цацачнымі кратамі, калі прыйшла Ванда. Белая шаўковая блюзка ажно дыхала на ёй. Тэрэза, прасадзіўшы між кратамі востры пакамічаны твар, разглядала сяброўку. Ванда падышла да кратаў і, гледзячы ў Тэрэзе на пераноссе, сказала: «Раз не змагла ўладкавацца, вяртайся назад. Я не буду цябе выручаць.
Я застаюся тут. Кожны сам за сябе, а Бог за ўсіх. Мне надакучыла быць добрай сяброўкай. Гэта ўрэшце агідна быць добрай, калі не хочаш. Ванда нахілілася, засунула Тэрэзе ў чаравік скрутак залатовак і пайшла прэч цалкам спакойная. «Бывай, каралева!» – закрычала Тэрэза ўслед. «Пабачымся восенню на Карэліцкім мосце. У мяне ў руках будзе гарбуз, а на галаве кепка». Радасць захліснула Тэрэзу. Яна таксама хацела пазбавіцца Ванды і жыць па сваіх простых законах. Ужо заўтра яна выйдзе з пастарунку і папрэ па дарозе пад храбусценне шкла і касцей. Эміграцыя стоп. Лёс ізноў занёс яе дамоў. Вось твая будка, посцілка і міса. Ахоўвай свой край, як сабака гарон. Але ахоўваць свой край Тэрэза не хацела, а вырашыла сціснуцца і перачакаць, а потым зноў падацца лавіць павін хвост. Нават калі давядзецца харчавацца недагрызкамі і шукаць шчасце ў чужых дамох. Па вяртанні Тэрэза ўладкавалася ў батанічны сад наглядчыцай. Ёй выдзелілі жытло ля самага саду. Зноў тое ж самае. Бяздомнасць і безграшоўе. Яе выправа і пасаг. У Тэрэзы цэлы музей старых у замухрышках спадніцы швэдраў. Ванда мела рацыю. Тэрэза не можа зарабляць грошы. Можа толькі капаць, месці, чысціць бульбу. Каб былі занятыя рукі і свабодная галава для фантазіяў. Жыццёвая тканка падралася, сябры матлянуліся ў бакі, як канцы нітаў. Іх не звяжаш, не паставіш саетную латку на гэтую раздзюшку. Ванда не знайшла багатага мужа. Яна стала спачатку утрыманкаю яечна-яблычнага магната з Нямецчыны, потым працавала на кухні ў Чэхіі, танцоркай топлес у Аўстрыі. З Аўстрыі яе дэпартавалі. На беларускай мяжы адабралі грошы. Ванда апынулася ў краіне, якую ненавідзела больш за ўсё. Яна не магла ўпасці ў анабіёз, як Тэрэза, бо гідка было растварацца ў тутэйшым жыцці. Купіўшы за апошнія $2 курыную ножку і квіток у аўтобус-кругасветку, Ванда паехала ў Менск. У Менску можна залезаць рана і пачаць спачатку. Калі гэта ўсё, што прапануе мне свет, то мне гэтага не трэба. Я не веру, што духоўнасць замяняе камфорт. Мне патрэбны дом з комінам, пейзаж за вакном, доступ да інфармацыі і грошай. Зайду на другое кола, як цяжкі знішчальнік. Мой прыяцель працуе ў Нямецчыне. Я запроста магу стаць там кельнаркаю. Збяру грошай, куплю новае грамадзянства, нацыянальнасць, імя, ўзрост, знішчу акцэнт і ніколі не ўспомню гэтага шэрага балота. Так бы і было, каб Ванда купіла квіток на іншы аўтобус. Сваю памылку яна зразумела ў заполлі. У аўтобус уціснулася гурманя свежых людзей. Малая вішня. 2 вясковыя алкаголікі. Жораўка. Колькі падвялых кабетаў, ад іх невыносна патыхала нямытым целам. У Бярэзінцы зайшлі 2 дзяды ў аблавушках і з бельмамі на вачох. Яны сталі ля Ванды за спінай і перад вачыма. Адзін соп, другі гучна адхаркваўся. Ванда не магла дыхаць, не магла ўстаць, вострая агіда зацьміла вочы. Хай усе яны падохнуць, Господі, хай здзейсніцца цуд, і гэты смурод падохне. Яна паўтарала гэта бясконца. І накаркала. Вадзіла не ўтрымаўся, і ля краснай слабады аўтобус кульнуўся ў кювет. Усе абышліся ўдала. А вось Вандзе, жалезная, адпаліраваная мазольнымі лапамі дзяржальна, прабіла грудзі. Паламала скапкі, пашкодзіла лёгкія.
Ванда ляжала на спіне ля дарогі і задыхалася. Аўтобус ляжаў, людзі стаялі вакол. Ёй было страшней за боль бачыць добрыя, цёплыя, літасцівыя вочы на фіялетавых пажаваных тварах. Адзін з хлапцоў-алькаголікаў разявіў рот і хрыплым голасам, быццам у яго не было горла, сказаў: «Ёй трэба зрабіць іскусственнае дыханне». Ванда, як у страшным сне, пабачыла яго рот з панішчанымі разваламі зубоў, пабачыла мноства іншых ратоў, грыбастых, мокрых. Яна з апошніх сілаў пачала хапаць снег, кідаць яго ў людзей і крычала: «Свіныя рылы, ненавісныя, паганыя сівалапцы, не падыходзьце да мяне, калекі, смярдзючае, безязыкае быдла!» Яна выкрыквала лаянкі, антыімёны, здольныя адштурхнуць, а яны насоўваліся, поўныя спагады і жаданне дапамагчы. Ванда пачала біцца ў шаленстве і агоніі і раптам намацала ў сакавіцкай халепе кавалак асфальтавага аплаўню. «Выб'ю вочы назад!» Тыя спуджана адышліся. Ванда ўзняла аплавень, паставіла руку на локаць. Яна ведала, што памірае. І не хацела больш мітусні, гарачых звыродлівых эмоцыяў. Уладкаваўшы галаву зручней, яна азірнула ў неба. Халодныя вочы і ясныя, і замглёныя наблізіліся да яе вачэй. Погляд быў уважлівы і літасціва абыякавы. Бясконцы рыцар, вялізны, як Сыёнская гара, узнёс Ванду далёка ў вышыню, дзе змыкаўся ягоны белы шацёр. Лёгкую Ванду, палын, бажадрэўку, трысцё. Фелікс Мірлік. Жамярынка, светулёк, кожны сам сабой жыве. Спаліўшы апошні рондаль, яна выкінула яго ў зараснікі лубіну і пайшла гуляць па садзе. Была святая нядзелька, калі нічога падмятаць не трэба. Тэрэза ішла, угнуўшы галаву, і бубнела пад нос: «Рыярдан лох-рыёк, рыярдан лох-рыёк». І ёй хацелася ператварыцца ў варону і палётаць над елкамі. Мірлік сядзеў у зарослай прысадзе на лаве і піў сам з сабою гарэлку. Тэрэза на той час выпівала, і ёй не спадабаўся б малады цвярознік. Мірлік жа быў папросту неадбітны, маленькі, зграбны, Фэб Апалён у мініятуры. Побач стаяла коробка гранатавага соку з падмоклым чырвоным кутком і ляжала пара вялых мандарынак. Мірлік жмурыўся ад насалоды і прыветна усміхнуўся, калі Тэрэза бачком падсела на лаву. Са знаёмствам не затрымаліся, яго тут жа змацавалі глытком. Мірлік расказаў, што ён скульптар, ваяцель, і найлепшы ягоны выраб — гліняны капялюш, які не зносіць вецер. Тэрэза паважліва пакратала выраб. Сапраўды, капялюш быў гліняны, памаляваны ў чорнае. Тэрэза апавяла Мірліку пра Чэстратанаву тэорыю капелюшоў і вятроў. Мірлік у адказ пра валькірыю Хлёк, што заўсёды лётае пры паўночным ветры. Наляцеў той самы вецер, і яны пайшлі замацоўваць сустрэчу далей. Мірлік у гліняным капелюшы і высокая Тэрэза ў чорным плашчы, які біўся, як крыло валькірыі. Хлёк, хлёк, хлёк. І пачалося. Эмацыйная няўстойлівасць, імпульсіўнасць і эгацэнтрызм. Танцы, вечарынкі. Легкакрылы геній авантурнасці меў майстэрню ля цудоўнай забягалаўкі Амадэй. Ён не быў геніяльным мастаком, ляпіў ужытковыя рэчы і прадаваў іх.
Аднак Мірлік валодаў здольнасцю ажыўляць усё, што б не зляпіў. Яго галоўнай асалодай было ўсялякае жакоцце: жукі, кажаны, жабкі, лісіцы з ашчэранымі зубкамі. Тэрэза, калі заставалася нанач, прыкрывалася з галавой ад гэтай жамяры, а ўдзень намагалася ўратаваць талент Мірліка ад здрабнення і ўвесь час падсоўвала яму ідэі і сюжэты. «Мірлік, ты павінен вылепіць гліняна-травяную каралеву. Яна захоўвае раўнавагу ў свеце. Калі яна ўстае, птушкі сядаюць, а сядае, узлятаюць. А ты лепіш баб купаючыхся, якім цыгаркі тушаць паміж ног, і спрадаеш іх у парку. На тым свеце яны будуць скакаць за табой, як жабы», – так сказаў Гесе. «Растаўкуцца скачучы. Я не дапальваю гліны як след». «Ты марнуеш свой талент. Падрыхтуй апраўданне для пана Бога». «Якраз я, хрысціянскі мастак, ляплю вясёлае і радаснае, нявіннае. Заўтра зляплю хохліка, што скача за вераб'ямі па плоце. Я не раўня тутэйшым лахам, што аднолькава лепіць скарынаў, брудных і ленінаў. Мяне тутэйшая патака задрала. Саладжавыя паэты, фальшывыя дыктаркі, пісьменнікі задралі са сваімі барамі ды крынічкамі. Я вось ні разу не бачу ані бору, ані крынічкі, якая абавязкова бруіцца. Беларусаю ў Парыжы сняцца соснаў медь і бельбярос. Такія каржакаватыя, чырвонамордыя мацачкі-азызлікі, брывасценныя стажкі. Чытаю аднаго: плюнуў тут паніч пад ногі і пачухаў патыліцу. Лахі так робяць, а не панічы, інфузоры і лапцікі. Чаго ты ўз'еўся? Ты нічога не цяміш у пісьменніках. А стары, што піша пра вайну? Хто б то? Быкаў. Быкаў прыстойны. Але ён піша пра вайну. Заўсёды ў яго нейкі армагеддон. Трэба перастаць пісаць аб захлынанні, галашэнні, твані і роспачы. Мне досыць. Такія абставіны, менталітэт. Ды і клімат гідотны, 9 месяцаў слаты. Зноў жа не даюць. Мірлік зласліва пасміхнуўся. «Кінь мяне ятрыць! Хто тут каму не дае? Насамрэч, усё ад нас саміх гарыць. У мяне ёсць 2 любімыя папеўкі. Папеўка першая. На гародзе сучка брэша, ка мне міленькі мой чэша. Ці ён чэша, ці не чэша, усё роўна сучка брэша. Папеўка другая. Прайшоў Пракоп, кіпіць укроп, пайшоў Пракоп, кіпіць укроп. Ці тут Пракоп, ці там Пракоп, усё адно кіпіць укроп. Вось яно, абы-як, альбо гэтак, альбо так». Тэрэза з Мірлікам пайшлі плыўкай сцежкай незаўважна і скончылі свой шлях хутка. Раз яны зайшлі ў Купалаўскі адведаць мірлікавага сябра. Сыходзілі ўжо на значным падпітку. Сталі, паглядзелі на сцэну. Акторы быццам спаборнічалі, хто каравей гаворыць па-беларуску. Здавалася, што нехта танчыць мануэт на мыліцах. Вось, гэта на такую мову збіраюць услоючык грошы на мітынгах, сказаў уражаны Мірлік, які не хадзіў у тэатры ад смерці Авер'янава. «Падайце нам адчыну мову!» Накрафілы. Каб вось неяк выйсці на іхны мітынг струной, дзе будзе напісана «ТБМ», труну абаб'ем газетай «Наша слова». «Фелікс, што ты ўсё вернеш на сваіх? Давай лепш зоймемся справай. Я тут бачыла сцяг у холе. Прапаную неадкладна стварыць гурток «Рэзістанс» і здзерці гэтую анучу». «Хадзем».
Бабак-гардэровшчыцаў нідзе не было, і Тэрэза, узлезшы на мірлікавы плечы, зняла сцяг. Палотнішча падралі і аплявалі на гліністым двары за тэатрам. Потым рэзістанты раскідалі пярэстыя лахманы ды пайшлі дадому, пакідаючы рудыя сляды на парадных плітках праспекту. «Ёсць у цябе свечкі? Пап'ем вандроўнага даху. Гэта дамскі грок. Паўлітры вады, паўкілі цукру, сок з лімону, грэеш і ўліваеш пляшку віна. Заліваеш на старыя дрожджы, дах вандруе, лётае і ляскае крыллем». Гэта была іхная апошняя п'янка, бурная, як шторм. Грох каціў хваляй, потым яшчэ адной. Калі прыбой схлынуў, Мірлік і Тэрэза засталіся на дне. Лежачы на падлозе, абняўшыся, паклаўшы побач скульптурна спакойныя твары. Ноччу Тэрэза апрытомнела. Язык сумлення трапятаўся ў ёй, як травінка ў збане. Ціха шуршэў. Яна адпаўзла ад Мірліка, каб не разбудзіць яго, паднялася і пайшла ў меншы пакой, паставіла каву. Села за стол. Пустыя фужэры высоўвалі з ракавіны свае празрыстыя морды. Разбітыя плыткі каўкалі з-пад стала, мэтлухі ўчорашняга факстроту. Тэрэза ўзгадала падрабязнасці п'янкі, пачырванела і замахала рукамі. Трэба зрабіць ачыстку арганізму і ўзяцца за розум. Ну што ж гэта такое? Але папярэджанне Божае, калі гэта было яно, крыху спазнілася. Праз 3 дні Тэрэзу забралі з яе халупкі 2 асобы ў цывільным. І ў час, бо Тэрэза спаліла нават турку, варачу ў ёй суп. Выявілася, што нехта бачыў іх падчас раздзірання сцяга. Калі ж гэбісты зайшлі да Мірліка, то пабачылі, што ненавісныя Тэрэзе купаючыя бабы набылі новае, грознае аблічча. Я вусы праляпіў, а вочы ў бакі развёў. Грудзі і косы пакінуў дзеля канспірацыі, тлумачыў пасля Мірлік. Ішлі як піражкі з латка. Нават гэбісты пры вобыску узялі па штутцы. Кожны хоча патушыць цыгарку. Мірлік праходзіў па артыкуле абраза гонару і годнасці. У ягонай майстэрні сядзелі мастакі сівіцкія, акторы Янчэўскі і Грыбенка, рэжысэр Кабянок. Гэтая творчая камісія мусіла вырашыць, ці з'яўляецца фігура папяльнічка адбіткам пэўнай асобы. Падабенства было б найжыўшае, каб не жаночыя кшталты. Бацька Мірліка ўжыў увесь свой уплыў, каб сына не судзілі. Яго толькі пасадзілі на 30 сутак за хуліганства. Судзілі затое Тэрэзу. У панядзелак аціхлая Тэрэза сядзела ў калідоры і слухала голас суддзі. Судзіў нейкі Нікалай Трубнікаў. Ён меў кепскую рэпутацыю. Тэрэзу магло чакаць доўгае зняволенне. Пакуль што суддзя разбіраўся з затрыманымі мітынгоўцамі. Яны выходзілі трохі прыгаломшаныя і наўпрост ляцелі ў размеркавальнік на вуліцу Акрэсціна. Заставаўся апошні, хлопец год 18. Ягоны ясны тонкі голас тачыўся ў шчыліны. Расейскі голас. Абрыдліва правільнае вымаўленне, старанная артыкуляция. Да, я был одним из тех, кто шел по городу. Инициатором этой прогулки я не являюсь. Я туда пришел как журналист. Нет, не знал, разрешено или нет. Суддзя нешта глуха бубнеў. Час збросніў і не кратаўся. Тэрэзе падалося, што ў цёмных кутах вісяць уніз галовамі сонныя кажаны. Нарэшце адбылося дзіва. Ясны голас яшчэ памацнеў, і Тэрэза пачула.
Так, я не журналіст і не разявака. Я удзельнік, жыве Беларусь. Значыць, суддзя Трубнікаў раскусіў яшчэ аднаго пярэваратня. Неўзабаве таго вывелі і пацяглі на прылукі. Тэрэза толькі паспела крутнуць галавою след, як яе запрасілі ў пакой. Там сядзеў незадаволены круглатвары чалавек. Другі чалавек са спакойным авальным тварам глядзеў са сцяны. Герой Савецкага Саюзу Стась Вялічка. Спачатку суддзя і Тэрэза трохі пабарукаліся. «Я не понимаю белорусского языка. Говорите по-русски. Не делайте вид, что вы не говорите по-русски». «Я хорошо понимаю, но говорю, к сожалению, с шипением. Сами слышите». Нарэшце дамовіліся на макаранічную гутарку. І суд пайшоў. Тэрэза адказвала на пытанні, слухаючы адным вухам. Яна ведала, што словы не інфармуюць, а хаваюць інфармацыю. Трэба адчуваць цёплыя і халодныя таны голасу, адсочваць жэсты, міміку, вочы. Тады змешваць у кактэйль і дадаваць словы. Толькі тады мы пачуем чалавека. І ён скажа нават, з якой клясы паходзіць і чым абклееныя сцены ў ягоным доме. Мы получим полный образ ситуации, господин Трубников. Тэрэза задумліва хітала галавой, уважліва гледзячы на суразмоўцу. Той жа быў стомлены, шчубам на бок, як сакратар райкаму ў саўковых чорна-белых фільмах. Было відаць, што суддзя пачуваецца няўтульна і не разумее, з-за чаго такі разгул непакоры і нацыяналізму. Тэрэза магла б спужацца толькі таго, хто непагрэшны і справядлівы усядзе на сваім троне і спытае яе: «Тэрэза, хто табе даў права драць тое, чаго ты не вешала?» А стары чужынец у інжынерскім пінжачку чым мог дапячы Тэрэзе? Нават пасадзіўшы яе, ён не стане прыгожым, разумным ці багатым. Тэрэза папрасіла вочнай стаўкі са сведкам абвінавачвання. Трубнікаў адмовіў. Тэрэза нагадала, што і Цецянкоў падраў сцяг, менавіта сцяг, а не пудзіла. Тым не менш, Цецянкову нічога не было. Ён прызвёл утилізацыю нягоднага палотнішча. Дык ці не думае гаспадар суддзя, што гэтак жа нехта прызвёл утилізацыю другога палотнішча? Але вашая Феміда, скончыла Тэрэза, не ловіць высокапастаўленых дэгенератаў. Яна палюе ўночы на нас, маленькіх мышак. У яе брудныя кіпцюры і запэцканы савіны жывот. Але мяне асабліва не ўпалюеш. У выніку Тэрэза атрымала не зняволенне, а накіраванне на судова-псіхіятрычную экспертызу. Тэрэзу вывелі і павезлі ў навінкі, а ў пакоі Трубнікава ў той дзень доўга лунаў пах валідолу. «Будьце асцярожныя з суддзямі», вучыў аўстрыйскі паэта. Лёля Снітка. Так Тэрэза патрапіла ў навінкі. Потым стараннямі Мірліка яе перавялі ў прыватную клініку пад назвай Ремедыяс, дзе ўмовы былі лепшыя. Хворых даглядалі сёстры дамініканкі, бялізна была чыстая, ежа смачная. Дом стаяў у сасонніку, у пакоях сялілі падвое. Тут ад яе нарэшце адчапіліся з допытамі, пачалі рыхтаваць заключэнне. А была ўжо зіма на сыходзе. Сонца цэлы дзень слабымі рукамі намагалася адсунуць бялізну, што сохла на гаўбцы. Не змагло. Пайшло ў абход. І ўвечары ягонае уважлівае аблічча нарэшце зазірнула ў тарцовы пакой дурдому Ремедыяс. Усё ў пакоі стала залодкім, сонным і радасным. На сваім ложку апрытомніла суседка Тэрэзы, Лёля Снітка, спусціла ножкі на дол. Драмы
Міраклі і маралітэ, сказала Лёля, захаваліся толькі ва ўрыўках. Аднак іх дзеляць на 4 цыклі: ёркскі, уэкфілдскі, чэстарскі ды кавентрыйскі. Сапраўднае імя яе было Лёля Шнітке, дзед быў немец. Сям'я жыла ў Кёнігсбергу. Лёля расла кніжніцаю, ні ў чым не брала ўдзелу. Яна чытала старасветскія раманы аб каралі Артуры, прыўкрасным Магеллоне. Яе любімымі героямі былі рыцар Срэбныя ключы, Гавейн і Граалэнд, Мёрлін, Балін, Тор і Пелінор, Івейн і Мархальд. Калі Лёлі споўнілася 15 год, бацькі разышліся, і маці вярнулася ў Менск на радзіму. Лёля і тут не змянілася. Яна ўвесь час была ва ўладзе ўласных каштоўнасцяў. Маці з сястрою доўга раіліся, куды аддаць яе вучыцца, і вырашылі на аддзяленне старажытна-ангельскай мовы і літаратуры. Гэта і была асноўная памылка. Лёля паехала канчаткова на ангельскай мове і няправільна зразуметым Фердынандзе де Сасюры. Нястрыманы захоп пляну зместу плянам выражэння спавадаваў у галаве апошні рашучы выбух. Лёля вучыла на памяць оксфордскі слоўнік. Ангельскія словы былі як музыка. Ёй здавалася, што некалі вядомая ёй мова рыцараў усплывае з падсвядомасці як глыбакаводная рыба. Лёля ўжо не мела часу думаць пра розныя бздуры. Забылася на табліцу множання, потым на каляндар, але на любімыя святы яна расцвітала, быццам мела метраном схаваны ўнутры. Забралі яе якраз на Хэллоуін, калі яна вынесла старыя рэчы ў двор і пачала раздаваць іх суседзям. Суседская бабка, капусніца, і выклікала хуткую, зацягнуўшы падораныя да хаты. Дактары пабачылі прыстойную, але абсалютна пустую кватэру, дзе сядзела тонкая, белагаловая снітка і распеўна чытала найноўшы оксфордскі слоўнік. 240 000 словаў, якая доўгая асалода. Кватэру яе здалі і плацілі грошы, каб Лёлю ўтрымлівалі не ў навінках, а ў ТАА Ремедыяс. У прыватных лякарнях хворых не б'юць і не атруцяць. Лёлю не засмучаў такі паварот лёсу. З ёй быў слоўнік і канспекты любімых кніг. Яе апякунка, сястра Марцеліна, нічога не мела супраць таго, каб Лёля перапісвала кнігі. Маці прыносіла Лёлі тоўстыя сшыткі і дзюбатыя асадкі. Праўда, копіі атрымліваліся вельмі прыблізныя, бо перапісчыца Лёля выкідала тое, што ёй не падабалася, прыдумляла для герояў новыя прыгоды, дапускала лірычныя адхіленні і ўстаўкі з уласнага жыцця. Тэрэза адразу спадабалася Лёлі, бо з ахвотаю слухала яе чытаніну і не прыдзіралася да імправізацыяў. Моцны твар і просты зялёны погляд, валасы, шапка з залацістых і чырвоных ніцяў. Чытае Лёля і з салодкай мінай адкідваецца да сцяны. Я цытую адну кніжку пра рыцараў і пахолкаў. Я люблю стары час, бо ён быў повен радасці і ўсе даравання. Любі Бога і рабі, што хочаш. Вось што гэта быў за час. Цяпер хрысціянства намагаецца забараніць ці напалохаць, а тады пан Езус сам ездзіў па зямлі ў абліччы белага рыцара. Гэта быў вельмі рахманы рыцар. Ён нікога не забіў. Вось, слухай. Нехта, хто нагадваў самарыцяніна і часткова Пятра Аратага, прыехаў вершкі на асле, без чаравікаў, зусім босы, без шпораў і без дзіды. Але позірк яго ззяў, як зяе позірк рыцара, які чакае пасвячэння, які атрымае залатыя шпоры і ўзорыстыя чаравікі. І тут вера,
что стояла ля вакна, ускликнула: «Ах, сын Давідаў!» Як усклікае герольд турніру, калі яго ўдзельнікі выходзяць на бой. Я чытала мноства апокрыфаў, легендаў і лэ. Там написано, што паміж распяццем і ўваскрэсеннем пан Езус знішчыў пекла, пазбавіўшы душы памерлых ад пакутаў. Ён усё-такі павярнуў да іх галаву, хаця непрымірымыя зануды сцвярджалі, што ніколі не паверне. Пра гэты сведчыць апокрыф Евангелле ад Нікадэма. Некаторыя, аднак, цвердзяць, што пекла павінен пераараць Пётра, араты. Ясна адно, злачынцы ўжо пакараныя. Засталося ім дараваць. Не гавары, чаго не разумееш. Ты сядзела ў сваім Кёнігсбергу, чытала старыя кніжкі. Потым пераехала сюды і чытаеш тыя самыя кніжкі. Ты і знаць не знаеш, што тут робіцца. Я нічога нікому не дарую. Хай адкажуць за свае справы, а я адкажу за свае. Хто адкажа? І што робіцца? У 2 словах. Акупацыя і камунізм. Сюды твои рускія нанеслі стирты і падмянілі гісторыю. Не пакінулі ніякай кшталтнасці. Не тое, што з замкаў, каралёў, кляштараў ці тэатраў, ні ў кого няма нават эстэтычнай настольнай лямпы. Мы тут без прэтэнзіяў. Як зробіць, так і добра. Хадзілі раз мы з сябрам на рокавы канцэрт. У нас забралі сцяг. Я пайшла за сцэну разбірацца. Малады хлопец, ахоўнік, мне сказаў: «На улице будете махать вашими БНФовскими флагами. Здесь частный клуб. Где у вас письменное разрешение? Хозяин нам сказал отбирать флаги. Ему позвонили из горисполкома. Он полковник КГБ, умный мужик. Он знает, за что могут закрыть клуб». Полковник КГБ, прыватная ўласнасць, адвязны канцэрт, дазвол на сцягі. І я схапілася за галаву і пайшла. Яму 20 год, а ён ужо вар'ят са страшнай мешанінай у галаве. Тым не менш, у вар'ятні сяджу я. І ты. Гэта суседзі на цябе настукалі. Хату хацелі забраць. І ты сапраўдная вар'ятка, калі думаеш, што яны могуць хацець дабівацца чакаць чагосьці звыш праграмы. Хворыя, дурныя патаўпешкі. Я цяпер у двайным дурдоме. Ремедыяс і Беларусь. Лёля слухала уважліва і ласкава. Маленькі тварык, белыя валасы, цёмныя вочы. «Ва ўсім вінаваты недакорм», — сказала яна. «Трэба прывязаць да сябе пахолка, трацячы на яго як найменш. Ствараецца штучны недакорм. Каб раб быў напаўгалодны. Дзень сыты, дзень не. Купіў вопратку, але танную, нетрывалую. Ну і трэба рабіць шмат падарункаў з панскага пляча, казаць цёплыя словы. Недакормлены чалавек заўсёды ўдзячны. Беларусы кволыя, нядружныя, не нараджаюць шэдэўраў. Любую справу не могуць давесці да канца без нацяжак і латак. Бо ў арганізме няма вітамінаў. Раба кормяць, каб ён рухаўся, а не каб лётаў. Недакорм і ўціск энергіі. Ствараюцца такія ўмовы, каб неверагодна цяжка было рэалізавацца ў камерцыі, філазофіі, мастацтве. Гэта называецца каляніялізм. І невядома, каму ён найбольш шкодзіць. Мы ўцячэм ад рускіх. А куды рускі ўцякуць ад сябе? Яны ўсюды цягаюць за сабой свае плюндры. Вазьмі Кёнігсберг. Лёля расчарціла спацелую шыбу напалову і стала крэсліць вадзяныя словы, мармычучы кароткія заўвагі. Быў горад Палве. Стаў пасёлак Заліўное. Алея каралевы Луізы, вуліца Камсамольская, вуліца майстера Крайслера, вуліца Калініна,
вуліца Роберта Рабертына, Барнавульская, вуліца Паляўнічага Рогу, вуліца Омская, вуліца Эйхендорфа, вуліца сяржанта Каралькова, Інстербург, Эйткунен, Пількален, Альбертына, Добровольск, Балтійск, Зеленоград, Чарняховск і нарэшце, як цукат у торце, пасёлак Чарняхоўская. Бачыш, які палёт фантазіі. Ім не было чым думаць. Закідалі сваімі і чужымі трупамі рвы вакол Кёнігсбергу. Усё разбурылі і залілі крывёю. Рускі штык, калі ласка. А вось школы сапраўды не было. Кшталтнасці на штыках не прынясеш. Калі я прыехала ў Беларусь, то здзівілася, якія яны ўсюль аднолькавыя, агрэсіўныя і некультурныя. Вядома, бо культура абмяжоўвала б загадкавасць і веліч іхнай душы. Я раз ехала ў Віндзе пасля доўгай пагулянкі. З парасона на падзертыя калготкі сцякала вада. Я была змучана і хацела схавацца і прывесці сябе да ладу. Тут дзверы расчыніліся, і ў ліфт пырхнула жанчына сярэдніх гадоў пад леткавым паліто і ў плеценай шапачцы, з густа насіненымі вачмі. Яна тут же накінулася на мяне. «Девчонка, а ты колготки порвала? Ох, как располосовала! Лаком заклей насыпать сапоги!» Гэтая вісклівая общительнасць у замкнёнай прасторы нічога не пакінула ад Personal Space, а я на гэта заўжды прэтэндавала. «Ты ненавидишь их. Подсоўваешся бліжэй і ненавидишь, замест таго, каб адысціся. Далёка, яшчэ далей. Зрэшты, яны нічым не горшыя за іншых. Немцы прыйшлі, знішчылі балтаў, рускія панішчылі немцаў. Пасля 1945 году ў Кёнігсбергу было столькі самазабойстваў і ўцёкаў. Гэта немцы плацілі па прускіх рахунках. Штайндам-Кірхе. 1256 год пабудовы. Разбомбленая ў 1945. Зарослая быльнягом Кюрбісляўбе, альтанка, дзе збіраліся паэты. Кучы друзу, што засталіся ад цэлай культуры. Так, Господі, так. У рускай мове ёсць цудоўнае слова «возмездие». І не аблыта яго з чалавечай месцю. У нас ёсць толькі помста. Злосць заесть цябе хутчэй, чым ты разгоніш шабляй лужыну. Табе б пагаварыць з сястрою Марцэлінай. Сястра Марцэліна. Бацькі Нінонг былі старыя беларускія нацыяналісты. Вярнуўшыся адтуль, дзе валяць лес, а сякеру кладуць на неба, бацька пачаў піць. Маці трымалася, аж пакуль не вырасла Нінонг, а бацька не зрабіў адчайнай спробы змяняць на гарэлку збор твораў Лынькова. Потым Нінонг выкінула і Лынькова, і Навуменку. Цэлы натоўп графаманаў перабег з іхнай кватэры на блізкі сметнік. Збор твораў Айзека Кучара Нінонг пакінула для выхавання ў сабе лютасці. Пакінула і бацькоўскія сшыткі з вершамі Гаруна, Жылкі, Дубоўкі. 5 год таму бацька сканаў у лякарні. Маці сышла на пошукі вінішча і не вярнулася. Памерла ля вакзалу, заснуўшы на горбе снегу, ссунутай бульдозерам. Нінонг стала жыць адна. У хаце было пуста і брыдка. Жабрацтва і брыдота лезлі з кутоў. Нінонг мела калекцыю выцвілых сукенак і стаптаных чаравікаў. Ёй устыла беднасць. Яна кінула універсітэт і ўладкавалася ў менскі вагонны ўчастак на цягнік Варшава-Масква. Нінонг някепска зарабляла на багатых кліентах.
перапрадавала чакаляд і спірытовыя напоі. І бедных таксама абірала. Агладжвала мокрым ручніком скарыстаную бялізну і падавала яшчэ раз, рабіла сыркі. Брала зайцоў, крала мінералку, цукар, рушнікі, мыла, перавозіла нейкія пакеты, кахалася з пасажырамі, не саромілася нічога. Сярод барахла, што валяецца ўнутры Нінонг, вялікай кучай, стаяць вагі. Гэта трапётка дакладныя вагі, якія дзвюма дзюбкамі паказваюць, што свет павінен Нінонг і што Нінонг павінна свету. Дзюбкі амаль ніколі не сыходзяцца. Зараз дзюбка Нінонг пайшла ўгару. Свет яе занядбаў. Яна мае права на зладзейства. І зладзействавала, пакуль не пазнаёмілася з Богшам Адзінцэвічам. Яны некалькі разоў праехалі туды-сюды, Варшава-Масква, Варшава-Масква, бесперастанна п'ючы то салодкае, то горкае. «Так», — сказала нарэшце Нінонг недзе падворшаю, раздзіраючы вялае цельца мандарына. «Ты хочаш, каб я вазіла табе паперы і дыскеты? А што я з таго буду мець?» Богша пасміхнуўся. «Нічога, апроч галаўнога болю». Нінонг падумала, каўтнула ліквору і згадзілася. Яна вазіла богшавы паперкі і сама акуратна прачытвала іх. Хутка Нінонг загаварыла з усімі па-беларуску, адмовілася ад брыдкіх звычак, пацвярджаючы старую ісціну, што нацыяналісты не крадуць. Яны апантаныя высокай ідэяй. Нінонг праездзіла год, прыносячы карысць бацькаўшчыне, а потым на чарговым аглядзе уведала, што ў яе рак. Святыя апошнія дні. Ні страху, ні смутку. Ёй толькі здалося, што ўсё жыццё яна займалася нявартою лухтою. У поўнай задуменнасці яна збіралася ў рэйс. Гэта будзе яе апошні рэйс. Ні на што такое ўжо няма часу. Перад ад'ездам трэба было набыць новыя боты. Учора ёю зламалі вагон, ды выцягнулі боты і пляшку ліквору. Нехта са сваіх, бо ведалі, калі яна выбягае выкідаць смецце з бачкоў. Нінонг пайшла ў світанак мяняць грошы. У світанку ля прыбіральні тусаваўся знаёмы валютчык. Яны хутка змовіліся, і Нінонг ужо дастала 50-ку, як раптам Русланчык кінуўся па прыступках угару, а Нінонг схапілі два таўсталобікі ў скураных марынарках. Нінонг лузанулася прэч, яе правая рука ўзляцела ўгару, як ракета, пальцы дакладным рухам скруцілі 50-ку ў трубачку, чысціня ў жэсце. Нінонг кінулася на падлогу і запхнула 50-ку ў рот. Хлопцы схапілі яе за каўнер і шматанулі ўгару. Каўнер аддзёрся з хрустам. Ну вось, яшчэ і футра. Як не шанцуе ў апошнія дні. Дзюбка вагаў Нінонг узляцела ўверх і чак! Застыгла на месцы. Хвароба, скрадзеныя боты, слота на вуліцы. Свет, то бок мянты, не мелі правоў на грошы Нінонг. Яна іх зарабіла рознымі пакутамі. Таму няўдакі, якія могуць толькі разбураць ды адбіраць, з'ядуць хрэн, а не чужы набытак. Свіння мусіць харчавацца конскімі яблыкамі, сечанымі буракамі, паранай кашай з вотруббя. Гэта рэкамендацыі найлепшых свінаводаў. Даляры свінні ні да чаго. Стаўшы на грунт святой рацыі, Нінонг заспакоілася і падрыхтавалася хлусіць і ёрнічаць. Вы нарушили декрет президента номер 2 и производили незаконные валютные операции, в чем и составлен протокол. У вас было $53 США. Сотрудники милиции, прапорщик Фролов и сержант Шкандыба утверждают, что вы оскорбляли сотрудников милиции при задержании, хватались за форменную одежду и съели купюру достоинством в $50 США. Вот протоколы задержания и обыска, будьте любезны подписать.
Прамаўляючы гэтую лухту, лейтэнант сувора глядзеў на Нінонг. Ён думае, што Нінонка мае за што баяцца. А ў Нінонг нічога няма. Яна зірнула на лейтэнанта прыязна і насмешліва. Я не буду падпісваць гэтага пратаколу. Вашы людзі выконваюць план і хапаюць усіх, нават добранадзейных лахоў. Я ішла здаваць грошы ў абменку. А яны напалі, абмацалі мяне, падзерлі дарагое футра, прымусілі знішчыць грошы. Выхоўвайце вашых сяржантаў. Яны падрываюць прэстыж міліцыі. Хорошо. Хотите по-белорусски? Пусть. Я тоже Янку Колоса читал. Но зачем вы съели деньги? Не хотела ім аддаваць. Яны перавысілі свае паўнамоцтвы. Калі выйду на свабоду, прадам лядоўню і тэлевізор, і на гэтыя грошы буду скардзіцца. А где вы взяли доллары США? Проводницам долларами платит? Или это за дополнительные услуги? Дарэмна вы мяне абражаеце. Гэта грошы мертвяка. Что значит мертвеца? Кого-то убили, вы хотите сказать? Не ведаю. Тыдзень таму ранкам я ішла абок школы па вуліцы Карча і убачыла замерзлы труп. Ля яго стаяў мужчына і курыў нешта смярдзючае. Ён паслаў пахутку і міліцыю, а сам сцярог. Ён хацеў, каб я пастаяла з ім, бо аднаму было непамысна з мертвяком. Але цыгарэты так смярдзілі, як у вашага Фролова. Я пайшла далей і пабачыла, што са снегу стырчаць ражок насоўкі і ражок купюры. Я пацягнула, насоўку выкінула ў сметнік, а даляры, іх аказалася 53, схавала на чорны дзень. Не ведаю, хто быў труп, ці ягоныя гэта даляры. Я некалькі начай баялася, ці не прыйдзе нябожчык па сваё дабро, але ніхто не прыйшоў. Почему вы не заявили, что нашли доллары? Хотела сама потратить. Чорный день надышоў. Учора у мяне сцягнулі новыя боты. Я вырашыла купіць тыя шыкоўныя, садамазахісцкія, што стаяць у гуме. Пайшла мяняць. Мяне і ўзялі. Давайте напишу гэта на звароце ваших протоколов. Не нужно писать. Значит, вы утверждаете, что хотели обменять деньги в обменнике, а валютчика Батюшева не знаете. Не знаю и знать не хочу никого с таким прозвищем. Это фамилия, а не прозвище, раздражненно сказал Кучкин. Отвечайте только на вопросы. Было ли вами оказано сопротивление сотрудникам милиции Фролову и Шкандыбе? Не. Я з'ела даляры ў стане афекту. А яны падзерлі мне футра, на якой я збірала год. А учора скралі боты. Пастаўце на маё месца вашу жонку. Я буду скардзіцца, што мне яшчэ застаецца. Прочитайте ваши показания и подпишите, если верно изложено. Нинонг накреслила подпись. Вот что, Нина Фольберг, если ты еще раз попадешься на этих делах, сядешь или будешь платить штраф. А теперь иди. Странно все-таки, жидовка, а по-белорусски разговариваешь. А мне так сподручней, да побачення. Нінонка выйшла з пастаронку з каўняром у руках і пасунулася па халёпе ў горад. Да рэйсу заставалася 4 гадзіны. Час быў ісці ў Траецкае. Нінонг прыйшла ў глубятню зарана і села ля вакна, чакаючы сувязнога. Вакно запухла пылам. Сухія мухі скончылі на ім сваё самотнае жыццё. Нінонг паспрабавала адсунуць дадароннае павуцінне, каб зірнуць на Свіслач, касцёл Найсвяцейшай Панны, белы кляштар францысканцаў і круглыя галовы дрэваў. Вялізная кабета ў маленькім хвартушку сказала ёй: «Я вас прашу не трогаць штору». І Нінонг адвярнулася ад вакна.
Настрой прыгас яшчэ болей. І тут у кавярню ўвайшоў Барташ. Падсеў, пабалбатаў, перадаў Нінонг паперы для бохшы, даў $60. Нінонг пайшла на кірмаш, купіла новыя боты, дэтэктыў і каробку цукерак. Можна ісці ў вагонны ўчастак. Начальнік цягніка доўга распрагаўся пра вымагальніцтва, хамства, п'янства і бляцтва правадніцаў на працоўным месцы. Адно пахваліў Нінонг за карыстанне польскай і ангельскай мовамі. Нінонг прыняла чыстую бялізну, заслала паліцыі, там-сям шарганула мокрым венікам і села чытаць дэтэктыў. Вельмі тупы, на жаль. У дэтэктыве дзейнічала прыўкрасная і цнатлівая сакратарка Ліна, што ўратавала свайго шэфа ад лапаў міжнароднай мафіі. Злачынцы палявалі на шэфа, бо той вёз таемныя паперы. Нінонг скрывілася і заглянула ў канец. Натуральна. Напрыканцы Ліна вызваляе шэфа і выходзіць за яго замуж. Лина подняла на Гарольда свои сияющие зеленые глаза. «О, — сказала она, — но ведь ты всегда будешь подвергаться опасности». «Дорогая, — ответил ей Гарольд, — я встретил женщину своей мечты и бросаю эту опасную работу. Мы будем жить так, как все люди». «О, Гарольд! — робко прошептала она. Глаза ее наполнились слезами. Гарольд закрыл ей рот поцелуем. А Нінонг выкинула дэтэктыў у акно. Паляцеў, трапечучы, як шматкрылы змей. Хутка цягнік крануўся. Ноччу недзеля жабінкі ў купе пагрукалі. За дзвярэй дачуўся раздражнёны мужчынскі голас і вісклівы паўгаласок дзяўчыны. Хтосьці кагосьці прымушаў ісці. «Ніна!» — спалохана і хлусліва заверашчала Людка з суседняга вагону. «Надо поговорить! Открой!» «Говори так, я не опранута». «Нет, Нина, пожалуйста, открой! Это очень важно!» «Сейчас, сейчас!» — сказала Нінонг. Імя зеленавокай сакратаркі было Ліна Флаг. Яе імя Ніна Фольберг. Ліну ўзялі з таемнымі паперкамі. Возьмуць і Нінонг. Знакі на дарозе рассыпаюцца для ўсіх, але вераць ім толькі жанчыны, бо не прэтэндуюць на розум, таму і выйграюць. Нінонг апранула шубу, аддзерты каўнер запхнула ў кішэнь, торбачку з грашмі і паперкамі павесіла на шыю, абула новыя боты, шаск, апусціла фрамугу і глянула ўніз. Ух, зямля неслася наперад, як белы воўк. «У мяне рак, можна скакаць?» — падумала Нінонг. «Але ты зломіш яшчэ і ногі?» — падказаў страх. Ззаду пачалі трашчаць дзверы. Нінонг учапілася ў поручань, высунула ў акно доўгае тулава, заплюшчыла вочы, потым страшна завыла і адпусціла рукі. У палёце заціснула вочы рукамі, каб не павыбіваць порсткім быльнягом. Так Нінонг здзейсніла свой скачок пад жабінкаю. ГБ засталося ні з чым. «Нашто вы мне ўсё гэта расказваеце, сястра? І што сталася з Нінонг потым?» Яна паўгады хавалася на хутары ў жодзішках, лячылася галаданнем і медытацыямі. Арганізм не памёр, а загартаваўся. За выняткам аднаго. Нінонг скончылася як жанчына. У верасні Нінонг выйшла з лесу, паглядзела на сонца чырвонымі вачыма і пайшла ў Баранавічы пехам. У касцёле Нінонг апусцілася на дол і уткнулася галавой у калені ксяндза. Пасля жыла пры кляштары, а цяпер яна сястра палёгкі ў ТАА Ремедыяс. Сястра Марцэліна? Сястра Марцэліна. І спакойная сястра. Але мне не ўдасца дапамагчы табе. Зараз ты не зразумееш мяне. Твая бяда ў тваёй сексуальнасці.
Ты будзеш шчаслівая год праз 40. Фіялетавыя валасы, тонкі твар, грубы швэдар, спагада, цікаўнасць, спакой. І свет для цябе перастане складацца найперш з маладых мужчынаў і толькі потым з усіх астатніх. Сястра, я не думаю, ты прывязаная да гэтага, як галернік да грузу. Усюды цягаеш яго з сабой. Ты гуляеш, а не жывеш. Людзі для цябе, як набор люстэркаў, што адбіваюць тваё «я». Калісьці ты пачнеш бачыць людзей, будзеш слухаць, а не гаварыць. Прыгоды стануць унутранымі. А вы сябе так адчуваеце? Так. Пасля хваробы я скінула свой пол і свой цяжар. Я шукаю службы, я тут па справе. А ты ідзі гуляй далей, разглядай дэкарацыі. А мялушка блізка, тваё шчасце блізка. Пайду, мяне шмат што чакае. Знаёмае дупло і чарніца ў жмені ля вёскі, белы пераезд, дзікія хутары ў зыслаўскіх лясох, жыдоўскія могілкі па дарозе на Буцлаў, цвёрды нясвіскі кефір. На ім можна стаяць і не калыхацца. Буду палохаць паўдзённых відзьмаў у палёх. А ночы, а холад. Вось гэтага я баюся. Я прашуся да людзей. А не пускаюць, ціснуся бліжэй да селішча. Ноччу страшна адной. Я ўсё ведаю. І нашто казадой крычыць, і чаго ж курлаты лётаюць над хатай, і сабакі выюць, і прыплотныя травы ўстаюць на дыбкі. У маім родзе, як сягнуць, не было нікога апроч тутэйшых, вясковых, з глушэчы. Я прывучаная тут да ўсяго. І хрысціла мяне старая мачанка, у якой крыжы самі зляталі з шыі. Я ўмею варажыць і дабіраць зёлкі, і мяне цягне пахадзіць. А мне патрэбныя сцены, абарона. Магу адсюль выйсці і зноў вечарам схавацца. І я маю дастаткова, каб нікуды не імкнуцца. Рай унутры. Калі рыцар Грайленд кладзе ў рот кавалачак сыру, я адчуваю смак разам з ім. І нёба як быццам ягонае. А ты будзеш успамінаць мяне. Мы пабачымся, калі захочам. Калі ж не, будзем успамінаць. Страціць нікога немагчыма. У той самы сакавік, як памерла Ванда, вырашыўся і лёс Тэрэзы. Сястра Марцэліна паклікала яе да сябе і падала медычнае заключэнне. Тэрэза доўга чытала дакумент. Запомніліся ёй такія радкі. Уровень социального сознания низок, стремление к пассивной роли в обществе, отрицательное отношение к основным человеческим ценностям и понятиям, дистрофия воли, диагноз – патопсихологическое развитие личности, нуждается в лечении и постоянном наблюдении. Тэрэза разумее, што яна іх моцна дастала. Цяпер яна мусіць жыць у бацькоў і пастаянна наблюдацца. Мае белы білет. Мірлік абышоўся танней. У яго 3 пакалення на вайсковых могілках ляжаць. З кім ты раўняешся? А ў мяне на небе блат, гаворыць Тэрэза і выходзіць за парог Ремедыес. Растае. Сонца свеціць у твар. Тэрэза бачыць у вакне белаваты тварык Лёлі і махае рукой. Куды ты пойдзеш цяпер, Тэрэза? І што ты, Тэрэза, там будзеш рабіць? Тэрэза не пайшла ні да бацькоў, ні да Мірліка. Са сваім воўчым білетам яна вольная. Цягне і цягне яе па шляху. Зрэшты, волат Пакаці Гарошак і яго булава былі знойдзеныя на дарозе. Нашыя скарбы валяюцца паўсюль у выглядзе згубленых шпілек, гузікаў і манетаў. Да сустрэчы на пыльных дарогах, у кляштарах, лясах і брыгадах па зборы малінаў. Паболей самотных заняткаў. Рай унутры. Яна вандравала да яснага лета, пакуль не адчула сябе зусім кепска.
Тэрэза чакала дзіця. Тады яна пайшла ў сваю вёску. Той самы анёл, што сустрэўся ёй некалі ў Наваградку, стаяў, абапёршыся крылом на шыльду кабанчыцы. Крыло было празрыстае. Анёл хітнуў галавой, вітаючыся. З яго прыполіка пасыпаліся буйныя слівы, якіх ён надзёр у здзічэлым мачанчыным садзе. З вухканнем, як бомбы, падалі слівы і ўздымалі фантанчыкі пылу. Анёл, апусціўшы кудзеркі, таптаў іх босай нагой. Тэрэза нагнулася, падняла адну і пайшла ў вёску. Бацькі прынялі яе так, быццам яна і не сыходзіла ў шырокі свет па шчасці. Пасміхнуліся і пайшлі. Бацька на рыбу, маці да сваіх ружаў. У бацькоўскай хаце Тэрэза нарадзіла дзіцёнка, сціскаючы ў руцэ нявянучую анёльскую сліву. Калі трымаеш у руцэ плод, лёгка нараджаеш. Тэрэза загарнула дзіцёнка і паклала на ложак. Хлопчык спаў. Тэрэза рабіла ўсё спраўна і без лішніх думак. Яна прызвычаілася да натуральнага жыцця. Пагрукалі ў дзверы, і ў пакой зайшоў чалавек з чорнаю торбай. «Я перапісчык», — сказаў чалавек. «Я Тэрэза Змушка, адукацыя вышэйшая, беларуска, не працую. А дзіця чыё?» «Маё. Яго завуць Францішак Весялін Здагада». Зноў люты. Побач нехта ўздымае галаву і абапіраецца на локаць. Робіць локцем лянівы крок па падушцы, зазірае мне ў твар. Гэта танны патас. Намёкі для дурных. «Я бачыў такую скульптуру ля слуцкага райвыканкама», — кажа ён, «жанчыны з дзіцём. У яе вельмі выражаныя першасныя і другасныя полавыя прыкметы. Нахмураны, як у неандертальца твар, яна глядзіць на захад, дзе адгрымелі баі. Пад помнікам стаяла яшчэ буйная варона і разглядала яго, задраўшы дзюбу. Па-мойму, і ёй не спадабалася. Дурныя вы з варонаю. Цяпер не прынята баяцца патасу. У модзе сур'ёзнасць і радасць. Стыль Бібліі. Тым не менш ты памятаеш, хто сказаў: «Перасцерагаю вас ад сур'ёзнасці». Зрэшты, гэта не істотна. Мне здаецца, ўсё роўна з вамі ўсімі тут разбяруцца. Мой сусед пасміхнуўся і пацягнуў руку да купкі лілёвых сліваў на начным століку. Чырванаватыя цені сцелюцца па ложку. Спаць, дзеці, спаць, спаць. Мы нічога не баімся. 1999. Візіт архіварыюса. Прыходзіў у госці архіварыюс і апавядаў, як людцы замаўляюць у архіве радаводы. Там усё ёсць у тым архіве, што не пагарэла ў войнах. Запісвалі нашых продкаў у касцёлах, цэрквах, судах ды мэтрыках розных. Хто нарадзіўся, памёр, ажаніўся, хрысціўся, украў, забіў, данос напісаў. І мастак ёсць, які вам ваш радавод намалюе ў выглядзе разлапістага дрэва. Толькі грошы плаці. І расказваў мой сябра, што ўсе людзі, нават паважныя бабры, уяўляюць сваіх продкаў як людзей добрых. Ніхто не хоча пра сваіх зладзюганаў ведаць. Прыходзіць раз мужчына, пыхаты, натапыраны ўвесь, і гавораць з выкшталтам расейскім. «Я потомственный учитель. Все в моем роду были учителя. Из поколения в поколение передаются у нас рассказы о прапрадеде. Мы все равняемся на него. Он был директором гимназии в 1800 таком-то году. Известен как человек большой души, помогавший бедным и убогим, заботившийся об учениках. Философ, знал 5 языков. Красавец с аристократическими чертами. Я прошу вас все разузнать о нем». И сышоў клиент, духовностью томимый.
Такія замовы завуцца тэматычны запыт і каштуюць грошай. Сталі мы капацца. А былі яшчэ нявучаныя горкім досведам і не ўзялі авансу. 19 стагоддзе, лічы, нашыя дні яшчэ дыхаюць, і нам з судовых архіваў стала ўсё вядома пра гэтага гіганта духу. Нават літаграфія захавалася. Выявілася, што прапра быў фіскалам, які пісаў даносы на вучняў і выкладчыкаў у 5-й аддзел, выкрываў польскую крамолу і вольнадумство. Быў завербаваны пасля рэвізіі, якая выявіла, што отец-благодетель краў у гімназістаў-пансіянераў каров'е масла фунтамі. Знайшліся лісты гімназістаў, якія скардзіліся на прыставанні, гвалты з боку дырэктара. З 5 моваў ён ведаў па 5 словаў, да якіх жыўцом прыточваў расійскія афіксы. Даносы ягоныя абсалютна непісьменныя. Твар меў таўстаносы і нізкалобы, глядзеў з дурною пыхаю, і літаграфіст гэта сумленна адбіў. Дырэктарка вынесла нашчадку пульхную тэчку і ўрачыста прамовіла: «Віншую вас. Нам удалося знайсці небывала шмат матэрыялу. Ваш продак сапраўды выявіўся незвычайнаю асобай». Настаўнік пагартаў тэчку, адсунуў яе і невыразна прамовіў: «Я этого не видел». Ён сышоў, не заплаціўшы за 2-тыднёвую працу цэлага аддзелу. Напэўна, і зараз заклікае сваіх дзетак раўняцца на ідэал. Архіварыў скажа, што подласць, дабрыня, вар'яцтва перадаюцца з пакалення ў пакаленне. У кожным родзе раз на пакаленне нараджаецца падлюга і святы, вар'ят і вучоны, дыялог і летуценнік. Мала таго, ланцуг роду замкнёны і мае паўторныя звёны. Так сынам і дочкам даюцца аднолькавыя імёны. Так у адным родзе старэйшых дачок падсвядома называлі Касямі аж з 19 стагоддзя. Катарына, Катажына і Каціріна. У іншай сям'і малодшыя сыны былі Язэпы, Ёсіпы, Іосіфы альбо Ёзэфы і паміралі ў маленстве. Супрацоўнікі архіву параілі маладой жанчыне, што замовіла радавод, пазбягаць гэтага імя. У 3-м родзе на працягу 4 пакаленняў маткі трацілі левае вока. Людзі, якія лічаць сябе ісціннымі рускімі дварянамі, з горычу даведваюцца, што да 1830 году тут такіх не было, а былі літоўскія нобелі, магнаты, шляхта, зямяне, дробная шляхта, ды і земляробы-сяляне. Шмат хто адпрэчвае радавод, калі выяўляецца, што продкі ў сярэднявеччы былі не нобелі, не магнаты, не шляхты і не зямяне. Многія перажываюць шок, зведаўшы, што ў родзе былі серыйныя забойцы, каты, злодзеі, прасталыткі, славутыя канакрады і фальшываманетнікі. Славянафілы млеюць ад таго, што іхныя продкі пераважна габрэі. Пра ўсё гэта архівы адстароннена паведамляюць. Будзьце гатовыя, ідучы замаўляць радавод. Пара старых энкавадыстаў, якія, парадокс, ганарыліся сваім дваранствам, вырашылі зрабіць сыну кадэбісту падарунак у выглядзе радаводу. Сям'я вылучалася фенаменальнай нянавісцю да ўсяго беларускага. Выявілася, што іхныя продкі, уніяты і каталікі, жылі пад улою, акуратна бралі ўдзел ва ўсіх антырасійскіх войнах і закалотах, а зваліся Марцінамі, Цыпрыянамі, Дамінікамі, Крыстынамі, Малгрэтамі, Схаляткамі, Філямэнамі і да т.п. Сентыментальныя каты дрыготкаю рукою адсунулі радавод і прашалясцелі: «Вы ошиблись». Архіў не можа памыляцца. Там усё строга ў архівах. Нашчадкі ўсё ўведаюць, а значыць, і нам трэба быць лапачкамі. З іншага боку, не ўсё ад нас залежыць.
Мы толькі звёны ў ланцугу. Мы бездапаможныя дзеці перад лічылкаю. Лялечка-балетніца, каралева, сплетніца, падлюга святы, вар'ят, вучоны, дзялок, летуценнік, здраднік і герой, прасталытка і мадонна, ну, вы зразумелі маю думку. Такая своеасаблівая рэінкарнацыя. Нехта адпрэчыць сваё дрэва, на якім раслі атрутныя дулі, а нехта прыме. Бог усім бацька. Стаяць без каранёў ці цягнуць імі з глебы гной і лой. Глядзі сам. Сыходзячы, архіварыюсь смяецца. Адна бабулька даслала запыт на радавод. Я нічога не ведаю пра сваіх продкаў, але вы лёгка знойдзеце іх па тым факце, што на іхнай зямлі пад ігрушаю Марыя нарадзіла Езуса. Святыя дзяды, хадзіце сюды. 2002. Свята вяртаецца. Маленькае апавяданне на невялікае свята. Парасон чалавека ў чорным плашчы, нібы чорны човен плыве ўначы. Доўгі шлях перад тварам тваім пралёг, і ніхто не пускае цябе на парог. Зрэшты, хай не пускае. Патрэбна, каб ты паблукаў і абмокнуў сярод цемнаты. І шыпастых зор, і шумлівых лос, каб растраціў усё, што ў сэрцы нёс. Для вандроўнікаў ночы галоўны Максым сваё сэрца заўсёды насі пустым, каб у момант, калі разыходзіцца мгла, цябе радасць напоўніцу заліла. З Ірландскага. Мікола прачнуўся позна. Вочы ў вочы з ім стаяла нерухомая раніца. Дрэвы, хмары, дзіцячыя крыкі на двары застыглі, і дом застыг. Ніхто не гойсаў за сцяною ці па лесвіцы. Вось яно, падумаў Мікола. Праз тое, што я тыдзень не выходжу, наваколле адмерла за непатрэбнасцю. Нашто круціць фільм перад гледачом, які дрыхне? Тэлефон адлучаны, усе гадзіннікі сталі, вады ў кранах няма. Лядоўня грукоча пустымі паліцамі. Дык чаго ж я прачнуўся здаровы і вясёлы? Мікола перабраў у памяці магчымыя прычыны радасці. Скончаны пераклад? Не, яшчэ тыдзень трэба пасядзець. Прыйшлі грошы на картку? Не, праз 2 дні толькі. Так і не ўзгадаўшы, ён зірнуў на каляндар. 27 ліпеня, нядзеля. І гэтая дата нечым яго ўзрадавала. Відаць, спалучэннем 3 сямёрак. 7 дзень тыдня, 7 месяц, сямёрка ў лічбе. Так у роздумах Мікола і сабраўся. Час быў ехаць на летнік. Ад Міколавага дому да вакзалу едзецца тралейбусам. Грошай не было нават на талёнчык. Трэба праехаць зайцам. Мікола сеў, унутрана рыхтуючыся да скандалу, але кантралёры, заўсёднікі гэтай лініі не з'явіліся. Да і сам тралейбус пусты і ціхі, нічым не нагадваў звычайную юдолю журбы і жарсцяў. Раніца ішла без ніводнага падвоху. Радасць не пакідала, і Мікола падумаў, што непрыемнасць дня будзе асабліва буйной. Аўтобус да братавай вёскі якраз адыходзіў. Мікола прыладзіўся на першым сядзенні з 2 пачкамі семак і зборнікам венецыянскай прозы. 2-гадзінная дарога абяцала адны асалоды. Мікола сёк семкі з хуткасцю аўтамата УЗІ і чытаў Генры Джеймса. Сталая плыннасць джеймсавага стылю супадала з меланхалічным калыханнем не надта разнастайнай прыроды за акном. У аўтобусе было вобмаль народу, і Мікола хуценька ўсіх абгледзеў. 2 мужчын, 3 дзяўчыны і дама бальзакаўскага веку. Дзяўчаты глядзелі ў вокны, абыякавыя да ўсяго апроч уласнага прыгаства. Мікола жанчыну ўвогуле не любіў, асабліва яму не спадабалася дама. Той не сядзелася. Вострымі вачыма яна ўзіралася ў спадарожнікаў, вышукваючы, да каго б прычапіцца. Амбітны рот аж палымнеў чырвонай шмінкай, быццам у людаеда, што пад'еў мяса з перцам.
Мікола хутчэй прыкрыўся фаліянтам. Адзін з мужчынаў гадоў 30 быў з выгляду вясковец, што выбраўся ў Менск пагуляць. Прыгожы, але зношаны цяжкай працай твар, вочы дубальтоўкай, танны пах патройнага адэкалёну, карацей, без грашоўя. Натуральная гаспадарка, пакарабачаныя чаравікі мажалоем. Другі, трохі падпіты 50гадовы дзядзька, моцны, з поўным камплектам зубоў ва ўхмылцы, з тых, хто пад маскай жыццялюба і зубаскала хавае хцівы і хваткі розум. Крануліся. Панылы кіроўца на ўвесь салён наракаў на прыватнікаў, якія забіраюць пасажыраў. У Менск ехала 2 і назад 7. Вось паскарачаюць праз вас рэйсы, тады і папляшаце. А часнікі адразу цэны ўзвінцяць. І вазіць будуць так, хачу павязу, а хачу не. Пасажыры маўчалі. Не змаўчаў толькі агнявы рот. Завёў прамову на такой трасянцы, што Мікола аж прыўзняўся паглядзець, няўжо яе хапіла на сарказм. Не, жанчына вяшчала на скотскім сур'ёзе. Во всем должен быть порядок. Ездить надо на автобусах, а автобусы должны ходить по расписанию. У вас вообще порядок. Вы должны быть довольны вашим президентом. И понеслася. Мікола прыўзняўся яшчэ раз. Лёгкая шаўковая сукенка, залатыя акуляры, капялюшык. Добры дарожны сакваяж. Хто ж гэта? Спецагентка, пасланая правакаваць народ? А мо бухгалтарка? Бізнэсоўка? Яна гаварыла самаўпэўнена, відаць, прывыкла да пачцівай увагі. Мікола ў дыскусію не палез, хоць і свярбела. Ён уважаў, што культурнаму чалавеку сорамна ўступаць у дэбаты на такі банальны тэмат. 3 маладыя чубаткі таксама пагардліва маўчалі, рэючы вейкамі. Зрэагаваў толькі дзядзька. Перагнуўся цераз парэнчу свайго седзева і завёў какетаванне. Правільна кажаце, дамачка. Люблю дамачак, што разбіраюцца ў палітыцы. Дазвольце руку пацалаваць? Якая культурная женшчына, разумнейшая за мяне, хаця я і старэйшы гадоў на 10. Дама рукі цалаваць не дала, а ўлешчана сказала: «Ошибаетесь. Мне уже 61, а вам же где-то 50?» Дядька зрабіў выгляд, што ўражаны, пацалаваў такі ручку і прамовіў: «Вы, наверное, работаете на хорошей работе. Цвяцёце, як макаў цвет. Не той, што мы, сельскія тружанікі. Праўда, хахол?» Малады мужчына не даў старэйшаму сябру перавесці размову, абурана забурчэў сабе пад нос. «А што мне ваш Лукашенко добрае зрабіў? За што мне яго любіць? Зарплата 20 000. І тае паўгоду не плацяць. Жонка кінула, толькі на чарніла хапае». «А вы не пейте?» — подхапила дама. «Так я не пью». «А хозяйство свое есть?» «Есть». «Так что вам еще надо?» «А я не хочу. За сало з молоком гарбатиться с 5 раніцы до ночи», — с выкликом сказал хохол. «Вот видите, как работаем, так и получаем». «А у вас, видимо, тоже свое хозяйство?» — зледь зауважным здеком запытался старейший. «Зачем мне хозяйство? Я работаю в Сургуте. У меня там 8 торговых точек. Сибирь, нефть, природный газ. Не надо и вам сидеть на месте. Будьте активны, мобильны, ищите другую работу. И... да, и 20 000, молодой человек, у нас никто не зарабатывает, вы что-то путаете. Ищите хорошую работу». «А вот меня на пенсию по выслузе выпихивают», — сказал старейший. «Где мне ту работу искать?» «А со мной боятся расстаться. Просить, Зинаида Трофимовна, не бросайте нас», — повучально сказала дама. «А работать нужно с душой». «Сибирачка, вот почему у вас такие цвет лица. Наши женщины самые красивые у мира», — зноў перавёў стрэлкі дядька. 3 красуні ледь заўважна вырухнуліся, усе помолчали. «Вот, молодой человек», — звернулася дама до хохла. «А мама моя живет у деревни здесь, и я ей помогаю. Но ей ничего не нужно. Есть огород, коровка, свиней держит, курочек.
Мацеры гэтай чувырлай не менш за 80-90 гадоў, а яна дагэтуль арэ, як нанятая, абурыўся Мікола. Відаць, хахол баіцца якраз такой перспектывы. І не вытрымаў. Вы жывяце ў Сургуце, нічога тут не ведаеце. Дык і не хваліце. Тут калгаснікі па 10-20 даляраў зарабляюць. А за што людям зубы поставить? Дзяцей у школу отправить, одеться. У Рэме сейчас такое. А Лукашенко тут ни при чем. Он старается. Не дал растащить страну, как у России. Каб не он, было бы хуже. Сволочь ён. Усім век заядае. Подвёў выснову Мікола і уткнуўся зноў у кніжку. «Да он же БНФовец!» – закричала дама, апелюючи до публики. «А? Ты ж БНФовец?» «Не тыкайте. Я з вами свіней не пасвіў», – сказаў Мікола, не падымаючы галавы. «Дык ты БНФовец ці не?» – спытаў хахол. «Я журналіст і ў партыі не ўступаю», – адказаў Мікола. «А, журналист!» – сказала дама. «Им только сенсации подавай и жареные факты. Им, правда, неинтересно. Сенсации ищут». Міколу ледзь не званітавала. Ён не трываў баналітэту. Ну нашто ён улез у народную гушчу? Ёсць жа себітыя светнікі, якія любяць простага чалавека і ўмеюць пагаварыць з ім. А плюгаваму Міколку лепей маўчаць, не моцна ён у палеміцы. Яго народ яшчэ ў школе ганяў, як шчура. Дама, расчысціўшы поле бітвы, вяла далей. «Хорошая у нас страна, и кредит молодым на строительство дают, а в Германии такого нет. Моя дочь там живет 6 лет, так самим пришлось дом покупать». Мікола не вытрымаў зноў. «Дык чаго яна сядзіць у той абарванай Германии? Хай бы сюды прыехала і за кредит построилася». Дама задыхнулася от злости, але вяла далей. «Вы вот спрашиваете, как я так сохранилась? Я внимательно отношусь к своему здоровью. Дома всегда баня, зимой в снег ныраю, а поеду к дочке, выкупаюсь в минеральном бассейне с пузырьками, массаж приму. Все там есть, все хорошо, живи не хочу. Но я вечером включу белое солнце пустыни, смотрю и плачу. Скорее бы домой. Гргачут что-то по телевизору. Что, зачем, не пойму». Мікола: «А чаму ваша маці ў 80 гадоў свіней даглядае, а не плешчацца ў мінеральным басейне?» Усе змаўчалі. Але чырвоны рот не здалася. Нанесла апошні удар, дастала з валізы шыкоўную коробку цукерак і пачаставала ўсіх аж да кіроўцы. А Міколку дэманстратыўна абнесла. Яго разабраў дурны смех. Зноў цукерачак не атрымаў за доўгі язык. Мікола адкінуўся назад і заплюшчыў вочы. Сядзенне побач з ім прагнулася. Бліжэй залунаў пах патройнага адэкалёну. Хахол пагаварыць хоча. О божа, зноў думай, як гаварыць, каб яму было панятна. Мікола моўчкі павярнуўся да суседа. «Сама не жыве тут, а мяне вучыць, як жыць», – паскардзіўся хахол і дадаў: «Зачем ты пытаешься говорить по-белорусски? У тебя не выходит. Половина слов русских, половина белорусских. И по-польску что-то. Про мой язык говорить не будем. Что ты хочешь от меня? Напиши статью «Советскую Белоруссию». Вот про что. Мне корову няма куды сдать. Можно только государству сдать. А яно дае 150 тысячаў за корову. У мяне на прокорм цяляці ў 3-4 разы больш пайшло. Что мне рабіць? Шукай іншую работу, тетка правильно сказала. Наш райсполком приказ издал, каб колхозника у город не брали. Понимаешь? Я як у турме. Лепей бы у турме. Я еду з Мінска. 2 дні в отпуску было, а погуляць няма за што. Я нідзе ў жыцці не быў. Толькі на Ірана-Афганскай граніцы і ў Чарнобылі. Отправили молодого в Чарнобыль. Кажуть, едь, ты вучыўся за государственный счет. Отдавай долги государству. Я же ўжо аддаў, так? Дык чаму я як у турме? Шукай працу. Загад выканкаму незаконны, сказаў Мікола і сам адчуў фальш. Якія тут законы?
Я напишу пра гэта, але такіх стаццёў тысячы. Яшчэ адна табе нічым не дапаможа. Лукашенко ж пра гэта знаў, так? Ён хлусіць, што не знаў. Пра гэта ж у газетах гадамі пішуць, так? Так. Ну што ж мне рабіць? Нічога не мяняецца. Гадамі нічога не мяняецца. Я люблю зямлю, я не хачу хадзіць. А больш так не магу. Я не ведаю, што табе рабіць. Сам думай. Хахол пайшоў на сваё сядзенне. А дзядзька абазваўся да Міколы. Што ж ты замаўчаў? Зачапіўся за слова, а потым зноў ад нас адвярнуўся. Гэтыя журналісты, як міліцыянеры, прычэпяцца, пакрычаць і стой, як абасраны. Уткнуўся ў сваю кніжку. Не, каб пагаварыць з людзьмі. Пра што? Пытае Мікола, павярнуўшыся, і заўважае, што адна з дзяўчатаў пільна глядзіць яму ў вочы. У яе такі выраз, быццам ён яе прыемна здзівіў. І Мікола засаромеўся, быццам і сапраўды перамог. І зноў незразумелая радасць заварушылася ўнутры. «Можна з табой сустрэцца?» – запытаўся Хахол. «Можна, толькі я паслязаўтра еду адпачываць на 10 дзён. Вазьмі тэлефон, сазвонімся». «А я раз у Самаркандзе адпачываў», – сумна сказаў Хахол. Мікола вылез з аўтобусу на прыпынак раней і пайшоў да летніку пешкі. Адчыніў хату, трохі паеў, выкасіў газон і трымерам абабіў вакол альтанкі быльнёг. Працуючы, Мікола згадаў аўтобусны інцыдэнт і, можа, упершыню добра падумаў пра простых людзей. Учора пад піва якраз гаварылі пра гэта з сябрам. Мікола: «Дапусцім, у Беларусі 100 000 няпобытавых людзей». Сябра: «Якіх?» Мікола: «Няпобытавых». Сябра: «Некалькі дзясяткаў тысяч. Астатнія паліпы». Я здзіўляюся, калі крычаць: «Людзі, адумайцеся». Народ ёсць з'явай жывой прыроды. Той, хто прыйдзе на пляж, стане над крабам і паўтарацьме: «Адумайся, ідыёце, кама паўзешы», даб'ецца большага поспеху, чым любы народнік. Цёмнае піва, цёмны вечар, цёмная злосць. Скаргі на закрыццё газетаў, інстытуцыяў, тэлевізіяў, усё менш грошай у альтэрнатыўным грамадстве, усё цяжэй зарабіць капейку. Жыццё наперадзе, як палярная ноч. Пісаць няма куды. Пераклады няма як выдаць. Знаёмыя ўцякаюць за мяжу і звозяць грошы. Наперадзе 30-й рэферэндум. Дык чаму ж на душы так светла? Пад гэтыя думкі Мікола ледзь заўважыў, што на пасе трымціць тэлефон. Ён спыніў трымар і прыклаў апарат да вуха. У слухаўцы біўся вясёлы, расхмелены голас сябра. «Дзе ты, пудзіла? Мы ў нашай лазні. 27 ліпеня адзначаем. Цябе аднаго няма». Мікола сказаў, што не прыедзе. Павіншаваў бяседу і павольна пайшоў у дом. Вось яно. Сёння 27 ліпеня. Ён згадаў, як шмат гадоў таму ў чорна-белым іхным тэлевізары паказвалі абвяшчэнне незалежнасці. Гэта было дзівам. Пахмурны дземянцей, разгубленыя міны ветэранаў і камуністаў УВС, змрочна ўрачысты твар пазняка і табло галасавання, на якім высвечваўся сенсацыйны, нікім не амроены вынік галасавання. Беларусь стала незалежнай і набыла свае адвечныя пазнакі. Сцяг і герб. Мікола ўзгадаў, як маці з бацькам пілі віно і плакалі. Бацька сказаў: «Усё, цяпер у нас ёсць свая краіна». Некалькі гадоў пасля абвяшчэння незалежнасці Мікола хадзіў на дэманстрацыі, мітынгі, і ён памятае, якія па-сапраўднаму святочныя былі калёны, калі свята яшчэ не было забароненае і забытае, як спераду ішоў генерал Грыб у белым касцюме, колькі было сцягоў і кветак. Мікола ніколі не быў згодзін з сябрам, які лічыў, што 27 ліпеня толькі бледны адбітак 25 сакавіка. Маўляў, беларускі каляндарык склаўся, і праз некалькі старонак прасачыліся барвы, кроў і радасць 25 сакавіка 1918 года.
Рэспубліка Беларусь для маладога Міколы Кахановіча заўсёды была большай рэальнасцю, чым БНР. 25 сакавіка свята ягоных бацькоў, якія памяталі пра БНР нават за часамі шматпудовы БССР. 25 сакавіка асвечанае, але абцяжаранае загінулымі жыццямі і надзеямі. 27 ліпеня новае, свежае свята маладых, якія сфармаваліся альбо нават нарадзіліся ў Рэспубліцы Беларусі. За 27 ліпеня ніхто не паміраў. Мікола прынёс са склепу і паставіў на ганак паўтузіна піва. Віна няма, будзем святкаваць півам. Мікола адсалютаваў келіхам і згадаў увесь сённяшні дзень. Гутарку ў аўтобусе, і ўласная радасць падалася яму не такой ужо і беспрычыннай. Упершыню за 10 гадоў Мікола адчуў перспектыву. Тыранія на пачатку мела шык і бляск, агідны адным і мілы іншым. Цяпер гэты бляск згас незваротна. Лукашенка быў патрэбны хоць бы на тое, каб сплюндраваць небяспечныя паняткі кшталту Расеі ды Саюзу. Чалавек нямала зрабіў для незалежнасці, але ягоны час мінае. Самы момант для новай хвалі рэнесансу. Мікола сербануў піва і дзелавіта пабіў воблінай аб прыступку. Упершыню за многія гады ён святкаваў 27 ліпеня бяскалева горачы. 2003. Менскія залёты. Ён. Я зайшоў па даведнік і ўбачыў новенькую. Мела вялікія вільготныя цёмныя вочы, лёгкія валасы, худы твар з тонкімі рысамі, нечакана моцны падбародак. А галоўнае — выгін шеі, як у Нефертіці. Такога выгіну я ніколі не бачыў у жывой жанчыны. Я думаў аднесці яе да тыпу яблынька, стройнае дрэўца, на якім клубы і грудзі, як дзве пары спелых пладоў. Але, калі яна ўстала, выявілася, што яна тыпу гітара. Сярэднія грудзі, вельмі вузкая талія і шыкоўная, вялікая, тугая... Якое выбраць слова? Задніца, дупа, тут не пасуюць. Жопу забараніў Міхаіл Падгайны. І ўвогуле, чаму такую мілую, важную частку цела называюць так груба? Таму што органы кахання тэрытарыяльна супадаюць з органамі выдзялення? Не, я таемна падабраў слова для яе ладнай часцінкі. Ступка. Яна працуе ў суседнім офісе за шкляной сцяной на калідор. Калі паліць на канапцы насупраць шкляных дзвяраў, можна хутка пазнаёміцца. Яна. Чалавек з суседняй фірмы штодня тырчыць насупраць нашага офісу і літаральна пасвіць мяне. Як я не люблю гэтай хамскай звычкі — жэрці вачыма чужое цела. Нават найтанчэйшыя, найразумнейшыя мужчыны саўгаюць вачыма, варта табе адвярнуцца. Мурашкі бягуць па ўсім целе ад іхных позіркаў. Узнікае мяшанае пачуццё асалоды, гонару за сваё цела і пагарды да мужчынаў. Ты шукаеш у іх розуму, самадастатковасці, пачуцця гумару, etc. А яны, як сцвярджаюць псіхолагі, кожныя 30 секундаў думаюць пра секс. Якая пошасць гэтыя іхныя показкі, а секс-фантазіі, што яны дасылаюць на адпаведныя сайты, такія кандовыя, убогія. Аднак я ўсё адно штовечар лезу на парнасайты і скачваю гэтыя сачыненні на вечную тэму. Жанчыны ж з усёй іхнай тонкасцю і розумам аніяк мяне не ўзбуджаюць. Хоць псіхолагі і цвердзяць, што ўсе людзі бісексуальныя па сваёй прыродзе. Вось і вер пасля гэтага людзям. Ён. Яна мяне заўважыла. Цікава, гэтая пагарда, што стаіць у чорных вачах, праўдзівая ці ўдаваная? Зрэшты, наўрад ці яна сама гэта разумее. Жанчыны такія актрысулі і хлускі, што самі з сабой загульваюцца. Я збіраюся закахаць яе ў сябе і завесці стасункі. Кветкі, кавярні, боулінг з півам.
конныя, лодачныя або роварныя шпацыры і першы секс. Гэта вельмі аздабляе жыццё. Калі яна будзе добрая ў ложку, там паглядзім, можа, варта і ажаніцца. Мне ўжо 34, пара. Заўтра падыду да яе ў абед. Яна. Я так і ведала. Сяджу учора адна ў цокольнай кавярні, падыходзіць стацыю поўнай ежы. У вас вольна? Азіраюся вакол. Прыдрацца няма да чаго, усе столікі занятыя. Халаднавата кажу, калі ласка. Чаму мужчыны гэтулькі ядуць? Сядае, уключаю смешку. Я расцягваю рот у адказ. Ой, божух, на які сум, зараз пачне клеіць. Але прыляцеў да мяне птах абламінга. Ён сказаў толькі парачку ветлівасцяў, як належыць незнаёмаму суабедніку. Потым пажадаў смачна есці, падняўся і пайшоў. Я нічога не разумею. Ён зацікаўлівае мяне, ці што? Ведае, пэўна, што жанчыны кідаюцца на ўхадзяшчую натуру. Мо кінуцца? Яму трохі за 30, як і мне. У яго добрая пастава, не тлустая, не дрыготка, але не перакачаная. Вусны цвёрдыя, не такі курыны пупок, як у майго начальніка. Акуратныя рукі, пальцы не пузатыя, пазногці высакароднай формы. Вельмі прыгожы твар і зубы ў парадку. Парфума, здаецца, кінзо. Апрануты дорага, някідка і трохі распушчана. Там гузічак расшпілены, тут гальштучак апушчаны, шкарпэткі гулівых расфарбовак. Напэўна, трусы носіць з выявамі кракадзільчыкаў маркетантаў. Кашульшы штаны строга класічныя, падобна клерк сярэдняга звяна, але вальнадумны сабе на ўме. Трэба прайсціся каля ягонага акварыуму і паглядзець, хто ж ён паводле іерархіі. Бо весціся з пісарчуком жанчыне майго кшталту не варта, я буду яго зневажаць. Ён рыбка клюнула. Бачу, гуляе каля маіх дзвярэй туды-сюды, кідае перыферыйныя позіркі. Пацешна, што жанчыны думаюць, быццам бакавы позірк уздоўж шчакі незаўважны для аб'екту. Апранула гарнітур апельсінавага калёру, спадніца вышэй за калена. Светленькія сабо, валасы высока ўзняла. Значыць, ведае пра хараство сваіх шыі ды патыліцы. Цікава, ці разумная яна, ці цікавая. Можа, ізноў кухарчына дачка, но калі што, заўжды можна даць лататы. Дзе нанесці наступны ўдар? У кавярні? Цьмяна, пошла, бяскрыла, было ўжо. А можа, вычакаць, калі сама даспее? Даводзіць яе палымянымі позіркамі, хай пабульны пупок, як у майго начальніка. Яна. Ён глядзіць на мяне такім позіркам, што ў маім касцюме плавіцца паліэстаравая ніць, але не збліжаецца. Саромеецца? Вычэквае? Трэба будзе неяк падштурхнуць яго. Па-мойму, ён ходзіць у карпаратыўную цырульню. Ён мінуў тыдзень. Працы было вышэй за дах, сядзелі да ночы, потым ішлі ў лазню. Я адчуў, што ў адносінах з суседкаю паўза пачала зацягвацца. Мой імпэт патроху сыходзіць. Варта было адразу весела, шчыра, без выкрунтасаў пазнаёміцца ў сталоўцы. А гэтая гульня... Яна. Ужо тыдзень мінуў. Паўза доўжыцца. Ягоныя позіркі ўсё больш сумныя. Відавочна, ён траціць надзею, а я адчуваю, што ён пачынае мне падабацца. У яго такі прыемны, чыста мужчынскі голас. Багаты, цёплы, фактурны. Ён часта жартуе і смяецца з сваімі супрацоўнікамі, а аднойчы ў абед узяў цёмнага піва.
Па-першае, цікава, што насмеліўся ў карпаратыўнай сталоўцы пасярод рабочага дня пацягваць піва. Іншыя, калі хочуць выпіць, не псуючую рэпутацыю, дык лык хуценька 50 грамаў і пэтразалікапсам заядуць. А ён адкінуўся на крэсла, рукі паралельна паклаў на стол і глядзіць паўз келіх некуды. У паставе столькі самавітасці і здуменнасці. Па-другое, цікава, што ён п'е густы портэр, да якога штаны прыліпаюць. Звычайна мужчыны, у адрозненне ад нас, п'юць светлую, горкую, моцную бурду. Падобна, што гэта не шараговы чалавек. Ён. Чым больш я халодую, тым гарачэйшыя і вільготнейшыя робяцца яе позіркі. Учора раніцай адмыслова сутыкнулася са мной на выхадзе з трэнажоркі. Я павітаўся і сміхнуўся, але прыпыняцца не стаў. Клянуся, ў панядзелак падпільнуе мяне ў страўні. Хоць цела і твар у яе някепскія, характар мне наўрад ці спадабаецца. Занадта рэзка пераходзіць ад халоднасці да гарачыні. Вось ужо за чыё сэрца не прыйдзецца доўга змагацца. Адно цікава, зваротны пераход ад палкасці да холаду хуткі ў яе ці не? Пабачым. Яна. Справа дрэнь. Я пачынаю влюбляцца. Цэлы уікенд чакала працы як свята. Службовыя абавязкі абцяжарваюць. Хочацца сядзець і думаць пра яго. Яшчэ з вечара ў нядзелю прадумвала вопратку, макіяж. На гэтым этапе трэба або пазнаёміцца бліжэй, або адвярнуцца. Я выбіраю першае. Хто не рызыкуе і гэтак далей. Ён. Так і ёсць. Сяджу учора, абедаю. Ужо ўсе столікі занятыя. У разгар абеду ідзе моя прынцэса стацыю. Яўна вычэквала, пакуль столікі будуць пазайманыя. Сядае да мяне, вітаецца, усміхаецца, шчабеча. Надвор'е, якасць страваў. Усе тэмы пайшлі. Я ветліва адказваў, але мяне браў одум. Не хачу яе ўжо. А яна на той стадыі, калі пачынаюць гнацца за няўлоўным Джо. Я ўглядаюся ў яе ўважліва. Ці не з тых яна жарсных натураў, якія гадамі пераследуюць мужчыну, лістамі, поглядамі, выпадковымі сустрэчамі? Не падобна. Цётка эфектная, самаўпэўненая. Але вочы насцярожваюць. З кожным днём яны робяцца ўсё больш вільготныя, чорныя і глыбокія, як дзірка ў космасе. Тут патыхае жарсцю. Трэба адсоўвацца. Яна. Ён уважліва глядзеў на мяне падчас абеду, але не зрабіў кроку насустрач. Яму трэба дапамагчы. Тут можа быць страх перад збліжэннем з жанчынамі, засвоены ў дзяцінстве, унутраная сарамлівасць або душэўная лянота. Што б гэта ні было, я хачу паспрабаваць з гэтым чалавекам. Ён. Яна проста на вочы лезе. Жанчына, якая выйшла на ловы, абружае пачуццё лоўчага, якое я так паважаю ў сабе. Свет набывае рысы унісекс. І ўсім навокал гэта даспадобы, толькі не мне, не мне. Я паляўнічы, якога паспрабавалі звесці да ролі дзічыны. І я буду жорсткі. Пакажу ёй, што мяне нельга дамагацца, быццам я трапяткая самка. Што ж, відаць, сапраўды мужчына ўва мне, мацнейшы за чалавека. Яна. Я перапыняю барацьбу. Хоць унутры мяне ўсё быццам перцам пасыпанае горкім, пякучым. Я кахаю. Мужчына і жанчына як тень. Ты да яго? Ён ад цябе. Я думала, што ў наш час можна даць мужчыну зразумець, што ён табе падабаецца, без боязі быць навязлівай. Няўжо жанчына заўжды павінна хлусіць і граць, акторстваваць у кожным руху свайго сэрца? Так нядоўга дахлусіцца да поўнай страты сябе. Так я спыняю сваю барацьбу, хаця кожны ягоны позірк і паварот галавы, і смех, і голас і рвуць мне душу. Я ледзь магу жыць. І не разумею, што гэта са мной.
Я 30гадовая кабета, у якую мужчыну было хіба трохі менш, чым у Мусаліны, закахалася ў чалавека, які не аддаўся нават пагаварыць як след. Мне свет не на уме. Ён аціхла, схуднела. Часта задумваецца, узіраецца ў акно. Здольнасць усіх жанчынаў да ўзірання ўдалеч, складанне лірычных вершаў, пісанне лістоў і дзённікаў я заўжды лічыў чымсьці непаўнавартасным. Нейкім чынам гэта нітуецца з іхнай гатоўнасцю прысыхаць і прыліпаць душой. Я ўсё яшчэ мару сустрэць тую, якую пакахаю я, і якая не адразу адкажа мне ўзаемнасцю. А пакуль баўлю час з сябрамі або сам. П.С. Але які ў яе выгін шыі. 2003. Зіму перажылі. Прырода такая простая. Яна любіць раскідаць свае далонькі. Якія далонькі? Восенню пяціпалыя, зімою шасціпалыя. Вецер падзьмуў спачатку ў дудачку, потым у дудку, затым у дуду. І вось калі вецер зароў у дуду, тут і прыйшла яна. Князёўна зіма 2004 бездакорная. Людзі цялёпкаюцца ў складках ейных строяў. Выразны малюнак галля на снезе, лупаты месяц, бы акрывелая сава. Маё сэрца нехта п'е праз саломінку, і яго засталося мала. А тое, што засталося, цягуча і балюча ўздымаецца ўгару. У твой род. Тлумачэння гэтаму няма. І Янін сусед, былы міліцыянт, а цяпер піраман і дрэваненавіснік з белым білетам. Поначы ён падпальвае людскія дзверы і пілуе дрэвы, выключна высакародныя. Таполяў ды бярозаў не чапае. Уначы нягоднік спілаваў перад апошняю з Яніных 10 туяў. Акно згалела і злысела. І месяц часцей зазірае, і жыватастыя сарокі перасталі віцца. Звалілі сарокі. А былі гэта самыя прыгожыя птушкі на свеце. Вееракрылыя, простахвостыя, чорна-белыя, графіка сёлетняй зімы. Яна настукала на суседа ў міліцыю, але міліцыянты не зачапілі былога калегу. І праўда, хто будзе клапаціцца пра нейкую там тую? У краіне цяжкое становішча, на хлеб не хапае. У краінах, дзе пілуюць туі, ніколі не хапае хлеба. Гэта ясна як дзень. Але свайго розуму нікому ў галаву не ўваб'еш. Яна стаіць на гаўбцы і лічыць пянькі, папіваючы каву з носіка заварніка. Ніколі не спрабавалі? Глыточкі дробныя, у доўгім скрыўленым носіку гулка булькае, быццам кальян паліш. А галоўнае, можна піць краёчкам рота. А калі хочаш скрывіць сусвету казіную морду, то піццё кавы крывым ротам – самая справа. Часам хочацца сысці дамоў. У сапраўднае дамоў. Чарговы мужчына пакуецца ад Яны прэч. Настрой у яго сварлівы. Ты эгаістка, хочаш па-кепскаму, сыду па-кепскаму. Аддавай, не марудзячы мае рэчы. Бяры. Стаіць за плечнікам, цвеліць бровы, думае, чым зачапіць. І карціны твае гаўно, не пішы болей, бо не ўмееш, колькі не дзярыся. Глядзіш сабе ў пуп і думаеш, што гэта пуп зямлі. Яна сапраўды так думае. Гэты хлопец біць не ўмее. От называецца дадзеў. Яна ўсё ведае пра сябе і сваю пісаніну. А сама Янка трэснула яго лепей, таму што мужчынаў біць лёгка, толькі адбяры ў іх перамогу. Паранілі цябе, адкінь іх, як вяпрук адкідае сабак. І ідзі сабе далей. Быць свіннёй надзвычай прыемна, хаця не заўжды проста. Яна зведала лепшых мужчын сваёй краіны. Некаторых і ў біблійным сэнсе.
У іх усё ў парадку з розумам і патэнцыяй, іхныя хаты ломяцца ад паліцаў з кнігамі, але Яна любіць мужчынаў, схільных да перманентных выбрыкаў на мяжы асобы, схільных да ўнутраных інтэлектоўных і эмацыйных прыгодаў, а тыя спяць у сваёй абалонцы, як немаўляты. Таму Яна страціла цікавасць і валачэцца па горадзе, не падымаючы вачэй, быццам капае труфелі. Яна пашырала свядомасць у тройцы з дапамогаю зуброўкі. Пасябравала з нейкімі тынэйджэрамі і пачала іх таксама вучыць пашыраць свядомасць. Дайшлі да таго, што тынэйджэры сталі падкідаць яе на руках знізу ўверх наўскасяка да закуранай троечнай столі. Не ўтрымалі, і Яна спланавала на стол з аб'едкамі. Калі п'еш, жыццё вакол, як у замаруджаных здымках. І акуляры Яніны спланавалі, ды бразнуліся аб краёк фаянсоўкі з салатаю. Пырснула шкло, так апасродкавана рэалізуецца лёзунг морды ў салату. Вечар пара было закругляць. Матэрыялізаваўся нехта, хто клапатліва павёў яе да выхаду. Пасадзіў таксоўку і знік. Ланцужок п'яных дзівосаў. Уначы Яна сасніла, што некалькі мужчынаў саджаюць высокія туі, а яна стаіць на гаўбцы, папіваючы каву з імбрычка. На тым баку вуліцы вялізная малпа спрабуе згвалціць жанчыну. Ад групы рабочых аддзяляецца высокі мужчына ў зялёным, як мох, аксамітным строі і з каштанавымі кудзеркамі да сярэдзіны плечаў. Кудзеры доўгія, але не тлустыя, а гэта не абы-якое дзіва. Ён кінуўся ратаваць жанчыну, не рагатаў, не торкаў пальцам у сакавітае здарэнне, як себручкі. Ён разбіў малпу аб мур, пагладзіў жанчыну па шчацэ і пайшоў ізноў саджаць туі. Яна кінула імбрык і саскочыла з гаўбца. Лёгка саскочыла, таму што яна чакала падставы лёгка саскочыць. Саскочыць можна і з гатэлю «Беларусь», было б толькі дзеўкі дзеля чаго. «Гэй!» — крыкнула Яна. Ён спыніўся і цалкам павярнуўся, з той падсвядомай каралеўскай пачцівасцю, якое наяве не ўбачыш. Глядзеў адным вокам. З твару ён таксама аказаўся валасатым, кучаравая бародка, вусы, пасма закрывае правы профіль. Яна падумала, што ён аднавокі. Яна не магла разгледзець, сапраўды гэта патрэбны мужчына ці зноў нейкі пабытовы варыянт, і папрасіла: «Дазвольце разгледзець ваш твар». Ён паважна і трохі смяшліва кіўнуў. Яна прыціснулася да яго і адвяла валасы з вока. Твар аказаўся тварам патрэбнага мужчыны, а цела Яне не спадабалася. Вузкае, тонкае, які жаль, гэта Дон Кіхот. Але гэта быў менавіта той мужчына. «Ты не зманіў», — падумала Яна. У адхіне каўняра яна пабачыла, ён носіць пірсінг, а гадочкаў яму не менш за 45. Прыціснулася да яго мацней і сказала: «Я ваш варыянт?» «Дурное пытанне», — адказаў ён. Ягоная пасма спаўзла на вока зноў. Ён мякка паклаў на Яну рукі, быццам збіраўся танчыць. Гэта было адчуванне, быццам ты патрапіла ў свет, створаны паводле тваіх уласных крывых лякалаў. Не трэба вяртацца ў Менск, Беларусь, на вуліцу Брыкета, месца адвечных кампрамісаў. Яна толькі была расчараваная тым, што ейная асоба споўнілася праз мужчыну. Так звыкла, так плоска. Бабы не могуць споўніцца самі праз сябе, а толькі сканекціўшыся з героем. Але хай, тушкай ці пудзелам ты патрапіла на той свет і атрымала таго мужчыну. І тут Яначку разбудзіў, так, о жах, гэта быў сон, страшны грукат на гаўбцы. Ідыёт спілаваў і падпаліў апошнюю тую. Туя палянская сястра апошняя бразнула аб гаўбец, пабіла бутлю з вымаразкамі і сарвала мацерыну паляндвіцу. І Янка ў момант страціла ўсё: тую марожаную гарэлку, сарок, вераб'ёў
І новы свет пад новым небам. Вось, значыць, як ты са мной. Але падману тут не было. Гэты сон важнейшы, чым усе каханкі, складзеныя ў кучу. Вечарам яна зноў пайшла ў тройку. 2 разы запар тройка можа і забіць, але яшчэ больш дастаюць сённяшнія страты. Заля для курцоў гула, забітая пад завязку, а заля для тых, хто не курыць, была пустая, толькі ў куце спаў нейкі п'янтос. Яна ўзяла 2 стромыя чырвоныя адвёрткі, села тварам да акна, абчаплянага ланцугамі. У зрэнку патрапілі месяц, калматая ел каля французскай амбасады, вечаровае неба, банальнае і напышлівае, як афіцэрская парадка з пагонамі. Пад елкаю непарушна стаялі нахохленыя міліцыянты, служкі, бацькі і мужы. Будучыя піраманы. Адвёртка пачала ператвараць свет у ружовы бардэль. Гэта добры міласэрны момант. Мільёны п'яніцаў зразумеюць мяне. Валацуга паварушыўся і падняў галаву. О, гэта быў зялёны чалавек, толькі п'яны, як зямля. Валасы ў яго аказаліся тлустыя, як ва ўсіх доўгавалосых мужчынаў. Абменныя працэсы ў іх занадта актыўныя. І касцюм не аксамітны, а скураны. І пірсінг не ў грудзях, а ў носе. Але валасы гэтак жа закрывалі паўтвару. І штаны пабраліся ў зморшчыны на вузкіх клубах, а галоўнае, нават абсалютна п'яны ён захоўваў несвядомае высакародства, пачцівасць да ўсяго свету. Яна паднялася і хіснулася ад грэйпу, змяшанага з хваляваннем. Падышла да яго і сказала: «Можна мне разгледзець ваш твар?» Ён нічога не адказаў. І гэта было не супадзенне, але глядзеў пачцівы і смяшліва, як у сне. Яна падняла руку і адсунула валасы. На яе зірнула аточанае чорнымі вейкамі зялёна-блакітнае вока, але яно было нядоўгае, як беларускае возера, а длінное. Менавіта длінное, лінг. Лінг, бясконцае, вымаляванае нетутэйшым пэндзлем. Усё было добра, расказваць не будзем. Шкада, што яна не памятае, як ён знік. Дакладна не ведаю, ці быў ён увогуле, альбо ягонае з'яўленне вынік пашырэння янінай свядомасці. Яна сніць яго часта, свайго зялёнага чалавека. Быццам ён дражніцца пад вакном: «Рапунцель, Рапунцель, прачнись, спусці свае косачкі ўніз». А няма ў яе ніякіх косачак. Іх спілаваў п'яны піраман. Спускаць няма чаго. Зялёнаму каралю не забрацца ў акно. Давядзецца нам спусціцца да яго шляхам алкагалізацыі. Жыве Беларусь! Ева Вежнавец і ейныя сёстры, студзень 2004. Хутка вылупіцца цмок. Прачытаўшы першыя ж літары, пачынай разам са мною думаць аб радасці і літасці. Гэтая арка і ёсць тым блакітным выйсцем. Пакажы сваё сэрца і атрымаеш свабоду ад корпус дэлікці. А сёмая чэшчу зубы і слухаю дыялог па суседскім радыё. Карэспандэнтка з той самай ліслівасцю, з якой Белрадыё ходзіць у любімы народ. Вы будуеце дамы, адраджайце вёску, вам, напэўна ж, вельмі гэта падабаецца. Ну, напэўна ж, каровішча ты. Сельскі будаўнік. Я сам адсюда родам, нравится, конечно. Карэспандэнтка. І за колькі дом можаце паставіць? Сельскі будаўнік. За пару нядзель, если матэрыялы будуць падвозіць вовремя. А будовелька ідзе ўжо паўгоду, матэрыялаў не падвозіць. А вы п'яце на сонейку і робіце дзяцей тамтэйшым даяркам. Карэспандэнтка. Хорошыя домікі будуеце? Сама не бачыш, дурніца. Будаўнік.
як для сельскіх жыцеляў, дык хорошыя, корэспандэнтка. Да яшчэ бясплатныя, будаўнік. Ну, дыктар, яловым голасам на тле нейкага тэхнакратычнага выцця і бухання. Праграма адраджэння вёскі, каб вы задушыліся. Я, між іншага, з народам такая ж хлуслівая і ліслівая, як гэтая каляжанка-валяжанка. Таму мне наканавана лёгка сыходзіцца з розным ахвосцем, быццам мы плавалі ў адной балеі. Нядаўна я пераехала, спадзеючыся пазбавіцца ад сацыяльнага балясту, які штовечара набіваўся піць са мной чарніла. Ад раі дворніцы, славы самалёта мыйніка і ад гены, які хацеў са мною сысціся і жыць. У першы ж вечар на новай хаце я заліла суседзяў. Прыйшла маладая алкагаліца з кватэры ўнізе і запатрабавала 20 000 на рамонт. Што ж, дала. Учора зноў званок у дзверы. На кілімчыку стаіць тоўстая баба ў бэрэце і ў байкавым халаце. Тоўстая, сапе. «Ванда Вінцэнтаўна», прадстаўляецца яна і сцягвае бэрэт. Я бачу лысіну. «Учора гэтая сука моя нявестка прапіла твае 20 000, а потым і мой парык. Схадзі ў краму па гарэлку, бо мне цяжка. Я інвалід другой групы». Разумеючы, што гэта моя новая прыяцелька, я бяру грошы і іду па гарэлку. Ванда Вінцэнтаўна хоча мне заплаціць 5 000 за паслугі. Я не бяру, збягаю з лесвіцы, і старая кідае мне 5000-нік. Фіялетавая купюра злятае да ног, я падымаю яе і бягу далей. Па прыступках гарохам коцяцца словы. «Бо я буду часта пасылаць цябе па гарэлку». У мяне крыза ідэнтычнасці. У мяне паражэнне мозгу ад гэтай рэчаіснасці. У мяне даўно не было прыгодаў. Мне б хацелася вырушыць у горад і пагнацца за нейкім чалавекам або ідэяю, так захапіцца, каб і на працу не ісці. Але няма ідэяў і людзей, за якімі б я пабегла, і я іду ў сваю рэдакцыю. Мне 30 з хвосцікам. На пачатку кар'еры я друкавала на машынцы, цяпер у мяне Pentium, а ў краіне нічога не змянілася. Адно чапяткі ўскрываюць схаваныя сэнсы. Астмасфера, калекатывізм, калека і атавізм. Але найгорш дастаецца краіне. Бедарусь, бедларусь, намёк на быдлам, а аднойчы і быдларусь атрымалася. І нарэшце ветралёт, як поцяг да мары. Тым днём шэфы даручылі мне напісаць тэкст на тэму «Чарнобыль асэнсаваны беларускай літаратурай ці не?». Абяцалі выдатна заплаціць. За тыя грошы я магла перасадзіць кветкі, занавесіць новым хусцем вокны і яшчэ заставалася на збор Грынуэя. Надзейныя правераныя рэчы. Пералік я набрала на кампутары, раздрукавала і стала чытаць, пакуль стымуляцыя не загусцее на гэтулькі, каб мне ўзяцца за працу. Адзінае, што я магу напісаць на вялікія тэмы – Хатынь, Чарнобыль, вялікая перамога, бацькі і дзяды, мір і стабільнасць – фак. А гэта не аплачваецца. Давядзецца выціскаць сябе як цюбік. Цікава, што я не абыходжуся ні з кім, так як з сабою. Чарнобыль. Не пішацца. Я пайшла на лесвіцу і пакурыла для стымуляцыі. Сапраўдны рыцар павінен сустракаць непазбежнасць, узняўшы забрала і не адводзячы сталёва-шэрых вачэй, простых як корт. Я склала спіс творцаў, што асвятлялі тэму Чарнобыль, і рушыла тэлефанаваць кампазітару Буль-Буль-Булькіну, які напісаў ці то кантату, ці то араторыю пад назваю «Горкі палын». Банал у анал. «Алё», сказаў Буль-Буль-Булькін. Не даўшы яму і пікнуць, я лісліва залапатала. «Выбачай, што я цябе турбую, але мне патрэбна твая дапамога». На гэтую фразу клююць не толькі капрызлівыя творцы, а нават свалачныя чыноўнікі. «Хто гэта?» – здзіўлена запытаў Буль-Буль-Булькін. Я назвалася і не паспела раз'явіць рот для наступнай фразы пасткі, як Буль-Буль-Булькін прамовіў.
Гэта ты, цынічнае, прадажнае, халоднае і самазакаханае стварэнне, якое маскуецца пад эксцэнтрычную кабетку. Я люблю Бульбуль-Булькіна. Ён не падобны ні на кога і ні на што. Гэта адзіны чалавек на свеце, з якім я магу палаяцца. Каго я пракінула гэтым разам? Я прасіў цябе надрукаваць штосьці пра мае гастролі, а ты мне як адмовіла? Ты пяеш, пакуль табе чалавек патрэбен, а потым разварочваешся. Гэта праўда. Не будзем прыкідваць яе вецейкам. Але ты мне заўсёды будзеш патрэбен. Я стаю на вакзале, чакаю машыны, каб забраць перадачу з Вільні. Я ў адным гарнітуры мерзну. Калі ты прыедзеш за 10 хвілінаў, я табе скажу ўсё, што трэба, і ты паедзеш са мной у госці да добрых людзей. Ужо апранаюся. Слухай, як мабілка зашуршыць у рукаве. І я нырнула ў байку, у калідор, у таксоўку. Я буду сябе з Бульбуль-Булькіна як інтэрв'юэра, але не пражыву без яго самога. Не будзе як сказаць і пачуць праўду. Ягоную шыракаплечую танкастанную постаць я ўбачыла здалёк. Ён мерз у зялёным гарнітуры, зялёным гальштуку і блакітнай кашулі, а ля ног стаяла брыдкая чырвоная торба. Буль-Буль-Булькін — дасканалая карцінка. Лішнія толькі торба і вакзальны натоўп. Ён пайшоў насустрач, шырока усміхаючыся. Я працягнула руку і хацела абняцца, але ён адсунуў мяне і стаў аглядаць. Любая працоўная жанчына за 30 скажа вам, што не варта так пільна разглядаць яе ў бязлітасным святле поўдня. Я думаў, раз вясна, ты будзеш у нечым аблягальным, яркім, ногі будуць, грудзі там. Я здзівілася. Гадамі я хаджу ў джынсах, байках і тапках з вялікай чорнай торбаю. І ён абвіў мяне доўгімі рукамі, спрытна прайшоўся па ўсіх ландшафтах, а потым узяў за руку і павёў да тралейбуса. Ён быў сяняваты ад холаду, пёр вялізную торбу. Я моцная, люблю перарастаўляць мэблю, насіць торбы, таму я вырвала руку, пераняла яму дарогу і паспрабавала хапянуць торбу. Ён спрытна выкруціўся. Але лекцыі пра жаноцкасць не чытаў. І на тым дзякуй. У тралейбусе я слухала яго як праз туман, бо непакоілася, ці правільна ён зразумеў словы «дарагі» і «я люблю цябе». Ці трэба сказаць яму, што я жаноча-мужчынскімі справамі не цікаўлюся. Але Буль-Буль-Булькін вядомы эксцэнтрык. Мо для яго пацалункі-абдымункі норма? Я падняла забрала і паглядзела простым, як корт, сталёва-шэрым позіркам у ягоны смуглы і падрапаны твар. Андрэй, перастань. Я не маю на ўвазе нічога такога. Пасажыры з усіх бакоў сунулі да нас круглыя вушкі і вострыя пыскі, і я спрабавала адсунуцца ад Буль-Буль-Булькіна. Але з-ад тролейбуса з размаху торкнулася тварам у ягоную шыю. Я прывыкла ўсім глядзець у пераносе ці на макаўку, але Буль-Буль-Булькін аказаўся вышэйшы. Ён прыціснуўся да мяне і сказаў, што яму на ўсё пляваць. Ён змерз і хоча пагрэцца. Мне так спадабаліся ягоныя правільныя эрганамічныя абдымкі, што я вырашыла так і даехаць. А вылезшы сказаць, каб заторкнуў сабе рукі куды-небудзь. Мы выйшлі ля супермаркету і на прыступках сустрэліся з Ганнай, невысокай, моцна збітай, жвавай. У яе быў гомельскі твар, смуглы, цемнавокі, трохі дзетлікаваты. Ганна грае на скрыпцы, мы пойдзем да яе ў госці. Сталі раіцца, што набыць. Ганна хацела шампанскага, я віна, а Буль-Буль-Булькін хацеў чакаць на ганку апазіцыянэра Міколу, каб перадаць яму скрутак, пракламацыі. Буль-Буль-Булькін дастаў з кішэні дробную купюру і даў на закупы. Я дакінула сваіх і зайшла ў краму. З пункту гледжання свінства, курэчаства і кароўства чалавечая крама выглядае жахліва. Я купіла сыру, кменнага хлеба, чылійскага віна, савецкага шампанскага, бісквіт і набор цукерак для дамы. На гэтым грошы скончыліся. За мной, схаваўшыся за сталяжамі, цікавалі ахоўнікі. Таму што я нагадваю у лірыку Мэнгоф, а не шляхетнага рыцара.
Апазіцыянер Мікола ўжо забраў у Бульбуль-Булькіна торбу. Добра, што гэтая разлезлая пачвара была не Андрэева. І стаяў гаманіў. У яго быў чэпісты і недаверлівы позірк, бледна-блакітныя вочы і макабрычныя светлыя вусы. Ясна, кахепіст, угадала я. Шырокая душа Бульбуль-Булькін ужо запрашаў Міколу пайсці з намі. Але Коля палічыў за лепшае паклеіць улёткі. Мы рушылі на гулянку. Шляхетны Бульбуль-Булькін адабраў мяне пакет з пітвом. Андрэй і Ганна ішлі спераду і гаманілі пра сваё музычнае, а мне было так утульна плесціся ззаду. У Ганны былі высокія сіняногія фужэры. Мы пачалі піць з іх шампанскае і заядаць бісквітам. Галодная і стурбаваная, я хутка адчула, як у галаве шуміць касцёр. Андрэй дастаў Ганніну скрыпку і пачаў граць урыўкі з ягоныя кантаты ці там араторыі. Мне стала сорамна. Музыка была сапраўдная. Яна аджыўляла зацёртыя паняткі. Бадай заўтра я здолею напісаць пра Чарнобыль. Ганна з Андрэем гралі па чарзе і паказвалі здымкі са сваіх бясконцых гастроляў. Андрэй збегаў яшчэ па пляшку. Не такі сквапны. Потым мы гаварылі пра Беларусь. Я ёрнічала. Распавяла пра Беларусь, Бедларусь і Быдларусь, за што расійскамоўная Ганна дала мне па пысе. За Беларусь мне па пысе. Я не магла нарадавацца на гэтую поўху. Перайшлі да размову пра секс. Жанчына не павінна быць нічыйнай, пераконваў нас з Ганнаю Андрэй. Летась, падхапіла Ганна, мы ездзілі ў Арабскія Эміраты. Я ледзь не выйшла замуж. Я была гатовая прыняць іслам. Я адчула сябе такой абароненай, свабоднай ад страху, трывогі. Па законе ён абавязаны глядзець мяне ўсё жыццё, нават калі мне там нагу, руку адарве ці рак прыкінецца. Гэта і ёсць сапраўдная свабода для жанчыны. Нічыйная жанчына вяне і сохне, сказаў Андрэй, абняў мяне і пачаў гладзіць твар, да якога месяцамі не дакраналіся нічые рукі, апрача маіх. Ганна гладзіла мяне па спіне над джынсамі. Але я хачу радасці і свабоды, а не размнажэння ў няволі. Я дапіла келіх і сказала пра гэта. Я разумею, гэта смешна, ды ўсё ж думаю, што чалавек большы за гэты свет. Ясна, сказала Ганна, яна яшчэ маленькая. Ідзі смажыць бульбу. І я пайшла на кухню. Скрэсці бульбу. Яны прыйшлі за мной. З новая пляшка, якую Ганна выцягла з антрысоляў. Гэта ўжо была сяброўская пляшка. Мы абдымаліся, елі бульбу, плакалі, гаварылі языкамі, паплятайкамі. Потым Ганна пайшла нас праводзіць, і мартынсам, нібы амонавец, выбіла фанерныя дзверы. «Вось», — сказала яна. Мы залезлі ў той самы тралейбус, і Бульбуль-Булькін абняў мяне гэтак жа натуральна. Ён гладзіў мой твар, а мяне больш цікавіў маладзён з вішнёвымі вачыма, што нядрыўна глядзеў на нас і прагна слухаў. І было незразумела, па чым сумаваўся гэты юнак, па п'янай жанчыне ці па жывой беларушчыне. Я вярнулася непапэцканая, я адамкнула свае дзверы, з палёгкай скінула торбу, тапкі, байку, майку, станік, шкарпэткі. У адных джинсах выпіла на кухні нагбом. Хто я? Недалюбленая, нічыйная жанчына? Нарцыз? Андрагін? Недалесбійка? Перагетерасексуалка? Не? Няма ні мужчын, ні жанчын, ні Эліна, ні Юдэя. Я рыцар Граэленд з адкрытым забралам і сталёвым кордам. У суседзяў па радыё завыў гімн. Я полезла ў лядоўню, дастала яйкі з надпісам «З Пасхой», выдзьмухала іх і пафарбавала на памаранчовыя. Паклала іх у гняздо малінаўкі, якую знайшла летась. У мяне пекная калекцыя птушыных гнёздаў. На яйкі я пасадзіла памаранчовага пеўніка-сувенірка. Хай вылупіцца аранжава-залацісты цмок. Мы ўсе зачакаліся. Травень 2005. Агенцыя шчасця. Кася. «Еўка, ёсць работка.
А, не трэба мне работка, у мяне яшчэ грошы ёсць. Дурніца, карова, так бы ляжала на баку. Ты зарабі, ты ж любіш такое. Трэба жаніхоў суправадзіць, паперакладаць трохі, прыгледзець там за імі. У Барановічы ліду і горадню хіба. Так-так, і ў горадню. Света, 29 год, добрыя ногі, настаўніца. Кася, пайшла ты нахер са сваёй канюшняй, ногі хвост. Сама сваіх жарабцоў жані. Еўка, цябе пакормяць, дома пабудзеш, на Беларусь паглядзіш, з людзьмі пасядзіш. Ну што ты кіснеш? Янка ж там на месцы сядзіць, ёй пазвані. Еўка, ведаеш што? Янка закрасівая для такой работы. Нявесты ў пройгрышы. Мужыкі за 3 дні раз'езда ў яе закохваюцца і пачынаюць па рэстаранах вадзіць і рукі прапаноўваць. А ты ў самы раз не крыўдуй. Ды і возьмеш нядорага, а? Я пагадзілася. Кася ўмее падкарміць маё вечна галоднае пачуццё гумару. Яна была настаўніца, цяпер жонка падваршаўскага селяніна, спаржу гадуюць. Знудзіўшыся сядзець у вялікім гулкім доме, справадзіла сюды замуж 2-3 знаёмак, а потым паставіла справу прафесійна. Зарэгістравала шлюбную агенцыю і жаніць палякаў з беларускамі. Украінкі не праходзяць, іх тут шмат, працуюць у дамох, таму іх сталі ўспрымаць як прыслугу. А беларускі сядзяць у Беларусі, у бядзе і няволі чакаюць паноў на белых канёх. Падобна так думаюць польскія мужчыны, і ў гэтым ёсць доля праўды. Адно, што я б лепей ажанілася з порсткай кабецінай, якая рушыць у свет па капейку і шчасце, чым з мілай, цярплівай і цягавітай, якая пальцам не паварушыць, каб выграмоліцца з багны на сухое. Па мне, дык лепей прадаваць сваю працу, чым сябе. У светлых, сухіх і пустых лёхах Касінага дому прытульна і чыста, шэранькая суконная падлога, на сцяне каляндар, дні жаніховых ваяжоў, абведзеныя асадкаю. Мяккі куток з кампутарам на століку, чайнік на шафцы і ўсё. Калі хочаце трохі грошай, завядзіце такую агенцыю. Жаніць захад з усходам цяпер справа богаўгодная. Можам сшыць наш кантынент і трохі пачысціць мазгі заходнікам і ўсходнікам. Адны атупелі ад спакою і сытасці, другія ад зайздрасці і беднасці. Тым больш, што Расія цяпер нас не дзеліць. Абапал Касі на канапе сядзяць 2 плячыстыя мужыкі ў кашулях і джынсах, чаравікі сціплыя, дарагія і чыстыя. На выгляд цыбульныя магнаты. Божа, чаму ў Беларусі сяляне выглядаюць як канцлягерныя скрыпелі, якім яшчэ і бухаць дазволена? І чаму, дзеля Бога святога, яны ўсім задаволеныя? Прысутныя вітаюцца са мной няўважліва. Захапіліся пошукам жонак у кампе. Кася клікае па фотках, а кліенты просяць. Твар пакажы. Так. Буйней. А цяпер увесь корпус. І ногі. Вось гэта хто, Жана ці Віка? Я стаю за шырокімі спінамі жаніхоў, пазіраю на экранных дамаў, дарэчы, вельмі мілыя. Ці не гараць у іх вушы, твары і ногі цяпер, калі іхны, магчыма, будучы муж лапае іх мышкаю. Мне хочацца сказаць мужикам, што Жана ім не па зубах. Віка так, нават Анжэлу, которую можна здабыць, а вось Жана, шыш. Ніводная Жана за рольніка не пойдзе. Я іх перабачыла ўсе адна ў адну. Але цемнавокае, рашучае аблічча Жаны ў атачэнні пышных каштанавых валасоў збівае абодвух кандыдатаў у стропу. Просім Жану. Бярэм таксама пышную Юлю і худую Ірэну, блондынку Святлану з інтэнсіўным макіяжам і яшчэ 2-3 кандыдаткі падкінуць на месцах Касінай агентэсы, настаўніцы мясцовых школаў. Яны зарабляюць мала, таму ахвотна падрабляюць арыфлэем, дробнай кантрабандай і сватаннем. Мы едзем польскаю дарогаю ў прасторным і зручным аўто Яцка. Яцак мне падабаецца. У яго ўсё зручнае, дыхтоўнае, без самавыстаўлення і пыхі. Добры дом, добрае аўто, самому трохі за 40. Манеры хлапечыя, сімпатычны, вельмі натуральны фацэт. У іншых варунках я сама б з прыемнасцю б за яго пайшла.
Юрак, хутчэй нават пан Ежы, за 50, твар пазначаны слядамі ад зажыўшых скулак, быццам чэрці гарох малацілі. Але не брыдкі, цалкам нармальны мужчына, спакойны, маўклівы. Толькі 25-29 ён дарэмна навыбіраў. Ну, зрэшты, хоча цудаў. Будуць цуды. Мужчыны любяць часам зрабіць сябе дурня. Я маўчу, бо Кася параіла не надта адцвечваць, каб я лішнім ферментам не сапсавала тонкі працэс залётаў, выбару, роздумаў і хвалявання. Карацей, той працэс, які завецца знаёмствам па абвестцы. І каб я не пераключала ўвагу на сябе. І каб не выступала даматканым псіхолягам для кліентаў. Вельмі зручна. Маўчыш, пазіраеш, у госці ходзіш, а табе яшчэ за гэта і плоцяць. Цяпер я сяджу на заднім сядзенні побач з жаніхоўскім прычындаллем, торбай, набітай плюшавымі сэрцайкамі, каробкамі цукерак і яшчэ нечым у шалёсткіх пакетиках. За пару гадзінаў яны прызвычаіліся да маёй нямой прысутнасці і пачалі дзяліцца між собку страхамі і надзеямі. «Ты чаму у Беларусь па жонку едзеш? Полек табе мала?» – пытаецца Яцек. «Да ведаеш, механік, который мне машыны абслугоўвае, ажаніўся з беларускаю. Цяпер жыве як у раі. Яна яго корміць, поіць, каву ў ложак падае, масаж робіць, спінку шаруе. Любіць ледзь не на руках носіць. Нават педикюр яму робіць. Слухаецца ва ўсім, нікуды не лезе. І не дурная такая, ёсць пра што пагаварыць. Толькі не надта маладая, гадоў 40. Нашто ён такую браў, калі на выбар столькі маладых? Яшчэ мог бы дзіця зрабіць». «Ну, 40гадовы таксама можна дзіця зрабіць», – не пагаджаецца Яцек. «Мяне маці нарадзіла, калі ёй 38 было і нічога. А ты за маладухамі не ганяйся, сам жа не малады. Абставяць яны цябе?» «Мяне не абставяць, я стары верабей», – упэўнена кажа Юрак. Пэўна, былая жонка далася Юрку ў знакі. Дарога бяжыць так, як ёй належыць. Хутка і шэра. Едзем і едзем, я і час перастала адчуваць. Паабапалу святочным чэрвеньскім маўчанні дзікае разналессі і разнатраўе. Нешта змяняецца ў гэтым разналессі і разнатраўі, няўлоўна, але так выразна, што я разумею. Беларусь. Набліжаецца Беларусь. Мая траўма. Сэрца пачынае расці, а гізунды скручваюцца жгутом. Я дастаю з торбы малютку жолантковай, адхопліваю адразу палову. Робіцца добра. Кідаю вокам, ці не запарбалі мяне жаніхі. Юрак спіць, а Яцек падміргвае ў люстэрка. Я складваю пальцы ў колца. Яцек смяецца. Далей едзем моўчкі. Святлана. У гатэлі, куды нас засялілі, цёмна і ўдзень, і ўначы. І калідоры цёмныя, і нумары падслепаватыя. Халаднавата. Бялізныя покрывы чыстыя, гарачая вада, лазінкі пры нумарох. Але ладзіць гешэфты я б тут не хацела. Так пуста, што заняцца няма чым. Толькі піць, паліць і трахацца. Юрык сустракаецца тут са Святланай. Бляндынка, 29, ладная. Юрык адсядае ад таршэру, каб не было відна блізачкаў на твары. Я саджуся на ложак пры вакне. Чакаем. У гулкім калідоры стук абцасаў, але не шпілек. І на тым дзякуй, калі б яна яшчэ на шпільках была. Юрык ідзе адчыняць, і да нашага пакою заходзіць дзіва. Света выгадаваная і апранутая ў стылі, які распаўсюдзіўся ў нас апошнія 10 год. Вельмі высокая і стройная, кароткі ў абліпку шведарок, белы з блішчастым матылём наперадзе, блакітныя джинсы ў зусім лютую абліпку, серабрыстае сабо, у руцэ белая торбачка. Строй 20годкі ў 30 год, аднак стварае ўражанне чагосьці гуляшчага. Грудзі і ягадзіцы тырчаць, як стрынгеры. Запахла начнымі агнямі, разгулам, барамі і танцамі.
Твар у Светы невялікі, вочы абведзеныя чорным і блакітным, пад высокімі роўнымі бровамі блішчастыя цені. Рот пафарбаваны памадай, якая ў рэклямах называецца аб'ёмны бляск. Ужо з парогу Света нервова усміхаецца. Шырока расцягвае вусны, блісне зубамі, сцягне вусны і праз секунду зноў. І бліс. Бясконцыя ногі ідэальнай формы. Юрак аслеп, як сыч, і дрыжыць, як хорт. Прапануе ёй сесці. Яна сядае і пачынае гаварыць. Шкада, што ніхто, апрача мяне, яе не чуе. Яе расейшчына такая местачковая, што аж недаверы. У нашым мястэчку акурат так і гаварылі. «Дзеўшка, куды пуць дзержыцца?» «Чаму такая прыгожая асоба не знайшла сабе партнера?» — пытаецца Юрак са свайго цёмнага кута. Вочы ягоныя ажно свецяцца ў цемры. «Ой, знаете, здесь одни русские, а наши русские мужчины мне не совсем подходят. Они плохо воспитаны. Мне кажется, что на Западе мужчина чувствует, что женщина — это всегда женщина». Што б гэта сентэнцыя азначала, думаю я, але пытацца не наважваюся. Бачу, што Юрак не хацеў бы ўмяшання ў дыялог з красаўкаю. «А якога пані хацела мужчыну?» — пытаецца ён. «Мужчина должен быть самостоятельным, щедрым, умным. Он должен оценить и понимать женщину». Ключавое слово тут «шчодры». Я зазіраю ў твар Юрыку, ці разумее ён. Перакладаць ці не? Перасцерагаць ці не? Я здесь работаю воспитательницей в детском саду. Денег нет, выйти некуда, в ресторан даже не сходишь. Мужчины подходящие уже все женатые, я же не буду встречаться с 20-летними, мне ведь самой 29. «Гэта так», — кажа Юрик, «а мне ўжо больш за 45. Я для пані не надта стары». Святлана не разумее. Я абрадавалася, ёсць магчымасць адпрацаваць хлеб. «Пан Ежу вас пытаецца, ці не занадта стары для вас. Яму больш за 45, кажу». «Што? Што вы сказалі?» Святлана перавяла на мяне вялізныя бліскучыя вочы. Я паўтарыла. «Это вы по-беларускі разговариваете?» — поцікавілася яна. «Так, я перакладчыца з Менску». І яна секунду глядзела на мяне, потым вырашыла не абращаць внимания и отказала наўпрост Юрку. «Нет, возраст ваш меня не смущает, а вот рост — да. Видите, я очень высокая. Давайте померяемся». Юрик няўцямна зірнуў на мяне. «Пані Святлана хоча з панам памерыцца ростам», — растлумачыла я. Яны сталі носам да носу. Света узвышалася на галаву. «Нет, вы мне не падыходзіце», — сказала яна і хутенька села. «А хай пані абцасы здыме», — попросіў Юрик. Света скинула сабо. Усё одно розница была капитальная. «Извините, вы мне не подходите. Желаю удачи и до свидания». И также, беспарапынна усміхаючыся, дзіва пакінула пакой. Сумны Юрик дастаў з тумбара пляшку каньяку і заахвочвальна хітнуў галавой. «Ды не», — сказала я, — «на працы не п'ю. Дабранач, калі трэба, пан мяне пакліча». «Гэта была б вельмі шыкоўная жонка», — уздыхнуў Юрик. «Мяне б на яе не хапіла». Спусціўшыся выпіць, я заўважыла пры століку Святлану з 2 сяброўкамі. На стале пляшка каньяку, чакалядка і цыгаркі. Святлана відавочна дзялілася падрабязнасцямі, сакатала як муха. Ад суседняга століка на іх уважліва прыглядаліся 2 шыракаплечых ягамосцяў паўднёвага складу. Далі Бог, Свеце трэба памяняць працу. І дзеці ў садку яўна б выйгралі. Яна раптам устала и накіравалася до моего столику. «Можно?» «Так». «Слушай, а у тебя нет там кого повыше, помоложе, чем этот твой Юрок?
Мы вот с девочками посидели, подумали, пропадем мы здесь. Юля пышнуля. Калі б я шукала суджанага раджанага, я б рабіла інакш. Не пісала б у агенцыі, не ашпорылася б па гэтых гатэлях. Пайшла б у лес, выкапала б корань папараці, не квет, які шукаюць з дуру, а папараць ручку. Бярэш корань тарчоўніка і адразаеш зародкі лістоў, апрача 5. Выйдзе ручка з кручкаватымі пальцамі. Трэба яе прасушыць на святаянскім вогнішчы і вазіць з сабою, і драпаць гэтай лапаю тых, хто табе спадабаўся. Калі не зачаруеш, дык хоць увагу на сябе звернеш. Яшчэ спосаб. Скрыжуй 2 пальцы і трымай іх так, пакуль не сустрэнеш 3 сабак. А стрэўшы 3 сабак, пажадай добрага шлюбу, добрага быту і добрай смерці. Усё роўна ў пошуках партнера памыляйся так часта, што магія не найгоршы спосаб. А вось з Юляй пышнуляй памыліцца немагчыма. Уся бачная, 0 хлусні ці ўдавання. І яна прымае нас дома. Пагадзілася пазнаёміцца з абодвума жаніхамі зараз. Мы сядзім за столікам, на вязаных сурвэтках вазачка з печывам, цукеркі, гарбата, нават нейкая мармеляда. І Юліна гаворка нагадвае пэчворк з расійскіх, беларускіх і польскіх мэтлухаў. Стараецца, каб было больш зразумела палякам. Мы ж помнім, што раней тут Польшча была, да 1939 году. Чаму б тут зноў Польшчы не стаць? Знаеце, тут жыць, з кожным днём усё хуже і хуже. Эканамічная ситуация, и пьют усе. Работаешь, а денег нет. Я устала. В Польше лучше. Я была на Мазурах и в Белостоке, а в Варшаве не была. А пан из Варшавы? И пан тоже? Наверное, хороший город. Вы знаете, я устала. Здесь ничего нет. Ничего нового не бывает. Каждый день одно и то же. И парни какие-то скучные. Не поговорить ничего. Пьют все, некультурные. На Западе все по-другому. Да и нет как-то здесь парней таких. Я понимаю, выбирает всегда мужчина, а женщина на 2-м месте. Я это понимаю, и так жить хочу. Но они же все пьют и мало зарабатывают. Я швеей работаю, люблю шить, печь, готовить. Я хочу выйти замуж и остаться в Польше. Главное, чтобы он был католик. Юля невысокая, пульхная дзяўчына з кучаравымі цёмнымі валасамі, добрым тварам, у вочы соразмоўцы глядзіць проста, без нейкіх там намераў штосьці выразіць. У прасторнай вязанай кофці і ў белай блузцы. Яна бясконца кранальная, і, як па мне, то падыходзіць абодвум, як выкапаная. Але ейны аповед пра сумнае і безнадзейнае жыццё, беспадзейнасць і безграшовасць прыгаломшвае палякаў. Яны спусцілі галовы і круцяць у руках лыжачкі. Ты занадта простая, дарагая. Гэтыя мужчыны хочуць уратаваць прынцэсу, а не швачку. Але каб потым прынцэса рабіла ім педыкюр. Мы едзем у гатэль. Абодва маўчаць. Вядома ж, шкадуюць, што не могуць абраць гэтую маладую, спакойную хатнюю дзяўчыну. Надзея ажаніцца чэзне. Я хачу, каб чалавек мне падыходзіў, кажа Яцык. Нічога асаблівага, проста каб падыходзіў, а не каб ажаніцца любой цаной. Юрак ківае. А я думаю, хорошая ж дзяўчына, бяры ды жыві. Хто цябе вырве з багна, Юля? Тут Польшча было, чаму б тут Польшчы не стаць? Вось і ўся праўда пра квітнеючую і моцную Беларусь. Ірэна худая. Дзверы адчыняе немаладуха, аўтульная, пульхная цётка ў фартуху. Я закрываю рукою рот, чакаючы скандалу, але цётка распеўна кажа: «Przepraszam państwa, witam państwa, Irena jest w sali».
Ну і прынцэса сраная. Жаніх прыйшоў, а яна аўдыенцыю дае. Але, убачыўшы Ірэну, я разумею, што яна проста вусцішна саромеецца. Твар бурачковага колеру, рукамі цярэбіць усё, што не пападзе. Затое гэта супакаяльна ўздзейнічае на Ярка. Ён робіцца рыцарам, кланяецца, знаёміцца, вітаецца і з Ірэнаю, і з яе маці, і нават бабцею, якая зазірае ў дзверы. Mieszkamy tutaj od lat, nawet nie pamiętamy od kiedy, ale nigdy nie ustawaliśmy tęsknić za Polską, rozpowiada maci. Kiedy wyjeżdżam do Polski, podjeżdżamy do granicy i serce we mnie rośnie i coś się ściska w brzuchu. Irena też tęskni za Polską i właśnie dlatego postanowiłyśmy znaleźć jej Polaka. Самі мы не местныя, карацей. Маці плача, Ірына таксама пачынае гаварыць пра любоў да Польшчы, пра танскноту. Яцык сядае ля яе і слухае. Ды Алёх пайшоў без мяне, і я стамілася круціць галавой ад аднаго да другога, дэманструючы гатовасць адрабіць ганарар. Ды ну яго той ганарар. Нажывацца на адзінокіх хлопах і сарамлівых паннах, пільнаваць гэтую капейку. І я пайшла за кулісы. За кулісамі, як заўжды, ішла самая работа. Парылі, жарылі, яцка падкарміць. Вось гэта правільна. А то некаторыя паставіць вазачку печыва на плеценым сурвэце. Быццам князь чартарыйскі да іх прыехаў. Яцык, селянін, нармальны чалавечы селянін. Яму трэба з'есці добра, пагаварыць як след, можа чарачку кульнуць нават. А заўтра зноў можна згадаць, што ён прыстойны еўрапейскі фермер. Скажыце, калі ласка, ці можна мне ў прыбіральню? Маці схамянулася. Ой, хадземце, я пакажу. Вярнулася я не да Яцка з Ірэнаю, а на кухню да кабетаў. Маці відавочна абрадавалася, пасадзіла пры стале і стала выпытваць. А скажыце, Яцак ужо з кім сустракаўся? Так, ён выбірае ўжо трэці дом, а некаторыя ў гатэль прыходзяць. І як вам наша Ірэначка? Ірэначка ваша ў парадку. Я б яе выбрала, быўшы мужиком. Маці ўдзячна засмяялася. А самі вы замужам? Ну, як вам сказаць, жыву з чалавекам. Ну, цяпер свет такі, усе жывуць. Яна гаварыла са мной па-беларуску, не збіваючыся на лірычную пальшчызну. Ну, а якія там прыходзілі? Розныя. Адны нармальныя, хорошыя, другія так сабе. Маці завяла. Ой, як цяжка знайсці мужчыну тут. Хто п'е, хто курыць, хто валочыцца. Несур'ёзныя. Ды Ірачцы ўжо па 30. Усе пажаніліся. Ой, а мы вып'еце чарачка. Цэлы дзень у машыне стаміліся, наездзіліся. Стому-то няма, але б чаму не выпіць? Я адпіваю трохі гарэлачкі, закусваю нейкім блінцом і кажу: Ірэна ваша, разумніца, правільна зрабіла, што ў агенцыю пайшла. У Польшчы мужчыны лепшыя. А вы самі там жывяце ці тут? І там, і тут. У палякаў ёсць грошы. А як маеш грошы, дык і сам харошы. А ў нашых толькі на гарэлку. Граю на публіку. За кілішак і блін. А маці гаварыла са мной, але ўнутрана прыслухоўвалася, што адбываецца за сцяной. Урэшце наладавала паднос міскамі талеркамі і падалася ў залю. Я адхлябнула зноў, разважаючы, сядзець тут ці падацца да хлебадаўцы. Зноў дурная залежнасць ад незразумела чаго. Зноў боўтаюся не прышый кабылі хвост. Дастала жуйку, пачала жаваць. Не ставала яшчэ нявеста ў перапалухаць перагарам. Падамся бадай у залю, разведаю абстаноўку. Я паднялася, паставіла кілішак у мыйку. Бабка падняла вочы ад міскі з бульбаю. А ты чаго замуж не ідзеш? Паляка сабе не знойдзеш. А я не хачу замуж. Увогуле замуж не хачу, сказала я, гледзячы старой проста ў нос.
Мне надокучило трымаць этыкет. И я не хотела, сказала старая. Зусім не хотела раджацца жанчынай. Не люблю баб. Жанскі труд цяжкі і дурны. Усё жыццё перарабіла на гэтых палякаў. І цяпер дзеўку туды замуж пруць. Халеру яны з'ядуць і трастаю закусяць. Хто? Нявестка моя. Сама з палякаў, і бацька яе з палякаў, і маці з палякаў, і дзеўку туды пруць. Тьфу! А мы самі не з палякаў. Я ў Ляхавічах школу канчала. Я таксама не з палякаў. А чым палякі кепскія? Ой, кепскія, кепскія. Ганарыстыя, упартыя, а фанабэры і той. А як моя цётка выйшла за мазура, дык вярнулася без вока. Ён яе біў, каб андаракі не насіла. А андаракі, гэта ж пасаг, сама ткала. Не, паляк гэта табе не нашага заводу. Нашаму як дасі ў плечы, дык і сціхне, а паляку ого! Ну, не ведаю. А што вы робіце? Клёцкі трус бульбу не бачыш? Я з гэтымі палякамі разам не ела і есці не буду. Жанна. Жанна з гародні гаворыць чыстай, яснай расейшчынай. У яе падоўжаныя вочы, няроўныя белыя зубы і пышныя валасы. На сценах прыстойныя рэпрадукцыі, у шафах кнігі па тэатразнаўстве. Па-польску Жанна не гаворыць. Я пробовала изучать польский, но я говорю с акцентом. А надо говорить правильно или не говорить вообще? Я па-жаўнерску чётка перакладаю з польскай на расейскую. Пасля выпадку са светы я зразумела, што не варта тыцкаць кліентам пад нос сваю асобу і нацыянальнасць. Хай палякі знайдуць сабе расейскіх жонак. Нашто я свой фермент падмешваю ў гэтую куламесу? Якога партнера пані шукае? Раньше я работала в театре, теперь работаю в школе. На работе из 35 человек только один мужчина, и тот пожилой, учитель физкультуры. А мне нужен прежде всего интеллигентный человек, который бы меня понимал. Я не верю, что браки заключаются на небесах, но нужно искать подходящего человека. Я ищу. В конце концов, выбирает всегда женщина. Я думаю, что вы все-таки найдете того, кого ищете. Здесь ли, в Польше ли. Думаю, что все будет в порядке. Жанна не прапановая женихам ні кавы, ні гарбаты, і гэта дрэнны знак. Яна глядзіць сваімі вачыма на выкаце дружалюбна, але цвёрда. Жаніхі падаліся ёй цельпукаватымі, і яна не хоча марнаваць свой час. Наколькі я разумею, пані не хоча працягваць знаёмства. Жанна ветліва усміхаецца. Нет, не хочу. То навошта пані писала ў агенцию, что шукае мужа? Я действительно ищу мужа на Западе. Здесь я его не найду. Я уже была замужем, ничего не вышло. Здесь люди очень зажатые, испуганные. Я приехала из Казахстана. Там все по-другому. А здесь все придавленные какие-то. Я хочу уехать дальше, на Запад. Я вас провожу? Бярэ толькі тое, што ёй патрэбна. Шчаслівай дарогі на захад, Жанна. У Беларусі табе, відаць, і сапраўды дабра не будзе. Тут ціск, як у марыянскай упадзіне. Беларуса сплюшчыла і скрывіла, як камбалу. Вока вылезла на бок, цела ў блін скамечыла, плаўнікі на задніцу вывернула, але ж плазуе трохі, а іншыя тут зусім не выжываюць. П.С. А Яцык з Ірэнаю такі ажаніліся, і мы на вяселлі былі, і мёд пілі, па вусах цякло, а ў рот не трапіла. Забярыце нас замуж, ну забярыце нас замуж, мы будем шараваць вам спіну і рабіць педикюр. Нам устыла жыць пры сквапным і злым бацьку, а свайго дому ў нас няма. Чэрвень 2007.
Шлях дробнай сволачы. Праўда сякеры хлусня для камля. Праўды ў свеце няма. Ля-ля. Дажынкі. У той дзень я сидзела ў офісе і нікога не чапала. Аж зум, пад сталом зазваніў мабільнік. Котка грызе правадок мае зарадкі, ён робіцца ўсё карацейшы, вось чаму тэлефон зараджаецца ў разетцы пад сталом, а я лажу пад яго. Мая сястра ніколі б сабе гэтага не дазволіла. Заміж падрэзваць правадок ды поўзаць пад сталом, яна б набыла новую зарадку. Уся талковасць дасталася ёй. Мне нічога не перапала. Ад яе быў званок, кліча на абед. Сястрыца моя працуе ў газеце «Савецкая Беларусь», станцыя метро «Акадэмія навук». А я на радыё «Вольная Беларусь», станцыя метро «Парк сківіцоўцаў». Калі правесці рысу паміж нашымі канторамі, то акурат на сярэдзіне знаходзіцца дыетычная сталоўка, у якой мы зрэдку сыходзімся. Гэта недастаткова добрае месца для сястры, затое нейтральная зямля, да якой ісці пароўну. Да і ейныя калегі не заспеюць за крамольным кантактам. Сястра ацэліць у начальніцы аддзелу. Яе завуць Віка, а мяне Люба. Так нас назваў тата. У 1972 годзе ён вандроўны, петушчы геолог, які не разведаў нічога апрача палявога шпату, прыстаў у прымы да нашай маці, скончыў завочна на агранома і зрабіўся аседлым адмыслоўцам па кармавых культурах. Ягоныя гатункі ВДНГ прайшлі. Бацька часта кажа, што Віка названая ў гонар Вікі, я ў гонар Лубіну. Можа, і жартуе. Прынамсі, два гатункі ягонай рэдзькі – нашыя цёзкі. Бацька і цяпер падпрацоўвае, вырошчвае гатунковую бульбу. Ён герой сацыялістычнай працы. У вёсцы яго так і клічуць – герой. Нашу маці – героіха, а нас, адпаведна, героевы дзеці. Калі я зайшла ў дыетычку, Віка ўжо нарвавалася і звінела пярсцёнкамі па шклянцы. «Ну і чаго звала?» – запыталася я. Апошнія гады, працуючы ў розных Беларусях, мы сустракаліся рэдка. Нават да бацькоў ездзілі паасобку. Мне здавалася, што столік падзяляе нябачная мяжа, і паветра на баку Вікі цяжкае, і рукі ў яе цяжкія, і, напэўна, халодныя, па самыя пазногці налітыя здрадаю і хлуснёй. Віка, пэўна, думае пра мяне тое ж самае. Некалькі секундаў мы глядзелі адна на адну з цікаўнай агідаю. Бацька званіў. Нарэшце сказала Віка. У яго радыкуліт. Сена неагрэбленае. Трэба паехаць парабіць. Вічка, сунічка, ды ты здурнела са сваім бацькам. Я паслала нядаўна грошай, хай ноймуць каго. Я не паеду грэбці ніякай атавы. Ды ён мяне і не запрашаў. І ён папрасіў, каб я табе перадала. Ён табе не звоніць, бо ведае, што ты будзеш раўсці. Бацька мог бы без усялякай атавы жыць на геройскую пенсію і належаць да чыстыя публікі. А калі ён унадзіўся ў сялянства, не разумею, чаму я павінна гуляць у ягонае хобі. Свінькоўскі ў чадзеле, трэба нам ехаць, дадала сястра. Маці і сын Свінькоўскія памагалі бацькам на палетку за пляшку і ежу. У чадзелі? Паставілі брашку ў печы, накрылі коўдрай. Варанда згарэла, а яны патруціліся дымам. Ой, ну, хай ноймуць іншых. Калі няма грошай, я пашлю. Грошы я пасылала. І сумку пасылала аўтобусам. Тата просіць прыехаць. Дарэчы, там на востраве Дажынкі я буду пісаць для СБ, на лічбавы. Магла б падкінуць табе запісы. Ананімна, натуральна. Калярыт, лічбы, цёмнае сялянства, галасы кіраўнікоў. Табе ж ніхто слова не скажа, сама ведаеш. Не скажа, каштавана ўжо. А віцы з дарагой душой. Яна жаданы госць у выканкамах, у калгасах, шпіталёх і школах, куды мяне могуць і не пусціць. А як пусцяць, дык наплятуць кашалёў. Ды голас не заўжды дазволяць запісаць. Але раней Віка мне ніколі не прапаноўвала падкінуць запісы. На тым яе кар'ера і стаіць.
Ды і я не хачу яе падстаўляць, я не Паўлік Марозаў. Так і атрымалася, што пры канцы жніўня мы прыкацілі на роварах да бацькавага ўрочышча, разышліся метраў на 200, пачалі зграбаць хвасцістае сена ды насіць у копы. Я перакананая, што бацька мае на ўвазе нейкі іншы сэнс, чымся нарыхтоўка харчоў карове. Нешта кшталту выхавання пакорлівасці і любові да зямлі. Віка, 30гадовая баба, з пазногцямі ў кветачкі цягае сена. Ды я тут не прышы кабылі хвост. Але я хоць бунтую, дастала з заплечніка плюстыкоўку джинтона. Адкрыю вам паднявольную працу нельга выконваць без алкаголю. Усе вяскоўцы ведаюць гэтую вялікую таямніцу. Усе апрача Вікі. Я не бачачы адчувала, што яна няўхвальна глядзіць на маё прыхлёбванне. Ну і хай. Я грэбла і насіла і грэбла, пастанавіўшы, што падыму галаву толькі на сярэдзіне дзялкі. Усё было скончана за нейкія 4 гадзіны. Месца было глухое, толькі пару разоў праехалі камбайны з дальняга поля. Мы сабраліся ехаць назад. Сястрыца акуратна навязала сахорды граблі на багажнік ды стырно. Я закруціла шпагат абы-як. Руль не варочаўся. Спынілася, перавязала. Я нічога ніколі не раблю як след, калі мяне прымушаюць. У Паўночнай Карэі ёсць панятак праца любові. Гэта бясплатная праца на карысць грамадства. Ніхто не пытаецца, ці хачу я выконваць працу любові. Можа, я лічу за лепшае адкупіцца. За такімі роздумамі я не заўважыла, як мы праехалі кіляметры з 2. Мы сахоры грэблі, бэрсаліся. Урэшце сахоравы зуб праклёнуў мне камеру. Давядзецца ісці пешкі. Дадому было далёка. Застагнала Віка. Як я стамілася з табою, ты вярэпаўка. Ну што нам цяпер? 5 кіламетраў пешкадрала ісці? Цябе ніхто не просіць. Я павяду ровар, а ты едзь сабе наперад. Праз гадзінкі 1,5 дачэпаю. На прыроду полюбуюся. Аднак Віка спешылася, і мы моўчкі пайшлі мераць кіляметры. Быў той самы час, як лета перакідваецца ў восень. Цішком змыліся стрыжы і ластаўкі, рэзкія свісты, крыклівыя сцізорыкі. На кожным слупе ўздоўж дарогі парамі сядзелі буслы. Конскія каштаны яшчэ не палопаліся. Добра кінуць неаблуплены каштан за каўнер ворагу, а аблуплены, цёплы і гладкі сябру. Зацвіў плюшч. У ягоныя кветкі, бы п'янюшкі ў кубак, торкаліся апошнія пчолы. Мы ўвайшлі ў закінутую вёску. Ціха, глуха, як гітляроўцаў страчаюць. Жывых засталося хат 10. Глогавы жываплот ля праваленай крамы. На старой бярэзіне, што працягнула галіну праз дарогу, ветер колотит бляшаную табличку. Автолавка приезжает по средам и пятницам с 15 до 17:00. Остановка у магазина. На галине бьется шпарка, сердце вёсачки татарка. На такім же дроце татарскія мужчыны вешалі старых сабак. Бывало, пойдзеш увосень по грыбы, знойдзеш шкілет на дроце. Ля палавейкі можна напіцца. Помніш, у яе калодзіш на вуліцы? Кажа сасмяглая Віка. Ды і мне мласнавата пасля хімічнага джинтону. Калодзіш быў на месцы, але ні аглоблі, ні вядра на жорве не было. Мы трохі парыкалі ў студню і пайшлі далей. Татарка складалася з адной вуліцы, што цягнецца кіляметры на 4. Хаты паваліліся, якая куды. З паблізкага лесу па-пластунску напаўзала ажына. Аднак сады здзічэць не паспелі. Давай залезем у які гародчык, ды наямуся яблыкаў ці якіх сліваў, прапанавала я. Яйкі, млека, курка, шпэк. Мы загналі ровары ў густы слюняк, пералезлі пахілы плот, паплецены з крапівою, ды вярнуліся ў тыя часы, калі былі сястрычкамі, Любай і Вікай. Хадзілі ў адну клясу і мелі адно жыццё на дваіх. Віка выцірала нямытыя слівы аб штаны, я банданаю. А сумна, што дзічая вёска. Помніш, колькі разоў нас тата сюдою вазіў? Людзей было
Дзяцей таўклося, завяла яна Катрынку. Няма нічога сумнага, сказала я. Праз 10 гадоў знікнуць і сады, вырасце і ажыннік, і алешнік, будуць малінаўкі гнёзды віць, ды ваўкі лазіць. Людзі і лясы проста ваююць пераменным поспехам. То там задыслякуюцца, то сям. Да як тут жылі ў гэтай татарцы? Ні лазня, ні крамы, ні садка, ні школы, паўсё трэба ў дамашаны цягнуцца. Ветраны перадвосеньскі дзень, сонца і пыл, крапіва і слівы. Рай, бездум, сама пасвіцца. Мы нават ажынаў трохі знайшлі. І тут цішу парваў жаночы енк. Пірат, Мухтар, фас, фас, бач, абселі, не дажаруцца ніяк. Мы вокамгненна залезлі на закінуты склеп, пабралі апалыя сукі, а ўнізе заскакалі і загаўкалі 2 калматыя зубатыя кундалі. Гаспадыня не паказвалася. «Добрый дзень! Гэта прысады нашай радні! Яны нам дазваляюць лазіць!» пракрычала я неабачнай кабеце. Бэзавыя кусты рассунуліся, і з суседняга гароду вылезла босая пажылая жанчына, карычневая кофта, шарая спадніца, задрала галаву, аздобленую плястыкавым грэбнем. «О, героевы девочки! Зласце! Пайшлі прэч, ваўкарэзінавы, апошнія сабакам. Я думала, гэта малыя зноў цярэбяцца. Хадземце ў хату, я вам малачка дам». «Не, дзякуй. А вы адкуль нас ведаеце?» «А вы не пазналі. Усё ў бібліятэку да мяне беглі, як маленькія былі». Мы вырачыліся на старую кабету. Некалі Вольга Мікалаёўна насіла прычоску куклаю, хадзіла ў сарафане з белай блюзкай і з брошкаю пад горлам. Раз выгнала нас з бібліятэкі, бо мы прыйшлі туды ў купальніках. Цяпер жа перад намі стаяла бабка, босая і загарэлая. Мы выйшлі з ёю на дарогу. «Як не хочаце ў хату, да давайце тут сядзем». Вольга Мікалаёўна падабрала спадніцу, апусцілася проста ў пухкі пыл і ўтапіла ў ім худыя ногі. Я села на раму ровара, а Віка засталася стаяць, дзівуючыся на Мікалаёўну. Нам карцела ўведаць, што з ёю сталася. «Чуваць, вы абедзве ў Мінску на добрай рабоце, але паразводзіліся. Чаго вам не жылося?» – запыталася старая. «А так, не выйшла жыццё», – адказала Віка. Было відаць, што бабка не так прагне слухаць, як гаварыць. «А майго ж на смерць парэзалі. Мама вам не казала? Шахвараст гэты рыжы сцебануў старою касою. Пасядзеў у Слуцку, а цяпер выпусцілі яго. 30 гадоў паскудзіць. То цяля ўкрадзе, то хлеў людзям падпаліць. І нічога яму не зробіш. Сын палкоўнікам у Слуцку. А і Васечка мой з дзяцінства быў павалячка. Я помню, як малы быў, немцы яму ўсю кроў адкачалі. Ледзь выхадзілі. Крываножанькі быў лысенькі, сінякамі пад вачыма, белы, як той сыр. І вось усё жыццё абы як то бокам, то скокам. Вывучыўся, пайшоў на водаканал, шлюзы ставіў, канавы аплетаў. Ён ужо і стары быў, а 150 000 свае браў. Як няшчаснага, дык і грошы губяць. Унадзіўся да Тані хадзіць, да суседкі. Ёй 27, п'е як халява, а яму ўжо 65 было. Я яму казала, ёй не ты, ёй грошы твае патрэбныя. Не паслухаў. Так і бегаў туды. Усе грошы туды аддаваў. Я яго і выгнала, а яна яго не карміла. Краў у мяне малако бедны. Пастаўлю вядро здаваць, а ён літр украдзе вадою далье. Ох, я яго падлавіла, дык салярую і абліла. Запалкі трымаю на пагатове і кажу: «Ах жа ж ты пайшоў да тае халявы, дык яшчэ і малако маё піць будзеш. Падлаўлю яшчэ, дык падпалю». Так ён і пайшоў, а тады той дурны зазлаваў, ведама, сам там кавалерыўся. Стаў біць майго старога, той у міліцыю. Участковы пагаварыў з гэтым рыжым, і больш нічога. А тады і Васька пагнаў кароў адпасваць, ды заснуў. А рыжага карова наелася медуніцы з малачаем, ды здохла вечарам. Ох жа, што і захадзіўся. Збіў і Ваську на горкі яблык.
Я кажу, падавай у суд. Ну і прысудзілі таму 3 мільёны штрафу. Усё з хлява павыводзіў, а мой стары якраз да мяне перайшоў. Ну раз едзем мы канём. Купілі парасята ў дамашанах. А той гад плот абкошваў, як угледзеў нас, дык за касу скок к нам і разануў. Мне нічога, толькі трохі парэзаў, а ў Івасіка і мяса і кішкі вылезлі. Павезлі ў Слуцак. Ды што там ужо было весці? А гэтаму белы білет далі. Ён ізноў тут. Ах, падпалю я яго. Мікалаюна гаварыла доўга, Віка спачувальна слухала, а мне не цярпелася змыцца. Такіх гісторыяў у нашых пастаралях процьма. У Мікалаюны сваё жыццё, у мяне сваё. Малако, хлеб і вопратка ў яе ёсць. Дровы і сена дадуць улады і заслужана дадуць. Гэтая ж самая Мікалаюна, цяпер я яе ідэнтыфікавала. Хвалілася летусь у краме. От жыццё дык жыццё, некалі я ў школу хадзіла, лямаючы голымі пятамі лядок, а цяпер кум каралю 2 пары ботаў маю. Адны свае, другія дачка аддала. На мінулых выбарах, як бацька сядзеў у камісіі, а я прыйшла паглядзець, такая бабка, праходзячы ля партрэту прэзідэнта, загаласіла: «Ой, хорошенькі ж ты мой галубочак, так ужо пазірае сваімі вочачкамі». Ягонаму ж канкурэнту бабка тыцнула дулю: «На табе, воўч'я поўсць, бач, чаго захацеў». Тут праявіліся і жаночае пачуццё да асаністага прэзідэнта і своеасаблівая культура. Выбары ў беларусаў праходзяць раз на пакаленне. Іншае ўспрымаецца як мітусня. Нашто мяняць шыла на мыла. Так я і сказала Віцы, калі мы ўрэшце пакінулі Мікалаюну з сабакамі. Мы выйшлі з вёскі, не сустрэўшы ні душы, толькі 2 запозненыя змейкі перасеклі дарогу, пакінуўшы разводы ў пылі. Можа, глушэча спадвігла Віку, і тая ўпершыню за гады і гады загаварыла пра палітыку. Яны першы раз самі выбіралі. Не каго падсунулі, а каго самі хацелі. І выбіралі з цэлай плоймы людзей. Выбралі, каго выбралі, і цяпер адмовіцца сорамна. Яны яго не здадуць. Да і магчымасці такой ужо не будзе, адказала я. Тут здарылася нечаканка. Віка наблізілася і, нахіліўшыся праз ровар, зашаптала блізка, гледзячы мне ў твар: «Слухай, нічога не будзе, пакуль ён не памрэ. Як ты гэтага не разумееш? Сыдзі ты за пазіцыі, пакуль не позна. Ты што, не бачыш, якія цяжкія часы ідуць? Іх трэба перацярпець, прашу цябе, сыдзі». Ну і куды ж я сыду, Віка? У школу, у раёнку, у бізнес. Я думаю, простых хлебаедаў чапаць не будуць, не 37-й год. Якраз, можа, і 37-й. Я думаю, Расею зноў скрывіла на асаблівы шлях. Сама туды радасна прэцца, прыхапіўшы апошніх саюзнікаў. Хто паспеў вылюдніць, той адваліўся. Ну, а расейскія справы ты сама ведаеш. Круты кіпень, варацца ўсе. Не гавары так, а то яшчэ збудзецца. Праўда, мы цяпер асобная краіна. Віка, што ты як цяля? Помніш доследы са злучанымі сасудамі? Беларусь і Расія, з ласкі твайго шэфа, сазлучаныя, а мы з табой, напрыклад, адлучаныя. Ясна як пень. Я буду на сметніку гісторыі, а ты ў падручніках. Я буду хадзіць у калабарацыяністах і здрадніках, а ты ў заслужаных журналістах БССР. Праўда, калабарацыяністы будуць усплываць раз на 3 пакаленні, а так дык цыраваць будзеце вы. Мае дзеці будуць хадзіць у школу па вуліцы і імя цябе. А можа, наадварот, выкінуць цябе з кагорты за парочашчыя сувязі. Віка трохі зазлавала. Усё ж мы са сваім народам. Жывем на беларускія грошы, робім на беларускую ўладу. А вы то на нямецкія, то на амерыканскія, а хто плаціць, той і замаўляе музыку. Народ, Віка, менавіта. А пра грошы і замовы ты сама ўсё ведаеш. Што ты пра дажынкі напішаш? Паглядзім. Ой, а ты ўжо што напішаш? Мы адвярнуліся адна ад аднае і пачалі глядзець на дарогу. О, гэта някепская ідэйка, кажу я.
Давай я напишу за цябе, а ты за мяне. Азораныя шчасцем твары хлебаробаў і гэтак далей. Перакрыўленыя ад п'янства аматары крыжачка працуюць за шэлег і вешаюцца ў хлявох, парыруе Віка. Пасярэдзіне жыццё. Мы пераходзілі апошні поплаў перад нашай вёскай. Далей пачынаўся лес. Раптам нешта прымусіла мяне азірнуцца. Далёка па полі, неяк кумільгаючы, апусціўшы лоб да зямлі, да нас валюхалася нейкая прыгорбленая істота. Ці то чалавек, ці то сабака. Здалёк блізарукаватыя вочы не бачылі. Яна здагоніць нас ля лесу, зразумела я. Мяне працяў люты жах. Віка, хто гэта? Крыкнула я, паказваючы назад. Віка азірнулася, збялела і крыкнула: «Уцякай, ма!» Мы пабеглі ў лес. Па каранёх затарахцелі ровары. Кінуць іх мы не наважыліся. Бацька-умелец сам зрабіў іх зламача. Беражлівасць і кемнасць. Пару разоў мы азіраліся і ўжо пачалі верашчаць на бягу. Істота, прыгнуўшы лоб да нашых слядоў, валюхала ўслед. Хто гэта? Ваўкалак, шалёны кундаль, рыжы забойца і Ваські, вясковы вар'ят, прывід павешанага па восені пса. Гэтыя жахі мільгалі ў маёй галаве, і я ляцела ўсё хутчэй. Віка не адставала, аднак на бягу прапыхкала: Ён адзін, а нас двое. Ну чаго мы ўцякаем? А ты насмеліся зірнуць яму ў твар? Крыкнула я, і мы наддалі яшчэ. Нейкім цудам праз дрэвы да нас данесліся слабыя крыкі: «Люба! Віка!» Крычаў мужчына. «Любка, гэта чалавек. І наш чалавек!» — усклікнула Віка. Мы спыніліся і пачалі чакаць. Насустрач не пайшлі. Страх да канца не прайшоў. «Чаго вы беглі?» — запытаў знаёмы голас, і з-за дрэваў з'явіўся чалавек з неяк дзіўна вывернутай галавой. Яна была нахіленая наперад, і чалавек выварочваў яе, каб пабачыць нас. «Дзеўкі, гэта ж я так шыю зламаў!» — сказаў мужчына, і мы пазналі нашага аднаклясніка Рому. Рома рабіў інжынерам па ТБ на крухмальні, а потым ажаніўся ды вярнуўся ў Дамашаны. «Ромка, дзе ж ты так звярэдзіўся?» — закрычалі мы. «У Дамашанах мяне Квазымодам завуць. І анекдот прыдумалі. Стаяць два механізатары, падыходзіць трэці, пытае: «Хлопцы, што гэта за Квазымода?» А гэта наш інжынер па тэхніцы бяспекі. Ну, карацей, за летась упаў я са снопавязалкі. Тэхніка старая дабіты, ўсё валіцца. Ды п'яны я быў. Ляжаў доўга, быццам зраслося, а потым перакрывіла так, што свету не бачу. Далей інваліднасць, дык я цяпер турфабрыкетную стражую. А чаго я гнаўся за вамі, дзеўкі? Я тут запісаў словы пра карчуна. Зусім гад заеў. Дык вы ж карэспандэнты, надрукуеце, толькі майго імя не давайце, ананімна. Я яму суд прайграў. Хацеў, каб пенсію далі, а ён даказваў, што я п'яны быў. Карачун дырэктар саўгасу? Гэта цяпер не саўгас, а падсобнае хазяйства. Лукашенко аддаў нас камбінату Мінск-Домбуд, а яны прывезлі каручуна старшынём. Ну, хабар даў, паверце. Адукацыі няма, бімсаха завочна скончыў. Ні вуха, ні рыла не разбірае, а ўжо як распанеў, чацвёртую жонку мяняе. У Менск мяхі шлі, а людзям няма на што прасюка выкарміць. Ось, я вам пакажу. Напісаў друкаванымі літарамі. Ля клюбу раз павесіў, дык ён мяне сустрэў і кажа: «Рома, яшчэ раз убачу, зусім галаву адкручу». І Ромік працягнуў некалькі аркушаў са школьнага сшытка, спісаных старанным друкам. Там значылася: «Жыццё калгаснікаў в Дамашаны пры дырэктару Карачуну Сергею Івановичу». Слова дырэктара для народу. У мяне ў калгасе дысцыпліна. Вось скажу бухгалтэрыі стаць ракам і насыпаць сабе пяску ў жопу. Насыплюць. Маўчы, сука, бо застрэлю. Прыехаў на торфаўчастак прыстраляць вянтоўку. Страляў па пустых пляшках. На полі працавала сям'я. Бацька й гаворыць:
Но калі б, не дай Божа, трапілі ў нас, чаму не папярэдзілі, што страляць меце? Дырэктар наставіў вінтоўку на дачку. Дзяўчынку доўга лячылі па бабках, крычала па начох. Прыехаў дырэктар да буртоў. Паляводка і кажа: «Іванович, я працую ў выходныя, мне заробак трэба даць двайны. Раз табе паложана, на табе, Ніна, на пляшку роднага кута, ды ідзі ты ў сраку». І паляводка ўзяла 2000, а потым доўга хадзіла ў пошуках роднага кута. Унізе драбнюткім шрыфтам было напісана: «Пачытай і перадай другому». Мы трымалі ў руках эмбрыён мужыцкай праўды. Праўда, выкідышам ён і застанецца. Не надрукуюць і не агучаць народную творчасць ні ў вольнай, ні ў савецкай Беларусі. Для вольнай гэта не фармат, ананімка, куды яе ўставіш. Ды ці не пра гэта мы вяшчаем удзень і ўночы. А Саўбелія не надрукуе, бо карачун у вялікай ласцы. І ўвогуле, у дзяржпрэсы ёсць правілы, каго валіць, а каго хваліць. Так і застанецца наш дамашанскі народ безгалосы. Ну, ля крамы ці ля клубу павесіць, ды і то наўрад. Пацерпяць, а потым стог крыўдзіцелю падпаліць, сабаку яму атруціць, альбо самі павесіцца ці проста нап'юцца. Якое шчасце, што ў Беларусі няма вольнага продажу зброі. Пачалася партызанка па завуголлях, толькі пырскі ляцелі б. А так, беларускія вяскоўцы захоўваюць аптымізм і цярплівасць, як піша «Звязда». Мы нахлусілі рому, што недзе пастараемся надрукаваць тэксцікі. Развіталіся, ды пайшлі да хаты. Родненькія дамашаны. Адмыцца, ды ісці на дажынкі. Сёння мне не трэба тыкацца з мікрафонам да начальства. Я пытаю сялянаў па хатах. Віка Менчукоў і Карачуна. Ля клубу выстраіліся ў карэ прычапурныя камбайны і трактары, а таксама акуратныя мазы, што прыгналі на жніво менскія гаспадары. Снопавязалка, што скалечыла рому, відавочна не прысутнічала. Наводдаль стаялі легкавікі начальства, ачоўленыя чыімсьці мерседэсам. Унутры камбайнава-трактарнага карэ гуло карэ людское. На прыступках клубу ўзвышаўся стол з белым абрусам, на ім мікрафоны, хлеб-соль і 100 стэчак з ганаровымі граматамі. За сталом з урачыстымі тварамі і выпнутымі жыватамі стаяла начальства, спрэс незнаёмае. Астатнія 3 бакі карэ давалі цікавае відовішча. Мясцовых камбайнераў, паляводаў, трактарыстаў памяшалі з прыезджымі шоферамі, і сінявата-барвовыя твары першых кантраставалі з белымі здаровымі тварамі гараджанаў. Быццам мурыны і плянтатары змяшаліся ў адзіным парыванні. Зрэшты, аб'ядноўвалі іх чырвоныя стугі цераз плячо, учаснік жатвы, ды выраз святочнага чакання на тварах. З жахам я пабачыла ў геройскіх шэрагах і свайго бацьку. Апошнія дні ён ляжаў на голых дошках з жорсткім прыступам радыкуліту. Пад спінай быў цвікасты аплікатар Кузняцова, і вось цяпер з'явіўся, не запыліўся, абы дажынак не прапусціць. Генеральская выпраўка сведчыла, што на яго навязалі гарсет і эластычныя пасы. Віка ў пурпуровым нагавічным гарнітуры, прыгожая быццам з таблоіду, стаяла з начальствам, смяялася, ківала галавою. Ледзь яна адышлася запісаць фанфары ды пад'ём сцяга, які ажыццявілі сінятварыя дзядзя Коля і малады менскі вадзіла, я злавіла яе і зашаптала: «Дзе будзе папойка, тут ці на востраве?» «На востраве», — адказала Віка. Вочы яе гарэлі, твар ззяў. Узбуджаная, ладная Віка. Яе возьмуць на свята. А мяне не возьмуць на дажынкавы стол, дзеля якога скотнікі рэзалі цялушак і свінняў, паляводы цягнулі капусту, буракі і гуркі, кухары са школьнай сталоўкі пяклі, варылі і смажылі, а канторскія бабы наразалі і накрывалі.
Мяне ж разам з адкідамі грамадства, настаўнікамі, паштаркамі, фельчарыцаю, пенсіянерамі, дзецьмі, інвалідамі на востраў не возьмуць. І стужкі чырвоныя праз плячо нам не навяжуць. Таму, паглядзеўшы на раздачу пашанотных граматаў, я вярнулася да маці, сціплай настаўніцы малодшых клясаў. Менш шаноўная частка нашай сям'і выпіла пляшку чырвонага віна і разышлася па пакоях. Я чытала, прыслухвала свае запісы і нечакана заснула. Прачнулася ад трывожнага голасу маці. Яна званіла на сотавы віцы. «Што здарылася, мама?» – запытала я, выбегшы на лесвіцу, дзе ў бацькоў вісеў тэлефон. Ноч на дварэ, сырасць. Аўтобусы вярнуліся, а твой бацька невядома дзе туляецца. І Віка не ведае. Ды і сама яна чорт ведама дзе, з кімсьці ў машыне, п'яная, я ж чую. Востраў, сасновы лес з пагоркамі, там стаіць помнік партызанам. На пляцоўцы за помнікам ладзяцца ўсе афіцыйныя папойкі. Чэпаць туды 9 кіламетраў, таму удзельнікаў урачыстасцяў заўжды развозіў саўгас. Адно з дзвюх. Або тата пайшоў да кагосьці дагульваць, або недзе ляжыць на сырой зямлі з рэцыдывам радыкуліту. Я загадала маці чакаць, апранулася і ўзяла ровар. Дзе таго бацьку шукаць? Звычайна удзельнікі дажынак ці якога дня механізатара перапіваліся так, што кагосьці забывалі ў лесе. Дык няўжо ж бацьку забыліся, як нейкага шараговага дзядзю Колю, і мне давядзецца пілаваць у той лес. Я не надта смелая ў лесе. З роварам у руках я дайшла да суседскага жываплоту. Там стаяла машына са згашанымі фарамі, а ля жываплоту нехта шабуршыўся. «Гэй, хто там?» – запыталася я. «Ціха!» – прашипела Віка. Я запаліла ліхтарык і пабачыла, што пакамечаная і распатланая сястрыца і нейкі гарнітурысты мужчынка падымаюць бацьку, які ляжыць на сырой перадвосеньскай траве з радыкулітам. «Што тут адбываецца?» – зараўла я. «Ды ціха ты, суседзі павылазіць зноў!» – зашипела сястра. З яе аповеду я зразумела, што гэтыя сволачы развозілі людзей па хатах, выносілі і раскладалі лявесніцу замеж перадаць сямейнікам. Вяскоўцы спалі сабе на сырой траўцы ў сваіх чырвоных стужках. Мы ўтраіх ледзь узвалаклі бацьку на веранду. Далей не змаглі. Мае габітус. З хаты выскачыла маці і загаласіла, праклінаючы бацьку, радыкуліт, дажынкі і жыццё. Мы вынеслі радыкулітныя дошкі і коўдры, ускацілі і накрылі непарушнае цела. Віка і яе кавалер падаліся дагульваць. Маці легла, наплакаўшыся і папіўшы карвалолу. А я забаялася, што бацька ўночы затхнецца. Таму засталася на верандзе, слухаючы ягонае дыханне. Заварыла каву, запаліла над ганкам ліхтар і села ля зашклёнай сцяны, паглядаючы на бледную туманную вясёлку. Ангельцы адным і тым жа словам «туман» пазначаюць белыя хвалі і мглу, вадзяны пыл, няяснасць, замяшанне, невядомасць, пацямненне і зімовую атаву. Новы год. 31 снежня 2005 года я зразумела, што Новы год мне сустракаць няма з кім. Гэта асабліва сумна, калі табе за 30, і ты адзін, як вялікі палец. Добра хоць, што ёсць бацькі ў добрым вясковым доме. Самае смешнае, што і Віка туды паехала. Адна, ха-ха. Звычайна яна святкуе Новы год у пансіянатах. Тут альбо за мяжою. Але, падобна ейны чарговы мазурык з дзяржбізнесменаў аказаўся сямейным. Я еду сёння на маршрутках, а дарагая сястра учора і на ўласным аўто. Мая маршрутка адыходзіць з усходняга вакзалу, дзе нядаўна пабудавалі гіпермаркет.
Іншыя пасажыры і таксоўніцы пабеглі туды і стаяць чаргу па шампанскае. У меншай краме з дзіўным назовам «Прыпутнік» і ёсць толькі бруд, а людзі жадаюць паўсалодкага і ніякага болей. А Новы год без паўсалодкага шампанскага немагчымы назаўжды. 31 снежня, здаецца, увесь адзінокі Менск і рвецца на малую радзіму. Таксоўніца Ліна Міхаленя назбірала ўсякай пачвары без пары. Доўгавалосая бляндынка гадоў 25 з веернымі вейкамі, выкладчыца БДУ. Пульхны мужчына ў шапцы-кучомцы стара-наменклятурнага фасону. Я ды двое маіх раўналеткаў. Яны таксама не пабеглі па шампанскае. Добра падпітыя дрэмлюць ззаду, прываліўшыся адзін да аднаго стрэшкаю. Я малюю пальцам па шыбіне лілійнага аўто і перабіраю няўдачы году. Я думаю пра сёлетнюю спробу наладзіць асабістае жыццё. Для жанчыны з маімі звычкамі гэта амаль немагчыма. Сёлетняе маё каханне апынулася рыгарыстычным кахэпоўцам. Так і стаіць перад вачыма фінальная сцэна. Я раблю рэпартаж з курапатаў, а ён, узняўшы ў руцэ спарахнелую бярцовую костку, крычыць у мікрафон: «Глядзіце, вось, яшчэ адна ахвяра злачыннага сталінізму». Падумаць толькі. Сталінізм злачынны, а костка ахвяра. Анутка каханы, нырнём у глыбіні тваёй пошласці? Выставіла я яго назад у ягоную нуду. Пранікненне ў фізычны і ментальны свет іншага чалавека занадта складанае, як на мяне. На свеце шмат цеплакроўных людзей, гатовых зараджаць новае жыццё ў розных вадкасцях. Няма сэнсу кахаць некага, хоць пошлага, хоць тонкага. Сёлета я сустрэла геніяльнага паэта, да таго ж прыгожага. У яго добры профіль, скулу ў выглядзе доўгіх стрэлаў, што спускаюцца ад скроняў да крылаў носа. Такая ж форма вачэй, ды і позірк гэткі ж імклівы і ніцы. Нос у профіль паўтарае лінію скулаў, а спераду падобны на меч лесніка, якім я садзіла яловыя саджанцы ў 1988 годзе. Тык-меч, торк-саджанец, тык-меч, і ямка самкнулася вакол комліка, расце дрэва. Карацей, усё пра чалавеку. Але пакахаць такога і падацца на вышыні духу азначае зашмат на сябе ўзяць. Я хачу застацца безадказнай. Кшталту, ды я тут пагуляць выйшла. Ніхто не закліча: «Чалавек, дзе твой гонар?» І не папікне: «Дзе твая пыха, чалавек, трунатыя, павапленая?» Гулякам немагчыма маніпуляваць. У яго не бывае гонару, рэпутацыі, пыхі. Яму не дадуць ні меча, ні скіпатра, ні папросяць на крыж ці пасад. Да ягонага слова не схіліцца ніякае вуха. Затое самі гулякі паўсюдна ўсіх слухаюць і нікому не вераць. На грамадскіх зборах гэтыя партыкулярныя асобы стройным шэрагам стаяць ля задняй сцяны, насупраць катедры з дакладчыкам, бы крыжы недаверу, склаўшы рукі на грудзях і абапіраючыся на сцяну. Гэтыя людзі непераможныя, іхнага маёнтку не разбурыш. Яны нават ценяў не маюць, і гэта файна. Ну ды нешта я задумалася. Калядныя вярблюды, наўючаныя бурдзюкамі з шампанскім, нарэшце вярнуліся і пачалі масціцца. Дзяўчына-выкладчыца доўга перасварвалася з наменклятурнікам, хто сядзець мне наперадзе. Перамагла дзяўчына, бо дзядзьку заклікалі да галантнасці. Той сеў побач са мною. Мяне раздражняюць тоўстыя ляшкі, кепска пашытыя штаны і неабходнасць размаўляць. Дзядзька прымерыўся да майго профілю, відавочна палічыў яго за старым і пачаў клеіцца да выкладчыцы Каці. «Вас загойдвае ў машыне. Я плаваў на авіяносцы і магу вас навучыць, што рабіць». Мне застаўся лес, што ляціць стралой уздоўж слуцкай шашы і змяняецца што вярсты. Лес, змяшаны з 7 высакародных дрэваў, за знішчэнне якіх колісь каралі.
чорная вольха, лясны арэшнік, рабіна, дуб, ядловец, вярба, бяроза. Над дарогою пераляталі сарокі. Лютыя ведьмы з кропелькаю д'яблавай крыві пад языком. Пра гэта добра было думаць, але Ліна мяне паклікала. Аліну я цаню. Яна не паліць смярдзючых айчынных цыгарак у аўто, не лаецца матам, не слухае шансон і папсу, не прыстае, не дэманструецца, не выказвае дзікіх і тупых поглядаў, возіць акуратна і пунктуальна. Менавіта ейныя паслугі цэняцца на слуцкай, старадарожскай і любанскай шашэйках. Дык чуеш, Любка, што выдумалі? Аштрафавалі майго мужика на 23 мільёны. Пасадзілі падсадных. А ён без ліцэнзіі. Мяне замяняў. У мяне ныркі хворыя. Цэлую ноч стагнала. Разагнуцца не магу, а людзей жа набрала. І ўсё пастаянныя кліенты. Раз падвядзеш, да іншых пойдуць. Ну, я Сашу і паслала. Дык хадзіла да Барысевіча прасіцца. Валентинович, здымі штраф, не расплачуся. 2 дзяцей вучацца. Я ж такія падаткі і так плачу. А якая розніца, чыя ліцэнзія? Увайдзі ў палажэнне. А ён мне: Міхалене, ідзіце работайце. У другі раз машыну канфіскуем. От жа ж ты гад. А сам паставіў сабе катэдж, 2 паверхі пад зямлёю, 3 над зямлёю. Сауна, корт, гаражы, сам на машыне, жонка на машыне і дачка на машыне. У ванной рукамыйнік малахітавы. У хаце камін, а раён на баку ляжыць. Работы людзям няма. Дык яшчэ адзін катэдж у гарманішках. З галоўрачом возяць дзевак туды. Чуеш, Катя? Восень твая аднаклясніца разбілася з імі, паламала спіну. Ляжыць цяпер. Маці глядзіце, яе і дзіця, а другая дзеўка на смерць забілася. Сам галоўрач машыну вёў. П'яны быў, што цапільна. І што ты думаеш, ім было? Нічога. Праспаліся і на работу. А ці ж я абуставала раніцай у 4. Ці ж бы ездзіла па гэтых крывых дарогах по 500 кіламетраў штодня. Работы няма, яшчэ 3 шкуры дзяруць. Нічога, пасля Новага года Лукашенка падпіша паперы, то паляцяць галовы, сказаў мой сусед. Нашага прабяруць, Смалявіцкага, і ў Берасцейскай вобласці 7, а можа і Адамешка паляціць. Развёў гніль у вобласці. Я разляпела вусны, зведзеныя пагардай. Адных такіх прабярэ, другіх пасадзіць. Давно ты, Ліна, раённых начальнікаў выбірала? Ні разу не выбірала. Барысевіч цяпер сядзіць, дык ён нейкі Адамешкаў сваяк. А да Барысевіча? Жабко быў, а да яго Ельяшеўскі. Таго не помню. Дык ты іх выбірала? Чорт іх выбіраў. Каго прышлюць, то і сядзіць. Адны злодзеі, п'яніцы і бабнікі. Людзі выюць, работы няма, а яны каралююць. Катя непрыхільна сказала да мяне: Ну што вы агітацыю развялі? Самі ведаеце, што ў нас раён не выбіраюць. Не трэба нікога за дурню ўтрымаць. І я падрыхтавалася атрымаць пендзюлёў і спераду, і збоку, аж Александрович нечакана сказаў: Можаце гаварыць спакойна. Ніхто тут за яго не галасаваў, праўда, Катя? І я не хаджу на выбары, сказала дзяўчына. Усё роўна намалююць, што трэба. Пакуль ветэраны і калгаснікі за яго, нічога не будзе. А што вам калгаснікі, дурныя, думаеце? Азваліся ззаду, і я са здзіўленнем пачула, што адзін з сябручкоў — жанчына. У нас у Юрковічах работа няма, нічога няма. Ездзім у Маскву за $300 строіць, жывём на стройцы, рукі параспухалі, грэемся гарэлкай, за паўгоду паспіваліся, праўда, Коля? Не на стройцы ж Новы год сустракаць, вось і едзем, а, Коля? Ой, ратуйце, першы раз бачу, што баба за рулём. Вылазім, яна нас падтаўчэ ўсіх. Стаяць, прахапіўся Коля. Дасюль нікога не патаўкла, пакрыўдзілася Ліна. А вось мужыкі вечна з бадуна, то той паб'ецца, то гэты. А чаго на Каліны не пойдзеце? Тут жа Цалігорск бліжэй, чым Масква, запыталася я, паказваючы на лілёвыя горы калійных адкідаў, што завалілі далягляд. Думаеш, праціснешся туды? Там такі хабар трэба, што за 10 гадоў не збярэш. І бяруць адных салігорскіх.
А мы прыпісаныя да іншага раёну, сказала жанчына ззаду. Нінка хацела прыбіраць, наняцца ў Салігорску. Дык папрасілі $500 прынесці, сказаў Коля. Жанчынка, высадзі на 5 минуток. Не магу больш, пальецца. Ліна спыніла машыну. Александрович дастаў чакалядку і серабрыстую беклажку. Давайте адзначым, девочки, пакуль хлопец у кусты пабег. Новы год усё-такі. Табе, Ліна, нельга, а мы трошку вып'ем. Ён раскруціў беклажку, растрос корак на 4 кілішкі, і мы выпілі на капоце. Я, Катя, Ніна і Пятро Александрович. Пад смешны тост. Ну, каб у новым годзе ўсё было добра. Пайшоў буйны рэдкі снег. Было туманна і ціха. На прыдарожных дрэвах шарэла круглагаловая амяла. Я пастанавіла маўчаць да самага дому, каб не ўвярэдзіць адчуванне свята, якое разрасталася бы амяла на дубе. Леярковіч, Ніна з Колем вылезлі, наноў ахмялелы ад каньяку. Мы правялі іх няладным хорам пажаданняў і паехалі. Іх немагчыма забыць, асабліва Ніну. Пазногці і вочы, абведзеныя чорным абадком, якія падкрэслівае змучаныя і растрэсканыя твары рукі. Вязаная шапачка, размазаная памада, ціхі Коля пры баку. Хутка выйшла і Катя. Я да самых дамашанаў маўчала і са здзіўленнем назірала, што Пятро Александрович кіруе Лінаю. Так, а цяпер направа, налева, уздоўж саду. Стой! Мы спыніліся ля дому маіх бацькоў. Яшчэ адзін сябар бацькавай маладосці. Тут да 3 не варажы. Мы пасмяяліся, не без няёмкасці, расплаціліся і пайшлі ў дом. Мама, у суседзяў бацька пайшоў па елку, табе загадалі паесці. Звесіўшы праз парэнчы чорныя буйныя кудзеры, пракрычала Віка у цёплым махровым халаце. У мяне ніколі не было цёплага махровага халату, бо я баюся, заўтра ў ім буду сядзець на галавешках і прыкурваць ад іх. Добрый вечар, збянтэжыўся Александрович. О, праходзьце, я хутка спушчуся. Тата казаў, што вы прыедзеце. Василь Андреевич ужо тут. Які Василь Андреевич? Запыталася я. Мне зусім не усміхалася святкаваць у кампаніі бацькавых прыяцеляў. Ну, дядька Вася наш, сказала Віка, са смехам разглядаючы мой скіслы твар. Так заміж сямейнага свята з маленькімі падарункамі і сваркамі я патрапіла на збор бацькавых сяброў, адзін з якіх хаваўся ад жонкі, другі ад торганаў. Да яшчэ і размяшчай іх, забаўляй, заміж таго, каб пайсці ў свой пакой і заваліцца на ложак. Ну, ды аддаму іх сястры, як навядзе марафет. Я завяла Пятра Александровича на кухню і запарыла кавы яму і сабе. Кава была паскудная. Бацькі самі не п'юць, дык не разбіраюцца. Мы ціха пагаманілі пра тое сёе. З'явілася Віка, павіталася з госцем і прасіла за стол. Потым прыехала на ровары маці, прывезла 2 дзяцей. Вось, у нас будуць. Толя, маміна радня, нагу зламаў у 3 месцах і рэбры паскручваў. Жонка павезла ў Слуцак. Дзе ён так? Да ў яго маці памерла. І ён вырашыў анучы яе завесці ва ўторсыр'ё, здаць на караўкі і грошы атрымаць на Новы год. Наняў коня за 3000, выпіў з брыгадзірам, пагрузіў анучы і едзе, а коня брыгадзір даў наравістага. Такі конь п'яных не любіць, ну і панёс. Толя нагу зламаў, а анучы па полі паразляталіся. Яшчэ добра, што дапоўз да дарогі падабралі. О, дорага даліся мацеры на анучы. Дзяцей завялі наверх, дзе яны пасля хвілі нясмеласці ушчалі гармідар і разбудзілі дзядзьку Васю. Той спусціўся да нас з прывітальнымі крыкамі. Наша маленькая экіпа была ў зборы. Я ўжо выпіла 50 грамаў і загрызла рыбнай палачкай, а таму не цырымонілася. Ну што, дзядзя Вася, зноў у бягах? Васіль – траюродны бацькаў брат. Вельмі спрытны чалавек. Ён вывучыўся ў горках,
Потым скончыў ВПШ, рабіў парторгам у суседнім калгасе. Усе ягоныя прыступкі я памятаю бліскуча, бо мама ніколі не забывала папікнуць бацьку поспехамі брата. Пры Гарбачове дядя Вася умудрыўся заставацца партыйным пастарам і ганяць з Фінляндыі ў Піцер новенькія джипы. Уласнаручна. Пасля завёў ферму чарнабурак, прыпадняўся. У сярэдзіне 90-х сцяміў, што трэба зноў ісці ва ўладу, пакуль не абадралі, як тую чарнабурку. Цяпер камандуе рыбакамбінатам і па чутках неміласэрдна крадзе. За летась дзядзька Вася пераседжваў у нас 2 месяцы. На яго наехала пракуратура. Потым справу закрылі, і ён вярнуўся на камбінат. Рабочыя ў яго зарабляюць па $100, нават страйк рабілі. Без толку. «Ты б ужо памаўчала, не псавала людзям свята», — сказаў бацька ў потай ад маці, скормліваючы вінегрэт мадагаскарскаму прусаку, што сядзеў у ягонай кішэні. Прусак зашипеў, бацька хуценька пакінуў кухню. «Думаеш, людзі не ведаюць, што ў цябе малахітавы рукамыйнік?» — налягала я. «Акурат сёння я чула пра гэта ў маршрутцы». «Які малахітавы рукамыйнік?» — усхадзіўся дядя Вася. «Што за бздуры? У якой маршрутцы? Калі Кандратеня такое казаў, я ў яго ліцэнзію забяру». Ягоныя глыбока пасаджаныя вочы ўпіліся ў мой твар. Нос горок пачырванеў. Дядя Вася моцны, сімпатычны мужик, кулак, жулік і авантурыст, народжаны быць багатым. Такога падражніць адно задавальненне. Шоркаешся па маршрутках, збіраеш плёткі, а тады цягнеш у дом. Што за натура такая паскудная? Зазлавала Віка. Чуткі сродак масавага пераказу, сказала я. Гоманарэсы зачынілі. Адзін апазіцыянер быў, Лапотка, ды і таго ў пякле за крадзеж матацыкла. Твой сябручок, між іншага, упёк дзядзечка. А сам на канфіскаваных маторках рыбу глушыць у цябе на камбінаце. Што ж нам застаецца? Толькі чуткі. Ну і гадасці ж пра вас гавораць. І пра цябе, і пра галоў урача, і пра пракурора. Крадзяце, п'яце, баб возіце, кумоў паўсюль насадзілі. Ах, дачакайцеся вы хутка. Глядзі, сама не дачакайся. Прыкрыюць твою лавачку, куды ты потым дзенешся? А ў яе пляны ёсць. Часнык будзе вырошчваць, або сіротаў з інтэрнату. Наябеднічала Віка, перад якой я неяк развівала пражэкты ратунку. Ды толькі хто табе дзяцей даверыць? Тады я буду жыць на бацькаву пенсію, сказала я. А ты, дядя Вася, подкинешь мне печкурка другого? А где ты подела футра, что я тебе давал? Вика носить, а ты что? Пропила? Бинокль купила. Паляўнічыя боты, потым каньяку на вяселле. Але ўсё ляснула. І арніталогія, і вяселле, і чарнабурка. А ў мяне такая шапка была, андатравая, Улес Александрович. Я тады цэхам камандаваў на інтэграле. Тэхніку рабілі. Такую тэхніку, што Японія не дакажа. Дык прыехаў Лігачоў, пацалаваў мяне, а я праводзіў іх на марозе без шапкі. А Лігачоў зняў сваю шапку і на мяне надзеў. Я па тых часах зарабляў па 1200 рублёў, 2 кватэры меў і сынам пабудаваў. І свабодна тады жылося па-людску, а гэтая перастройка вот што нарабіла. Якога вождя сабе на галаву пасадзілі? Ад Японіі на 17 гадоў адстаём. І рабочыя мае тады добра жылі, па 300-400 зараблялі. Ты колькі зарабляў на сваёй базе? Звярнуўся ён да майго бацькі, які вярнуўся без прусака. Ну, бывала і по 500. У яго 27 000 у ашчадкасе ляснула. Я кажу, купі дзеўкам кватэры і па машыне. Дык не, дурная баба. А потым за тыя грошы купілі канапу і туфлі, падначыла маці. Хадземце да стала, сцямнела ўжо, запрасіў бацька. За чаркаю мы і сварыліся далей. Міла, па-сямейнаму. Я яшчэ паспявала посуд мяняць. І нашто былі гэтыя перастройкі? Усе людзі жылі роўна, хораша, завёў Александрович.
А чаму мы павінны жыць роўна? Не пагадзіўся дзядзя Вася. Я 7 гадоў вучыўся, у Горках, у Менску, у Маскву ездзіў на падвышэнне кадраў, машыны ганяў. У мяне лісы 2 разы выдыхалі, ледзь падняўся, не лайдакаваў у калгасе, не круціў быкам хвасты. А вось і не ламлю цяпер ног за караўкі. Як чалавек разумны, дык ніколі не прападзе і ў вайну жыць будзе. Не справа ў тым, што ты мог бы добра жыць, не хаваючыся ў нашым цокалі ад пракуратуры, не ліжучы нікому задніцы. Ды нявучаныя людзі таксама трэба, каб жылі. Што гэта за парадкі, калі выжываюць толькі самыя спрытныя? А астатнім што? У шворку лезці? Я перайшла на ты. Ды і ў мяне было б сё і тое. Я б сама сабе чарнабурку купіла, дзядзя Вася. Любка, ты пролятаеш пры ўсякай уладзе. Ты думаеш, як апазіцыя прыйдзе, дык ты станеш кім-небудзь. Басячка была, басячка і памрэш. Будзеш бы тая амяла вісець паміж небам і зямлёю. Паставяць цябе газетай кіраваць? Не. Газетай кіраваць будуць тыя, хто і цяпер кіруе, бо гэта праца заўсёды аднолькавая. Трэба працаваць і ўзбірацца наверх. І як выходзіць, так і ўзбірацца. Ну, сыдзе ён. А хто будзе раёнамі кіраваць, міліцыяй, абласцямі? Ты думаеш, мы толькі гарэлку п'ем і дзевак возім? Мы ўладу трымаем, парадак. Пры нас краіна працуе. Газ ідзе, машыны едуць, дарогі латаюцца. Гаўнакачкі гаўно качаюць, вуліцы мятуцца і адмарозкі ў турмах сядзяць. А ты толькі сядзіш і вякаеш. Я не ведаю, відаць, вы і праўда вялікія спецыялісты. Але мяне ад вас ванітуе. Чаго вы душыце ўсіх? Ёсць загад ці не? Чаму АГПшнік Слава Лук'яненка не можа нават выратавальнікам уладкавацца, і з голаду сям'я пухне? Што за гаўно такое? Дык таму, што калі я не буду душыць і ціснуць, дык другі будзе, а мяне скінуць і ўсе гізунды выцягнуць. Я бачу, як мой намеснік пада мною стараецца, яшчэ большая свіння некалі будзе. Цікава, сказала я. А чаго гэта вы такія смелыя? А раптам хто-небудзь пойдзе і дакладзе пра вашыя настроі? Я пайду і напішу, дапусцім. Ой, ідзі, бяжы ляці. Хто гэтага не ведае? Махнуў рукою дзядзя Вася. І тут на экране ўзнік Вітчын-шэф па ўсіх даступных каналах. А гэтае сіплоці я 13-й раз на Новы год слухаць не буду. Хоць задушыце, сказала я. Пайду ў альтанку. А як скончыцца камланне, паклічце мяне, я прыбягу на шампанскае. Я ўзяла велікодную свечку велічынёю з гарбузок, шведскія запалкі і пляшку віна. Дзеці захацелі ісці са мною, паглядзець, як у кустоўі святкуюць ваўкі. Мы запалілі свечку і маленькай працэсіяй абышлі двор. Святочны настрой нарэшце разросся ўва мне так, што на іншае месца не было. Я ўсё бачыла ў іншым святле. Зоры, зімовы хмель на альтанцы, альховы лес, зарасці абляпіхі і тысу, чорны плот, які бацька пакрыў адпрацаванай алівай, аддаленыя агні вясковых хатаў, трапятанне свечкі. З нічога сканцэнтравалася дзіва. Загаралапанілі пеўні. Потым забрахалі сабакі. І я закрычала: «Ура! Дзеткі, чуеце? Пеўні перажываюць, што скончыўся іхны год, а сабакі радуюцца, што іхны настаў. Цяпер усё зменіцца!» Па вёсцы забухалі петарды. На ганку ўзнікла маці. «Любка, ён ужо адгаварыў, хутчэй, Новы год сустракаць. Цябе ўсе чакаюць». Я стрымгалоў кінулася ў хату. Застольнікі сядзелі з аднолькавымі выразамі п'янаватай іроніі на тварах. Цікаў гадзіннік. Мой келіх стаяў наліты, уздымаліся бурбалкі. Александравічава паўсалодкая. «Ну, раз ты у нас такая разумная, дык скажы тост», — сказаў дзядзька Вася. Аддалі вар'яцы навагодняе слова. Я ўзяла келіх і нічога не магла сказаць. Мне хацелася выкласці пра ўзаемазвязаны калядны механізм узмацнення ірада і непазбежнасці цуда, пра змены, якія чакаюць усіх, і хай бы яны пайшлі нам усім на карысць.
але агіда да высокага ўжо заняла мне дух. Не было ніякай праўды, якая б нас аб'яднала. А калі бы была, не маімі вуснамі, і не для гэтых людзей яна павінна прагучаць. Ну, хоць за Беларусь ці што, падказаў бацька. За Беларусь. З палёгкаю ўсклікнулі мы і зацокалі келіхамі. Калі праўда распаўзаецца, як старая мешкавіна, гэта ясная прыкмета, што вы ступілі на шлях сяожэнь, дробнай сволачы. Так гаворыцца ў маім падручніку па фэн-шуй. Па-беларуску гэта гучыць так: усе маюць рацыю. Або трэба жыць, як намяжыць. Драбіць праўду на некалькі і выбіраць сваю. На шляху сяожэнь валяецца шмат дабротаў. Можна падабраць толькі галаву схілі, пад ногі глядзі. Але нават набраўшыся ўсяго, застанешся жамярынаю, якая валачэ груз у некалькі разоў больше за самую. Праўда, па-за шляхам дробнай сволачы і ёсць шлях героя. Аднак гэта занадта вялікая адказнасць. Вунь адзін узвышаецца над сяожэнь. Да яго і галаву падымаць брыдка. Прытоеныя за кулісамі. Пікет над чырвона-зялёнай шыльдаю. А. Г. Лукашенко – наш прэзідэнт. Менск, ЦУМ. Студзень 2006-го. Выбары, шмыбары у завязаным мяху. Код даўно вядомы. Я стаілася за шэрай калёнай цуму і непрыбранай елкай. Перад пікетчыкамі, групай таўсматых маладзёнаў у дублёнках, распрагаецца мой зяць, гэбіст Анушкевіч. Актывісты, схаваўшыся са мной за калёну, прашыпеў нейкі мужчына ў футраной шапцы. Я ухвальна зірнула на яго. Хвіліну мы ў поўнай еднасці свідравалі вачыма пікет за Беларусь. Потым ён нырнуў цум, а я засталася стаяць. Мне чысцяць марынарку ў тутэйшай хімчыстцы. Спяшацца няма куды. Я не мерзла, была ў бацькавым геалагічным швэдры з калянай воўны. Мела фляжачку каньяку, а таксама час і натхненне паназіраць за палітычным жыццём часоў залатой эпохі. Спакой і папас. Дзве дастатковыя ўмовы, каб эпоха лічылася залатой. Да пікету ніхто асабліва не бег. Вось падышлі дзве буйныя цёткі. Дублёнкі дадолу, грудзі наперад, на галовах футраныя шапкі а-ля баярыня. Торбы з замочкамі, загадчыца аддзелу ў выканкаме. Паважна паставілі подпісы, пайшлі. Праз паўгадзіны я спасцігла прызначэнне пікету. Шырма. Асноўныя подпісы збіраюцца ціхай сапай з вялікім размахам. Гэты ж пікет быў паэзіяй чыстае красы. Ён разам з пікетамі Міленкевіча, Казуліна і Пазняка утварыў чатырохканцовы крыж у падземным пераходзе Цум-Камароўка. Тыя тры я ўжо агледзела. Зусім не тая дыхтоўнасць. Пазашываліся пад зямлю твары бледныя, мёрзнуць у танных апранахах. За Пазняка сядзіць на зэдлічку пажылая спадарня ў блакітнай куртачцы. За Казуліна студэнты і выкладчыкі. Міленкевічаўцы падабраліся як у п'есу пра клясавую еднасць. Інжынер Павел Мяфодзевіч, ведаю яго як старога рэвалюцыянера, Антоська ліцэіст, мажны вусаты мужчына з выгляду рабочы. Побач калоціцца маці-адзіночка, уся ў варсінках і качулках, з журботнымі вачыма і апушчанымі вуснамі. Гэтым я і здала подпіс, ды пайшла да цуму чысціць сваю танную апранаху. Тут я ў другі раз пабачыла свайго зяця за працай. Першы раз то было ў сярэдзіне 90-х на мітынгу, і ён кружляў вакол натоўпу, як воўк пры гурце. Падцікаўшыся ззаду, я паклала яму руку на плячо і гыркнула: «Здравия жадаю, лейтенант Анушкевіч». Анушкевіч доўга не мог мне дараваць таго, што я палічыла, быццам ён пасвіць такіх нікчэмнасцяў, як я ды іншыя нацыяналісты.
Ён працаваў з Майкам Рэйванам, амерыканскім донарам апазіцыі. Гэта ён мне адмыслова перадаў праз знаёмых. Гаварыць мы не маглі з-за ўзаемнай антыпатыі. Я пазнаёмілася з ім у раннім студэнцтве. Высокі блондын з Віцебшчыны, чысты эрзац вікінга. Сястрын інтэрнацкі муж. Яны месяцаў колькі жылі ў граху ў нашым несямейным інтэрнаце, а потым разбегліся, бо за ім завяліся дзіўноты дзіўныя. Раз прыйшоў за мной у жаночую прыбіральню, каб павіншаваць з днём нараджэння. Выйшаўшы з кабінкі, я была непрыемна ўражаная. Паблізу стаяў Анушкевіч і пасвістваў гумовым вожыкам. «На, з днём нараджэння», – сказаў ён, працягваючы мне цацку. Тады я вырашыла, што ў ім прытаіўся туалетны маньяк. Такіх тады хапала. А потым падумала, Анушкевіч хацеў не толькі пранікнуць у таямніцы жаночай прыбіральні, але яшчэ і кагосьці збянтэжыць і апусціць. Праз некаторы час ён выкраў мой дзённік, дзе былі брыдкасці пра сястру. Я зайздросціла, што ў яе прыгожы муж. Ха-ха. І паказаў ёй праўду. Віка зазлавала, плюнула на нас абаіх і сышла на кватэру. А Анушкевічы праз пару месяцаў тэставанняў перавялі з юрфаку на курсы КДБ, а потым у вышэйшую школу ў Маскву. Ён прыходзіў да сястры, хваліўся і прасіў вярнуцца, яго чакала бліскучая будучыня. Так і атрымалася. Шнырыць цяпер па пікетах. А можа, курсантаў прывёў подпісы збіраць. Так ці інакш, і я не паўтарыла подзвігу 90-х. Не падышла і не гыркнула, прымусіўшы яго збегчы. Справа ў тым, што я больш не магу падысці да яго або пакласці руку на плячо. Чэкісты прайшлі вялікі шлях, зрабілі многа бруднай працы, і цяпер да іх набліжацца не трэба. Аднак да пікету наблізілася маё другое я, любімая сястра ў сваім найгоршым футры, састрыжанага стыповага сабакі. Яна хадзіла ў ім на не надта важнае інтэрв'ю і ўвогуле ў народ. І я нічога не чую, але па радаснай пантаміме пазнавання бачу: Віка і Анушкевіч у парадку. Можа, нават адновіцца пара баран ды яра. Віка бярэ інтэрв'ю у хлопцаў-пікетчыкаў. Анушкевіч адмахваецца. А потым усе разам, смеючыся, нешта гавораць двум падпісантам. Чалавечае, занадта чалавечае. Я далекавата стаю, рэплікаў не чую, ды не хачу. На памяць ведаю. У іх мая рыторыка 10гадовай даўніны. Беларусь юбер алес, за Беларусь у росквіце. Гэтая стратэгія выявілася пройгрышнай, шкоднай для здароўя. Занадта ангажавацца ў краіну, хай сабе і сваю. З ёй усё роўна ўсё будзе інакш. Не па-мойму, не па-анушкевіцку. Шлях з-за кулісаў не ўсіх вядзе на сцэну. Не хочаш граць? Сыходзь з тэатру. Куды? Асабіста я пайду ў хімчыстку па сваю куртку. П.С. Днямі я пабачыла пару ў адным фільме. Абое выкрывалі польскіх шпіёнаў. У свой час мы з сястрой вучыліся журналістыцы ў Польшчы і ў Чэхіі за грошы салідарнасці і Сцяпана Батуры. На тагачасных фотках мы разам на вуліцах вольных месцаў Прага, Гданьск і Варшава. Рызыгнуе wszystkiego. Як гэта добра. Гардыня. Хай застаецца, спатрэбіцца. Зныне лёс наш забраны, заклікае змірыцца. Не здолеў, мілы, ты збудаваць сваю вежу ў пылі, не здолеў. Ну і што? Пайдзі і паспі да святога ніколі. Хто слабы, але не вінаваты, хай ідзе ў анучкі дрымаць да хаты. Засні і сканай, раз за дзверы ты зайшоў, за якімі не стала ні мары, ні веры. Прымі свой выбар, і гэты гармідар разбярэцца на ніткі.
Ідзі за сваёю вераўчанай, ніцянай, падманнай сцежыною. Усё нішчымнае мне і табе дасталося. На нішчымніцы мы і расцем. Баявое ўскалоссе нашай зграбнай, як левы пратэз эпохі. Праўда, што бітву кідаюць адныя калекі ды лохі, а таксама мы, невялікія сволачы, якія выбралі жыць на каленях і не хочуць быць бітымі стоячы. 2006